Это будет где ты пришел от моего очарования. Это ты, это ты. Побаловались. Вот. Так, как-то, вот. Вау, вау. Это такое пачатак песні. Такога ніколі ні ў кога не было на беларускім "Ютубе". Гэта трэба разумець. Гэта трэба разумець, цаніць і, ну, не забываць, хто тут самы апрацоўвальны, што б вам не казалі астатнія. Я спадзяюся, ну, відаць, ніхто мяне не бачыць, ніхто мяне не чуе, але, калі ласка, калі вы бачыце мяне, чуеце, дайце мне ведаць. Гэта вельмі важна, каб я разумела, ну, бачыць мяне ці чуць. Што яшчэ важна сказаць? Вы на канале Моладзева блоку, я Ліза Пракопчык. Гэта стрым астатніх на земле жывых людзей, дзе мы спрабуем разабрацца ў беларускай палітыцы і не з'ехаць з глузду. Ніхто не запытваўся, але ёсць план, я вырублю музыку, але ёсць план нават сённяшняга стрыма, і гэты план уключае ў сабе маю расповеды вам пра тое, як там справы ў каардынацыйнай радзе і не толькі. Да нас прыйдзе Александр Кныровіч, ну і як заўсёды, магчыма, яшчэ нехта з наступам прыйдзе і нешта нам раскажуць. Вось папярэднім разам прыйшоў Іван Краўцоў, зарабіў нам касу, так бы сказаць. Тры артыкулы на нашай ніве нам зрабіў. Я зараз паўсюль напішу, што мы пачалі. Так. Сёння быў у мяне даволі просты дзень. Я рана прачнулася, парабіла некаторыя справы, пагуляла з бублікам. Карацей, зрабіла ўсё, што так даўно хацела. Да сённяшняга стрыма я таксама добра падрыхтавала паўлітры мятнай гарбаты, і там яшчэ літр вады проста стаіць. Таму я не перасохну і, спадзяюся, не буду хвалявацца. Калі шчыра, я чамусьці заўсёды моцна хвалююся на стрымах, таму што, напэўна, мне не падабаецца размаўляць самой з сабой. Так што трэба зрабіць з гэтым нешта. Так, пачнем з галоўных навінаў, напэўна. Пакуль ніхто не прыйшоў і, ну, нехта прыйшоў, господі, страшна, яшчэ больш страшна. Напішыце, калі ласка, ці бачна мяне, ці чутна мяне. Вы прапусцілі шмат, калі што. Вы прапусцілі, як я спяваю на пачатку стрыма, і вы прапусцілі тое, што вы мусіце напісаць каментар, каб я ведала, што гэта сапраўдныя людзі, а не боты. Я не люблю размаўляць з робатамі. Такі я чалавек. І што можна данаціць. Усе спасылкі у апісанні стрыма. Пытанне з данатаў я вось адразу задаю, то бок перарываю сабе, перарываю госцяў Александра Кныровіча, і як бы ўсё. І адразу задаецца пытанне, таму карыстайцеся гэтым. Для тых, хто не быў раней на стрымах, і асабліва для тых, хто не чуў гук майго даната, я яго так і не змяніла. Для вас гэта можа стацца сюрпрызам, таму гатоўцеся, але тут сёння будзе шмат яшчэ сюрпрызаў на гэтым стрыме. Я пакуль буду адна, недзе гадзіну, потым далучыцца Александр Кныровіч. Так што, але калі я зараз пабачу, што знізілася колькасць людзей, я не ведаю. Вось адзін чалавек сышоў, я не ведаю, ці я пушчу яго зноў. Таму трымайцеся. Я, ведаеце, чалавек можа падавацца, што добры, мяккі, так, жанчына, там, хіханькі-хаханькі, туды-сюды, але гэта дакладна не так.
Я, вельмі злы чалавек, можа, і не вельмі злапамятная затое. Але, розуму запамятаць да канца стрыма, хто там сышоў, мяне хопіць. І калі вы ведаеце, хто сышоў, вы яму напішыце, што слухай, калі не вернешся зараз, можа, цябе не пусцяць назад. Але гэта так. Эм, яшчэ адзін чалавек сышоў, нармальна? Карацей, карацей. Недзе тут будзе хадзіць бублік час ад часу, калі што, магчыма. Вось вам будзе развага. Пакуль я расказваю, як справы. Справы ў мяне вельмі дрэнна, як заўсёды. Таму, калі ласка, не пераймайцеся, што ў вас справы, таксама, вельмі, дрэнна. Так, прывітанне, Маргінез. Дзякуй, што ты глядзіш мяне адразу 6 акаунтаў. Я паверу, што ты адзіны глядач толькі калі ты з 6 акаунтаў напішаш, што ты наш адзіны глядач. Вось можаш скапіяваць гэтае самае паведамленне, напісаць, і ну, я паверу. Добра, добра. Але мне не складана, калі што, зрабіць стрым для аднаго чалавека. Я гордая, але не настолькі. Нават для нікога. Я раблю ўсё для сябе, як сапраўдная, эгоістычная лібертарыянка. Толькі для сябе. Ўсё сабе, ўсё сама, ўсё для сваіх. А сваіх гэта я і бублік. Больш я ні для кого нічога не раблю. І так, з важнага. Папярэдні стрым нарабіў шмат шуму. І я спадзяюся, што гэты стрым з цягам стрыму наробіць не менш шуму. Таму зварот да паважаных глядачак і гледашоў гэтага стрыму. Стрым робіце вы. Таму, калі ласка, не стрымлівайце сябе. Не трэба тут саромецца. Тут усе свае, як вы бачыце. Я, вашы бацькі і бублік. Ну і Маргінез. Усё. На гэтым усё. Усе астатнія нам не патрэбны. Таму так, гэта такі сямейны эфір. Я хацела расказаць пра апошнія навіны Каардынацыйнай рады. Пакуль не перабіла сама сябе. Апошнія навіны Каардынацыйнай рады, сябры, так, дзякуй, я ваш адзіны глядач, дзякуй, адзіны глядач. Гэта, дарэчы, праўда атрымліваецца. Дзякуй, што глядзіць мяне мой адзіны глядач. Гэта самае прыемнае. Не важна, колькі ў цябе публіка. Галоўнае, каб у цябе былі твае сталыя гледачы, твае сталыя паплечнікі заўсёды з табой. Я вас такімі лічу. Дзякуй, што глядзіце. У Каардынацыйнай радзе адбылася наступная рэч. Па-першае, нас зноў пракацілі з рэформай. Нават Каардынацыйная рада не хоча выносіць проста гэтае пытанне на абмеркаванне. Разумееце? Запускай так. Я запушу абавязкова галасавалку Краўцоў-Кныровіч напрыканцы стрыма. І ўдзельнічаць у ёй змогуць толькі тыя, хто да канца стрыма дасядзіць. Я буду сачыць. Дык вось, не хочуць пакуль рабіць рэформу адносінаў паміж Каардынацыйнай радай і АПК. Напэўна, усім усё і так добра. Мяне гэта вельмі моцна ірытуе. Але, спадзяемся, што ўся справа ў тым, што ўсе ў адпусках, усе ў канікулах і, таму не хочуць нічога рабіць. Давайце так. Я не ведаю, што з гэтым зрабіць, але я ведаю, што ўсе дэлегаты Каардынацыйнай рады хочуць рабіць гэта, срацца ў чатах з прывадаў рознай херні. Напрыклад, чаму у нас не было конкурсу на колькасць на дэлегатаў у парэ? Таму што не выставілі пэўную колькасць людзей, так, выступілі тую колькасць людзей, якая займае роўна ўсе пасады. І вельмі ўсе з гэтага згарэлі і пасраліся. Потым усе пасраліся, чаму сістэма ацэнкі ў галасаванні не 0,5, а 1,6. Гэта ж так істотна. На гэта было вытрачана мінімум 2 гадзіны ў 2 дні, 2 вечары. Все вельмі моцна
не маглі зразумець, што гэта ніяк бляха-муха не ўплывае ні на што, але канешне, давайте пасрэмся. Вось з асабістых навінаў я сышла з чата рэфарматараў. Усе, хто хочуць мяне павіншаваць з гэтым, калі ласка, павіншуйце. І я напісала, што ніколі туды не павярнуся, спадзяюся, так і будзе. Чаму я гэта зрабіла? Не думаю, што камусьці цікава, але мне проста задрала, што можа, мне проста задрала стасавацца з людзьмі, таму я тут сижу адна на стрыме і размаўляю сама з сабой. Цалкам магчыма. Слухайце, я магу запусціць галасавалку Краўцоў Кныровіч, калі я, канешне, разбяруся, як гэта рабіць. Бо папярэдні раз, калі я анонсіла Краўцова на самым стрыме, было шмат негатыўных рэакцый, але калі я зараз заанонсіла Александра Кныровіча, было столькі ж альбо нават больш негатыўных рэакцый. Таму давайте так, абярэм любімчыка чата, галасуйце Краўцоў, галасуйце сэрцам. І, калі ласка, патлумачце свой выбар у каментарах, таму што я не ведаю. То бок, я, канешне, я не ведаю. То бок, галасаваць супраць усіх нельга, як на самых дэмакратычных выбарах у Рэспубліцы Беларусь. І я б абрала Краўцова, як мінімум, таму што ён у маёй фракцыі. Александр Кныровіч не самы прыязны мне чалавек. Я не ведаю, чаму. Магчыма, цягам сённяшняй размовы, якая адбудзецца вельмі хутка, мы пачуем усе пытанні ад Александра Кныровіча, як мінімум, якія да мяне ёсць. Таму што, калі што, Александр Кныровіч прыйдзе да мяне на стрым задаваць мне пытанні. Вось. Гэта так. Правільна казаць чат чабуратараў. Я не настолькі талерантная, каб казаць чат чабуратараў. Бачыце, нават тут памылілася. Не настолькі я левачка, як пра мяне думаюць. Вось. Слухайце, калі так пойдзе справа у тым, хто мяне раздражняе гулам у дэмсілах, я на наступным стрыме зраблю цір-ліст людзей у дэмсілах. Я думаю, што гэта булінг. Гэта булінг. Дакладна. Ці хачу я гэтым заняцца? Магчыма, я хачу пабуліць людзей. Магчыма, таму я ў палітыцы, таму што я хачу буліць людзей. Вось. Так што да, думайце. Так, з навінаў КР падаецца ўсё. Тут ведаеце, што ці ёсць адказы ў апытанцы. Так, 100% перамагае Краўцоў. Мне прапануюць запісаць рэп-діс. Мы можам гэта зрабіць нават проста зараз. Давайте караценькі фрыстайл. Зараз. Я проста пишу generic chill-hop. Зараз будзе рэп-дис. Абірайце на каго. Я пакуль запишу рэп-дис на Олега Фрэна. Зараз. Гэта рэп-дис. Зараз. Раз. Гэта рэп-дис. Трэба абраць. Я Олег Фрэн. Мой дед Олег Фрэн. Мой отец Олег Фрэн. Моя мать Олег Фрэн. Я мой дед забивал нацистов. Мой дед
забивал коммунистов. Мой дед был центристом. Мой дед забивал. Я не мой дед, одиное, что я забью. Это вайб на гэтым стриме. Вось, калі ласка, звяртайцеся, калі вам патрэбны будуць рэп-дысы. Можа, не самы дысовы дыск, але які ёсць. Господі, дзе музыка? Які ёсць. Вось. Што вам яшчэ расказаць? З цікавага, як я ўжо казала, папярэдні стрым і наяўнасць на ім Івана Краўцова. Блін, я баюся, што калі я ўключу мінус Крывастока, тут просяць уключыць мінус Крывастока, мне прылеціць манетка. Ну, не манетка, як гэта? Бан. Я не ведаю, я не ўпэўненая, як гэта працуе на Ютубе. Тут ёсць больш дазнаныя людзі, але я ім таксама не вельмі моцна веру, таму што яны могуць хацець таго, каб проста гэты стрым скончыўся тут жа. Так што уявіце, што граў мінус Крывастока, і гэта быў дыс пра Олега Фрэна, можа, нават на ягонага дзеда, які быў цэнтрыстам. А мы не любім, калі ёсць людзі, якіх мы не любім, гэта цэнтрысты, правільна? Гэта самыя сумныя, непрыдатныя ні да чаго людзі, цэнтрысты. А што зробіш? А што з гэтым зрабіць? Так, выпіты яшчэ адзін сёрб мятнай гарбаты, бо нешта я разышлася. Так, пасля апошняга стрыму, дзе мы глядзелі самы круты канал на Ютубе гэтага года, так, гэта вечаровы кефір. Я, магчыма, я стану галоўнай фанаткай гэтага канала. Чаму б не? Яны зрабілі відос, які называецца, зараз скажу вам. Па-перша, я вам зараз проста пакажу, таму што гэта трэба бачыць. Зараз, evening кефір. Yes. Глядзіце. Дзе, господі, дзе там? Ой. Вось, да фені. Бачыце, да фені. Зараз. Як гэта? Ё-маё. Всё неправільна. Дык вось, да фені, пазнякце Бабарыка. Здагадайцеся, чыя цытата. Бабарыка не бабарыканец, Калеснікава не нужна беларусам. Вось, і я ўпэўненая, што гэта будзе адказ на наш папярэдні стрым. Добра, але перад гэтым мяне просяць пракаментаваць новую аватарку. Новая аватарка майго каналу, злы погляд, подписывайтеся, спасылка ўнізе. Там я пішу пра беларускую палітыку, напэўна. Вось. Новая аватарка канала, яна скрадзеная з чату Маргінеза. Вось. І всё. Яна скрадзеная. І я там круто выглядаю. Ну, як бы яна зробленая так, каб зрабіць стейтмент. Правільна? Стейтмент такі, злы погляд. Зло глядзім. І зло глядзім на ўсіх ворагаў мяне, наступу, і проста чакаем, пакуль іхнія трупы праплывуць па рацэ міма мяне. Вось так. Дык вось, вяртаемся да Фені гэты Мацкевіч. Окей. Але давайте паглядзім. Рэжымныя ваякі дапамагаюць натаўскім суседзям. Бабарыканцы адвярнуліся ад бабарыкі. Лукашэнкаўскія памагатыя крадуць грошы рэжымныя. Вызваленне палітвязняў хутка будзе. Аб гэтым і не толькі. У сённяшнім выпуску. Як ёсць.
Глядзім, слухаем, Подписывайтесь на каментуем, мой канал. ціснем падабайкі. Да, давайте, дякую. З пачатку Расіі паўнамаштабнай вайны супраць Украіны ў Беларусі фактычна на сталай аснове адбываюцца вайсковыя вучэнні, якія Лукашенка заўжды тлумачыў наяўнасцю пагроз і імавернасцю ўварвання на беларускую тэрыторыю з Польшы, Літвы ці Украіны. Хоць за ўвесь гэты час з 22-го году не было ніводнага доказу наяўнасці такіх планаў. Наадварот, Беларусь, як заяўлялі заходнія краіны, Але калі што, ну, блядь, каму я гэта тлумачу, канешне. У нас заўсёды стаялі войскі, не толькі ў 22-м годзе. Всё. і заяўляюць пры ўзаемадзеянні з Расіяй стварае мігранцкі крызіс, які доўжыцца вось дагэтуль. Сёлета 31 ліпеня ўлады Латвіі паведамілі аб закрыцці з тэхнічных прычынаў адзінага дзейнага пункту пропуску на мяжы з Беларусю. Яго дзейнасць аднавілі толькі 4 жніўня і заявілі, што памежны рух могуць цалкам спыніць праз павелічэнне ліку мігрантаў, якія спрабуюць незаконна перасячы мяжу з боку Беларусі. Нягледзячы на заявы рэжыма аб стабільнай сітуацыі на мяжы з еўрапейскімі суседзямі, незаконная міграцыя з беларускага боку Ну, стабільна гэта ж не значыць стабільна добра. Так, стабільна гэта стабільна, дрэнна, стабільна яны пасылаюць туды мігрантаў. Ну, вы, канешне, прыдумалі. Вось што ж вы да слова стабільнасць нейкія добрыя канатацыі слову стабільнасць надаеце. Падаецца, што калі жылі ў Беларусі, то стабільнасць наўрад ці асацыюецца з нечым добрым. не спыняецца, а нават павялічваецца і прымае іншыя формы, калі мігранты спрабуюць прарвацца праз падземныя тунэлі. І, канешне, рэжымныя памежнікі не перашкаджаюць будаўніцтву тунэляў нават тады, калі атрымліваюць ад суседніх краін аператыўныя звесткі пра іх пракладку і падрыхтоўку. З пачатку 26-го года ў Літве зафіксавалі 12 спробаў пракопвання тунэляў на яе тэрыторыю. Літоўскія СМІ паведамлялі, што 20 Мне вось цікава, як это капаць тунэлі, то бок гэта вельмі цяжка. Вау, у мяне ёсць гледачы, дзякуй. Так, гэта проста, ну, мне цікава, як гэта пракопваць тунэлі, то бок, напрыклад, ведаеце, там ёсць, я ў Познані жыву, ну, ёсць такая тут легенда, якая толькі на палову легенда, што пад усім горадам праходзіць тунэлі. Тут сапраўды вельмі шмат тунэляў, і, ну, але яны не вельмі задбаныя, таму, канешне, па іх не паходзіш так проста. Вось. І, ну, мне цікава проста, як гэта выкопваць, вось патайны тунэль, гэта як нешта пра збеганне з турмы, ведаеце, вось. Як гэта робіцца так, каб нехта не заўважыў, ця не спаймалі на тым, што ты капаеш тунэль. Вось. Я разумею, я ўяўляю, як гэта можна рабіць у Майнкрафце, напрыклад, так, але як гэта рабіць у сапраўдным жыцці. Цікава. 7 ліпеня на поўдні краіны памежнік быў паранены літоўскі, калі група мігрантаў, што выйшла з тунэлю, паспрабавала зацягнуць літоўскага памежніка на тэрыторыю Беларусі. І вось літаральна учора у Жэсць. Гэта вельмі жорстка, гэта вельмі жорстка. Блін, а навошта яны гэта зрабілі? Навошта мігрантам ну, тыпу, каб не паклікаў ён па дапамогу, але мне падаецца, што патрулі заўсёды падвое ходзяць, то бок там недзе мусіў быць другі чалавек. Карацей, навошта мігрантам зацягваць у тунэль беднага пагранца? Мінулую пятніцу над тэрыторыяй Латвіі збілі беспілотнік, які прыляцеў з боку Беларусі. Пра гэта паведамлялі па латвійскаму тэлебачанню, казаў аб гэтым міністр абароны Латвіі. А затым камандуючы беларускімі ВПС і СПА ПВО Андрэй Лук'яновіч заявіў, што апошнім часам было адноўлена ўзаемадзеянне з Латвіяй па профільных пытаннях. Вось цытата. У нас па лініі аператыўнай службы існуе пастаяннае ўзаемадзеянне з Рэспублікай Польша, Літва і Латвія. Мы рэгулярна. Але, ну, яшчэ раз, навошта такі вось іранічны тон? То бок відавочна, што яны, ну, абменьваюцца інфармацыяй. Ну так, ну, залецеў, нават тое, што залецеў гэты дрон, ну, гэта што і там яны нейкімі, напэўна, абмяняліся сваімі фе. Гэта ж і значыць, што ідзе размова. Зноў-такі, чаму да размоваў нейкая пазітыўная канатацыя ідзе? Паведамляем ім пра палёты, а яны папярэджваюць нас пра палёты ў прыгранічнай паласе. Такое ўзаемадзеянне на сённяшні дзень існуе, і мы таксама інфармуем па лініі аператыўнай службы. Ўзаемадзеяння не было толькі з Латвіяй, але апошнім часам з імі аднавілі дыялог. Па лініі аператыўнай службы працягваем ўзаемадзеянне нашых ваенна-паветраных сіл. О, што кажа Лук'яновіч. Але я не стаў раскрываць, Што кажа Лук'яновіч. у чым менавіта заключаецца ўзаемадзеянне з суседнімі краінамі. Але ж Он заўсёды казаў па-беларуску, ці ён перайшоў на беларускую мову? Вау, я нешта згубілася, стоп.
Регулярно паведамляем ім пра над тэрыторыяй Латвіі збілі А, беспы, а реально яны есть. папярэджваюць нас пра палёт, навілі дыялог. Па лініі аператыўнай службы працягваем узаемадзеянне нашых ваенна-паветраных сіл. О, што кажа Лук'яновіч. Але ён не стаў раскрываць, у чым менавіта заключаецца ўзаемадзеянне з суседнімі краінамі. Але ж нам профіль зразумелы і матывы. Мы вам паведамляем пра дроны, што ляцяць да вас праз нас, а вы за гэта з намі сябруйце і мяжу адчыняйце. Ну, відаць, не, таму што не. Ну, просто гэта не так, ну, мы бачым у рэчаіснасці, што гэта не так працуе. Карацей, зразумела, зноў нешта перакруцілі, незразумела навошта. Цяпер давайте ўжо пойдзем да нашых дэмакратаў. Ці правільна казаць да тых, хто сам сябе такімі лічыць. Іван Краўцоў, цытата. Я б не сказаў, што Бабарыка Бля, а чаму яны са стрымы не ўзялі ўстаўку, ё-маё? добра разумее палітычны кантэкст, удзел у канферэнцыі «Новая Беларусь», слабы ход. Это про Бабарыку такое. Былы сакратар каардынацыйнай рады Іван Краўцоў разважаў у стрыме Елізаветы Пракопчык пра палітычную пазіцыю Віктара Бабарыкі. Я б насамрэч Бабарыку пазваў паразважаць яшчэ раз, а можа 2-3. Краўцова ўжо 7-й год адносяць да бабарыканцаў, аднак ніводнага відавочнага пазітыўнага слова пра Бабарыку ад яго пачуць не ўдалося. Мне Лол. здаецца, трэба з самага пачатку ўсё ж вызначыцца, ты будуеш нешта сваё ці удзельнічаеш у агульным руху. Ён гэты выбар ніяк не змог зрабіць, кажа Краўцоў пра Бабарыку. Так бабарыканец ці хто ўвогуле, хто гэта? Звернемся да разваг на гэты конт, які знайшоў у сваіх фэйсбук-фрэндаў. Вау, стоп. Па-першае, вау, там будуць нейкія развагі з Фэйсбуку, я не ўпэўненая, што да гэтага гатовы. Па-другое, навошта так патрабуюць, так ужо патрабаваць гэтай самаідэнтыфікацыі. Вось я вас запытваюся, вы бабарыканцы ці хто? Ці хто? Вось вы скажыце, вы бабарыканцы ці хто? Кирилл Романчик піша. Нашай бурбалкі пост. Пачытаў вытрымкі размовы Краўцова з Пракопчык. Глядзець гэта ўсё проста шкада часу. У Івана бамбіць ад таго, што беларусы перасталі слухаць Калеснікаву. А вось умоўна Зноў на культуру стрымоў зрабіўся напад. Так, зноў душняць у фэйсбуках, што людзям шкада часу глядзець стрымы. Ну вось, ну не глядзіце. Вытрымкі на нашай ніве пачытайце. Спадзяюся, што хутка з кожнага стрыма будзе рабіцца вытрымка на нашай ніве. Можа, яны асобны нейкі раздзел зробяць, так? Беларускія стрымы. І там будуць вытрымкі вось стрымоў маргінеза, так? Молния. Да маргінеза зноў прыйшоў Олег Фрэн. Ягоны дзед расстрэльваў усіх. Мерц яе слухае. Я зараз скажу две, магчыма, невідавочных тэзы для такіх, як Іван. Першае. Пераважнай большасці беларусаў пляваць на тое, што кажа Мерц, Калас ці Трамп. Мы даўно ўжо глядзім на Ого. То бок, ну, добра, давайце так. А на каго не пляваць? дзеянні, а не на словы. А такія чувакі а-ля Краўцова Ага, глядзяць на дзеянне, не на словы. Ну, мне падаецца, што ўсё ж такі, ну, тады ўсё роўна, што кажа там Святлана Ціханаўская таксама, ці што. Бо, ну, там, акрамя гэтага мала што засталося. Ну, але ці пляваць толькі на тое, што кажа Іван Краўцоў, ці Ліза Пракопчык і гэтак далей. Ну, карацей, чамусьці вырашылі для сябе, што беларусы не суб'ект палітыкі і што ім увесь час трэба кагосьці слухаць. беларусы маглі бы быць суб'ектам палітыкі у Беларусі, калі б не было дыктатуры. Разумееце? Зараз быць суб'ектам палітычным Беларусі вельмі складана, таму што у нас няма ну, як бы агулам палітычнай сістэмы, у якім ты можаш быць суб'ектам. У нас ёсць адзін суб'ект, Александр Григорьевич Лукашенко. Ну, як бы і адмаўляць гэта трошкі дзіўна. Так можна сказаць, што там Ціханаўская беларускі суб'ект, але ну, прабачце. Там, калі мы кажам пра рэальныя палітычныя суб'екты, нават ну, проста пра палітычных лідараў розных краінаў, нават калі мы кажам не проста пра прэзідэнтаў, там пра парламентарыяў, пра лідараў партый ці нешта такое, ну, Святланы Ціханаўскай няма большага ўплыву на тое, што адбываецца ў беларускай палітыцы, нават нашай замежнай. Як бы там адзін парламентарый у Польшчы больш уплывае на тое, што ў Польшчы адбываецца ў палітыцы, чым Святлана Ціханаўская на беларускую палітыку ўплывае. Ну, альбо, як я ўжо казала, што у любога студэнта БДУ больш уплыву на сітуацыю ў Беларусі, у тым ліку палітычную, за Святлану Ціханаўскую. Адзінае, што, канешне, гэта ўсё патэнцыйны ўплыў. То бок яго вельмі цяжка рэалізаваць.
Ну і ўсе мы рэалізуем яго як можам. Вось вечаровы кефір робіць разгляды стрымоў маіх, а я раблю разгляд іхняга разгляда майго стрыма на маім стрыме. Бо без гэтага слухання бедныя гаротныя беларусы 2+2 скласці не змогуць. Прыкінь, змогуць. Яшчэ адна тэза. Калі кажуць, што нехта там, што мерц слухае кагосьці, ці нейкі палітык кажа кагосьці, гэта не пра то, ну, тыпу, сапраўды, хто там каго слухае, можа быць, і ўсё роўна. І мерц, калі кагосьці з беларусаў слухае, ён гэта не слухае і потым не пераказвае астатнім беларусам. Ён як бы мае магчымасць нешта зрабіць на высокім палітычным узроўні з гэтым. І зрабіць гэта як бы выкарыстоўваючы свой уплыў і сваю палітычную сістэму, а не кажучы беларусам, што рабіць ці не рабіць. Калі вы кажаце пра тое, што беларусы не разбяруцца, што ім рабіць, ну паспрабуйце там Светлане Ціханаўскай расказаць, што хочуць беларусы ці чаго трэба рабіць. І паглядзіце, што з гэтага станецца, так? Вось і ўсё. Так, мы, канешне, беларусы, нам не трэба нічога расказваць, нам трэба рабіць і ўсё такое, але давайце спачатку як бы разбярэмся ў той херне, што тут нагаварылі. Зруйнаваць свой які-ніякі аўтарытэт Марый змагла за некалькі месяцаў. І гэта трэба мець той яшчэ талент. Што? Калеснікава зруйнавала свой аўтарытэт? Якім чынам? Не дзіва, што большасць людзей, якія хоць трошкі цікавяцца палітычнай павесткай, в выснове для сябе ўжо зрабілі даўно, пасля першых заяваў. Ну, круто. Усе хоць, хто хоць трошкі цікавіцца беларускай палітыкай, вось такія людзі, ну, як аўтары канала «Вечаровы кефір». Ну, вось яны хоць трошкі. Я ўвогуле, я так збоку стаю каля беларускай палітыкі, я ўвогуле ёй не цікаўлюся. Ну, што я разумею сапраўды? Ну, нейкая жанчына там ездзіць, на глупсеку нешта расказвае, яе нехта там слухае, потым яе словы там неяк бяруць у разлік. Ну, канешне, вось Светлана Ціханаўская тое самае робіць, і, канешне, яна маладзец. Яна маладзец, яна не згубіла свой палітычны аўтарытэт, увесь патэнцыял не згублены, але вось Марыя Калеснікава, яна ўсё згубіла. Яна згубіла абсалютна ўсё, і гэта можа пацвердзіць кожны брадзяга, што чытае нашу ніву, а гэта значыць, што разбіраецца у беларускай палітыцы. Усе астатнія у беларускай палітыцы не разбіраюцца. І, ну, гэта значыць, што і выказваць сваё меркаванне, канешне ж, не мусяць. А то што ж ім, дурням, як бы вылазіць сваім публічным меркаваннем некуды у людзі, правильно? Калеснікавай. Яшчэ, думаю, наратывы, з якімі выступаюць розныя чэрці з табакеркі, трэба было б ужо даўно называць краўцоўшчына. Ой. Ну, мне, ну, канешне, вось там ён бярэ нейкія каментары людзей з Фейсбуку, і гэта не чэрці з табакеркі, гэта важнае меркаванне, канешне, вось Краўцоў, там Пракопчык, гэта ўсё чэрці з табакеркі, так. Ну, слухайце, я не буду тут, канешне, бараніць Краўцова, ну, тыпу, хто я такая? Я сабе забараню. Пакуль гэты чел, я не ведаю, што ён рабіў. Ну, рэальна, я не ведаю, што ён рабіў там у 18-19 годзе. Ну, напэўна, грошы зарабляў, жыў крута. Не тое, каб думаў, што там як. Ну, я рэальна, ну, мне там ўжо прылецела на апошнім струме, што я Халезіна не ведала. Я ўзгадала так пасля, што ён з гэтага з вольнага тэатру, але ну, ё-моё, я не ведаю, я реально не ведаю. То бок, ну, «Страна для жизни», чел з канала «Краіна для жыцця». Але ён там быў да 20-го года. Ну, што гэта значыць? Што ён зрабіў, каб ягонае меркаванне не было меркаваннем чарця з табакеркі? Ну, калі мы бярэм тэрмін краўцоўшчын, ну, то паважаны, як там тебе, господі? Не ўзгадаю зараз. Як ёсць. Глядзім, слухаем, каментуем палісу. Рэжымная статку Расіі. Шэнка заўжды вайны зямлення палітвязняў хутка будзе. Аб гэтым не толькі. У сённяшнім выпуску. Як ёсць. Глядзім. Блін, ён не сказаў, як яго клічуць. Я не ведаю, як яго клічуць. Ну, карацей, ён настоящий, што... Бля, там яшчэ лявончык будзе. Господі, прасці. Ён ёсць краўцоўшчына ў такім выпадку. Ён абсалютна ніхто. Чалавек, які, ну... Што, ну, тыпу, ў 20-м годзе выйшаў, сказаў нешта. Ну, маладзец, тыпу, я як бы паважаю людзей, якія не пабаяліся нават у 20-м годзе, так, нешта зрабіць. Але ты мне будзеш казаць, што я чорт з табакеркі? Ну, тыпу,
вучыма І часці. трэба было б ужо даўно называць краўцоўшчына. Называць гэтых людзей бабрыканцамі трошкі дзіўна, бо сам Бабарыка, як выходзіць, не да канца гэтых людзей ведае і відавочна адмяжоўваецца ад іх. Яшчэ на тэму Краўцова і увогуле вось такіх прадстаўнікоў дэмакратычнага руху. Каментар ад Лявончыка Алексея. Ёсць палітычны прагматызм. Прасці Господі. Як у Польшы ў 1989 годзе, калі апазіцыя і ўлада зразумелі, што іншага выйсця няма і пайшлі на круглы стол. Ну гэта неправда, гэта проста неправда. 89 там 88 годзе яшчэ ніхто, акрамя радыкальнай часткі салідарнасці, як бы так яна была, там міхнік там быў вельмі радыкальны, але дзяржаўныя прадстаўнікі не той, каб хацелі ісці на гэты круглы стол. Гэта заняло час. І заняло гэта таксама як бы аўтарытэт каталіцкай царквы яшчэ тут быў прычым. Але напісаць проста, што вось не было выйсця, ну, Божа, проста я думаю, што вось меркаванне Алексея Лявончыка трэба вось і такіх падобных яму людзей трэба называць ляванчукізмам. Пры гэтым ні Ярузельскі, ні Валенца, ні больш адкрытае, ні больш радыкальнае крыло апазіцыі сваіх поглядаў не мянялі. Яны проста разумелі, цяпер або ніколі круглы. Гэта неправда. Гэта проста неправда. Можна паглядзець, нават ужо калі ішлі тайныя перамовы, там адбыліся публічныя дэбаты на тэму ну проста агулам зменаў ў Польшы, так, там нейкіх сацыяльных праблемаў. Узгадаць бы, я не памятаю, адзін з іх Валенца, можа Ярузельскі, не ўзгадаю зараз. Яны там, ну як бы бачна, што ў іх няма агульнага грунту проста для размовы. Яны вельмі розныя людзі. І так я не ўпэўненая, што ў моманце гэта адчувалася, што як змена ўсяго. Ну давайце, да чаго я там бачу далей пра палітычную прастытуцыю. Ну давай. Стол дыктаваў дзяржаўны інтарэс. А ёсць палітычная прастытуцыя. Гэта калі ты кожны раз прымазваешся да новай палітычнай сілы, калі Хто б казаў? Ну то бок і табе гэта проста новая палітычная сіла Івана Краўцова, спадзяюся, гэта наступ. І нас Алексей Лявончык прызнае агулам палітычнай сілай. Так, Акнаровіча яшчэ не было, калі што. Самалёт хутка, но потым можна будзе паглядзець у запісу. І так, он прыкладна праз 20 хвілін будзе, калі што. Запытваюць, так, пакуль мне так дакладна патрэбны перапынак, таму што да палітычнай прастытуцыі я, прабачце мне, дрэнна. Тут, значыць, наш хлопчык піша: Ліза, калі будзеш збіраць канструктары, гуляць у ферму? Не вельмі разумею, навошта табе разны фармат прагляду відэа. Так, мне ён патрэбны гэты фармат, таму што гэта адказ на мой папярэдні стрым, і плюс гэта мой любімы канал. Ахуенна сырнікам не падавіўся. Добра, што не падавіўся. Так, я згодна, што замест краўцоўшчыны трэба называць олдманшчына. Гэта больш адлюстроўвае Івана Краўцова. Гляджу з затрымкай. Окей. Так, падаецца, на ўсё адказала. Прабачце, што спадзяюся, што хоць бы трошкі зацэпіце, альбо ўжо прыйдзецца глядзець у запісу, альбо чытаць на нашай ніве допісы. Вось. Вяртаемся. Блядь, што? Ты што? Можна я, может, нешта не разумею. Так, группировка. Прагматизм должно и следует понять, если его диктует рация стану. Окей, проституцию нет. Я не разумею, пра што размова. Яшчэ раз, першы тэйк, што вось усе разумелі патрэбнасць круглага стола. Не ўсе разумелі патрэбнасць круглага стола. Шмат хто нават адмаўляў гэты круглы стол.
унутры салідарнасці, тому што, нагадаю, гэта такая хутчэй была на момант 88-89 года, гэта там пасля 80-го года, пасля першых перамоўных сітуацый, так, ну так ужо і там пасля увядзення вайсковага стану, канешне, былі вельмі радыкальныя групоўкі ў сэнсе там экстрэмісцкага кірунку, у сэнсе, што там за фізічнае ўздзеянне на прадстаўнікоў дзяржавы. Былі радыкальныя пацыфісты, давайце іх там назовем так, Міхнік, які там нават казаў пра тое, што трэба трошкі менш змагацца з камунізмам, каб з намі селі за адзін стол. І гэта былі непапулярныя думкі, то бок гэта былі розныя крайнасці, две розныя крайнасці, у якіх не было шмат прыхільнікаў. Канешне, збольшага ўсе былі пасярэдзіне. Окей, то бок гэта рацыянальнасць, гэта прагматызм. Прагматызм, что радикальное крыло позиции взглядах не меняет, они просто понимали, что карацей, калі ўсе прагматызм гэта калі ўсе разумеюць, што трэба садзіцца за круглы стол. Ёсць палітычная прастытуцыя. Калі ты прымазваешься да новай палітсілы, якой выгадна. Вось быў генерал Достум в Афганистане, так вот он примазался и потом кинул к 8 группировкам, кинулся, напэўна, сражающимся за власть. Окей, так, палітычны чалавек змагаецца за ўладу. Гэта чамусьці палітычная прастытуцыя. Допустим, прагматызм должно и следует понять, если его диктует рация стану. Але я згубілася. Я реально, я не разумею. Я не разумею. Давайте паглядзім, можа будзе нейка. Што гэта значыць? Што гэта значыць? Я зараз ой, прабачце, вы не бачылі. Карацей, я просто чытала зноў і зноў каментар Лявончыка. Да Аліны Харысавай пра паслядоўнасць, двайны стандарт. Дарэчы, пра прастытуцыю, здаецца, быў тэйк наступа. Так, быў тэйк наступа да Аліны Харысавай пра паслядоўнасць, пра тое, што яна змяняе палітычныя сілы. Але, Іван Краўцоў, падаецца, пакуль ніякіх палітычных сілаў не змяняў. І наяўнасць прэтэнзій да нейкіх рэчаў нават унутры ідэяў і ўсё такое, можна унутры групоўкі могуць быць прэтэнзіі адно аднаго, і нават яны могуць быць публічныя, але, як казаў Краўцоў, ён трошкі адышоў ад справы амерыканцаў, таму таксама не разумею, у чым праблема. Да таго ж, Аліна Харысава змяняла вельмі розныя групоўкі, так, там ад беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў да феміністак, да офісу. Можа, яны і не супярэчаць адна аднаму, канешне, і там шмат людзей працуе, але наступ перакрэслівае ўсё гэта. Я не збіраюся даглядаць астатак выпуску, калі што, вы можете, калі вас не забаніў Алексей Лявончык. Мне можа ў яго ў сябрах нават няма ў Фейсбуку, да таго ж Фейсбук я не чытаю. Вы можете прачытаць. Я вам просто пакажу, напэўна, гэты допіс яшчэ раз. Просто каб вы разумелі, і потому што я просто не разумею. Вось пускай яно павісіць, калі мне нехта патлумачыць, што тут напісана, я добра валодаю расейскай мовай, калі што, я просто не разумею, што у чым думка. Пераключы чат. У мяне ўсе паведамленні, я бачу ўсе паведамленні. Ты думаеш, я просто твае ігнарую паведамленні. Вось. Окей. Вось. І прапаную нам усім падумаць пра ўсё гэта. Мяне бамбіць, калі шчыра. Мяне просто бамбіць, то бок я зараз адкрою каментары.
Очень нравится, как вы разговариваете на беларускай мове. Мне таксама, молодец. Э, слышать наречие миру, на котором говорили славяне. Что? Вау, дзякуй вам гэта стоп. Беларуская мова гэта нарэчые міру, на котором говорили славяне. Окей. На полачцы стаіць кніга Паўла Северынца. Так, дзякуй, жыве Беларусь, як словы Паўла Северынца. Веры, можам, пераможам. Жыве мова. Окей. Ого. Так, окей. Ой, падаецца, гэта мой каментар. Чтобы было понятнее про Кравцова, Евгений говорит про подкаст. Так, дякую. Там они с Кравцом случайно подключились на стрим и смотрели последнюю... Ага. Я думаю, будет честно назвать этот подкаст здесь. Они же назвали передачу Евгения Бяки-Буки. Дякуй. Дякуй. Реально дякуй. Блин, мои лепшие фанаты просто. Дякуй. Ну, нешта тут не так шмат сказалі, але хоць бы вынеслі і ў загаловак, і ў гэты і на абложку, і ўсё вынеслі і сказалі. Лявончыка ніхто не разумее, гэта норма. Не, ну, у яго ёсць фан-база. Я не ведаю, ён самы, напэўна, прадуктыўны пісацель. О, бублік прыйшоў. Пісацель у Фейсбуку. Я не ведаю, адкуль у чалавека столькі часу і столькі імпэту дзеліцца кожнай сваёй думкай наконт беларускай палітыкі. Гэта складана. Гэта вельмі складана. Вось. Так. Щас я ўсіх яшчэ паклікаю, дакладней Александра Кныровіча. На стрым, я думаю, што я сабе разагрэла і ўсё, што хацела сказаць, сказала. Так. Гэта пиздец. Прабачце. Мне реально дрэнна. Уся беларуская... Хто? Затрымка. Так, я чакаю. Блин, на мяне проста ўжо шмат людзей піша рэп-дзісы, калі шчыра. І не толькі рэп. І я ўжо больш за год чакаю адзін дзіс, але ўсё ніяк не дачакаюся. Напэўна, людзі моцна пераацэньваюць мой негатыўны ўплыў на іх жыццё. То бок яны кажуць, што яны мяне ненавідзяць і гатовыя напісаць рэп-дыс, але відаць, нехта хлусіць. Відаць, яны блытаюць свае эмоцыю ненавісці з насамрэч сваёй вялікай любоўю да мяне. І насамрэч яны мусяць пісаць не рэп-дысы, а романтычныя балады. Вось. На такое я нават не разлічваю, што нехта мне напіша романтычную баладу. Прабачце. Я думаю, ладно, рэп-дысы мне больш пасуюць, канешне. Вось. Я радая, што я справілася хоць бы з часткай кантэнту, дзе мне трэба было глядзець гэта. То бок я не думаю, што я яшчэ калі-небудзь вярнуся на гэты канал. Толькі калі яны зробяць мой агляд на іх калі яны зробяць іх агляд на мой агляд іх агляда майго папярэдняга стрыму, тады канешне я звярнуся. Спадзяюся, што так і адбудзецца. То бок галоўная частка кантэнту у нас яшчэ толькі наперадзе. І калі ласка, не губляйце цікаўнасць. То бок праз некалькі хвілінаў ўжо да нас далучыцца Александр Кныровіч, які, я спадзяюся, таксама зачытае рэп. Можна гэта зрабіць новай традыцыяй каналу. Александр Кныровіч, усе госці мусяць зачытаць рэп. І я буду чытаць рэп, і так мы зробім нейкую канкурэнцыю Дарашэнку.
Правильно, правильно, а чаму бы не? Вось. Я, канешне, люблю беларускую палітыку, у тым ліку за тое, што у яе вельмі лёгка трапіць і вось, э, вельмі лёгка прад'яўляць пра чарцей з табакеркі. Я самы галоўны чорт з табакеркі. Вось. Так, пакуль мы чакаем Александра Кныровіча, я вам нагадаю, што можна, данаціць, каб, напрыклад, задаць пытанне мне альбо Александру. Зараз, Александра, я вас падключу. І мы будзем вымушаныя гэтае пытанне зачытваць і, адказваць на гэта пытанне. І да нас ужо далучыўся Александр Кныровіч. Вы мяне не чуеце, так? Мне падаецца, што пытанне мусіць быць у вас, не ў мяне. Зараз пачакаем. Яшчэ раз. Так, я, калі што, абсалютна не гатовая да таго, што будзе адбывацца. Александр Кныровіч прасіўся да мяне на стрым. Так, Александр. Я вас зараз не бачу, напрыклад, і не чую таксама. Давайте я вас пакуль схаваю, вы можаце падрыхтавацца. Я не ведаю, што будзе адбывацца. Александр Кныровіч будзе задаваць мне нейкія пытанні, як я разумею. Я не ведаю абсалютна, што гэта будуць за пытанні. Адзінае, што мне паабяцалі, што размова не будзе ісці пра секс у беларускай апазіцыі. За што я шчыра дзякую, хоць бы я пра гэта таксама не запытвала. Але праблема ў тым, што я нічога не ведаю пра секс і агулам і ў прыватнасці пра секс у дэмакратычнай сіле. Так, я скрала у Маргінеза і аватарку чату, якая цяпер аватарка майго каналу, а таксама я скрала мем пра Дарашэнку. Пры гэтым я нічога не ведаю пра Дарашэнку, ведаю толькі то, што пра яе кажа Маргінез. Вось спадзяюся, што гэта был ўсё роўна добры жарт, і мы Во, теперь все хорошо. Супер, Александр. Супер, наконец-то. Так, я вас бачу і чую. Клас. Ну, привет. Привет. А мы на вы или на ты? Мне складана з табой на ты размаўляць. Вось ведаеш, а так можна са мной. Лиза, или двое на ты, или двое на вы. Одно из Можем на вы, але гэта будзе вельмі арыстакратычны тады стрым. Я не ведаю, ці мы гэта пацягнем. Слушай, я именно поэтому чаще всего обращаюсь к людям на вы, чтобы не создавать для них ситуацию, когда они как бы ко мне на вы, а я на ты. Поэтому Добра, я буду за вы. Добра, давайте на вы. Всё. Ну, домовились, супер. Как справа? Я не смотрел, что у вас было до того, поэтому убили вечеровый кефир, все вычеркнули, отменили. Так, мы паглядзелі, там быў адказ якраз на наш папярэдні стрым і разбор прыхода, так сказаць, Івана Краўцова. Вось. І каментары Александра Лявончыка, канешне, бясцэнныя проста, без якіх немагчыма ўявіць беларускую палітычную поле. Лиза, а матом можно ругаться, нет? Так, можно. Он приходит ко мне, меня хуями обкладывает на страницу фейсбучную и уходит. Поэтому как бы комментарий Алексея Лявончика имеет ценность не больше, чем... Але там было сказана, што што наше маё меркаванне ці меркаванне Івана Краўцова гэта, канешне, меркаванне чарцей з табакеркі альбо дана назва краўцоўшчына, так што вось гэта людзі, якія не маюць ніякай вартасці ў палітычным беларускім полі, і гэта разумеюць усе, хто хоць трошкі разбіраюцца ў беларускай палітыцы. Вось. А ты з гэтым не згодна, што вы не имеете ніякай вагі, ты з Кравцовым? Я просто лічу, што тады ніхто не мае ніякай вагі. Так трэба разумець. Калі мы з Краўцовым не маем вагі, то і Алексей Лявончык не мае ніякай вагі, прабачце. Выключна знешне ён мае некаторую вагу, і магчыма, як мы з вами разам, калі глядзець, канешне, знешне. А як бы нам памерыць гэтую вагу? Таму што у нас ёсць, магу прапанаваць толькі адзін выміральнік. Гэта колькасць праглядаў. Ці колькасць праглядаў на Ютубе, ці колькасць праглядаў на Фейсбуке, ці ёсць у нас нейкі іншы выміральнік как бы вагі палітычнай сёння?
Ну, дык проста вагу палітычную агулам вельмі цяжка аб'ектыўна замерыць, правільна? І асабліва ў нашым сённяшнім полі. То бок я не лічу, што людзі з вялікай, медыйнай прысутнасцю, яны аўтаматычна становяцца вельмі, важлівымі ў беларускай палітыцы. Вось. Я як бы у чым згодная, у тым згодная, дык, у тым, што ўсё ж такі шмат чаго робіцца ручкамі, так? І там на жыцці беларусаў, у тым ліку ў замежжы, ну, хутчэй у замежжы, уплываюць шмат, якія проста можна назваць іх нізавымі актывістамі, так, людзі, якія там змагаюцца за нейкія благі у тых краінах. І можа ў іх не такі гучны голас, як там у Алексея Лявончыка, так, ці у вас, напрыклад, але гэта людзі, якія вельмі моцна ўплываюць на сітуацыю для беларусаў агулам, і таму яны не менш уплывовыя. Вось. Ох, есть по гэтаму поводу з гэтай нагоды пытанне. Калі вярнуцца да праглядаў так далей, ну, ведаеш, калі я нешта пішу ў Фейсбуке наконт Арыны Сабаленко, а я пишу тому, что один добрый чалавек звярнуў мою увагу на тое, што адбываецца ў часе рэфарматараў, якая адмена этой самай Сабаленко адбываецца ў часе рэфарматараў. А потым бачу, як завярцелася гэтае кола, і пачалі ўсе нашыя палітычныя глядальнікі как бы пісаць нешта пра Арыну, а потым бачу, як Латушка выпускае цэлую заяву, што ён звярнуўся к Арыне, то я разумею, як працуе цалкам гэты ланцужок і як он працуе ў публічным такім полі. Ну да бог з табой, у меня был цэлы план на размову з табой. Клас, я чакаю гэтай размовы. А я хацеў празмаўляць агулам цалкам, таму што мы заўжды размаўляем, ведаеш, пра нейкія кавалачкі, пра нейкія такія дробязі, хто каму што сказаў, і ў тым ліку пра Івана Краўцова. Я спадзяюся, што мы сёння размаўляем трохі пра Івана Краўцова, але гэта не будзе галоўнай нагодай, так? Глядзі, я запытаўся у аднаго чалавека, каб ён мне даў топ-5 найлепшых якасцей Лізы Пракопчык. Вау, ну і допустим. Мне написано по-расійску, таму буду на акупацыйнай мове. Можно? Пункт першы. Честная и искренне. Пункт второй. Злая и злая публично. Не боится создать скандал или сама им стать, вызывает у людей эмоции. Пункт третий. Болеет политикой. Я, правда, не знаю, почему этот пункт считается плюсом твоим, а не минусом, но болеет политикой. Пункт четвертый. Уверенная в себе и своих коллегах, громкая и видная. Мне вельмі цікава, а калега гэта Краўцоў, ты з ним таксама упэўнены ў ім. Ох, паразмаўляем. І апошняе, гэта добрае, але чаму-то добрае напісана з косачкай. Ведаеш, как бы з такой, не з косачкой, з косачкой такой. Не звукосе, а, ну, короче, скобочка, улыбочка. Да, смайлик. Условно говоря, по-нашему, по-скуфски смайлик. Добра. Я видишь, я не зразумеў, вось наконт добрае гэта жарт, таму как бы таму смайлик, ці сапраўды добрае. Ну я думаю, што добрае, але просто ў гэта не мала хто верыць. Такая праблема. Які апошні добры ўчынак ты здзейсніў на палітычным полі? На палітычным. Про палітыку размаўляем. Так, палітыка не вельмі добрая справа. Я просто як чалавек, вы ж запыталіся як чалавека, правильно? Вось, я зараз побачу, ну долго копаться как бы там в перапіске, где я пытаўся. Ось, тому, ну, напэўна, я пытаўся як палітыка, менавіта як палітыка, не як чалавека. Мне падаецца, што нават я просто калі ў камандзе, ну я не заўсёды добрая, калі мы кажам пра працу ў камандзе, але я стараюся добра, паважліва, з імпэтам ставіцца да людзей, з якімі я, напрыклад, працую. Вось. А да жыхаря? Я з ім не працую. Магу ставіцца як заўгодна. То бок ты да яго злая? Ну, асабіста так. Ну, то бок гэта не значыць, што я да ўсіх людзей злая, з якімі я не працую. Але, ну, жыгар мяне ірытуе. Гэта нешта асабістае ці напрацаванае? Не, слухайце, я з ім, можа, размаўляла 2 разы, так, у жыцці. І то, гэта было добры вечар, усё. Просто
Ну, як бы я не на асабіста яго злая, як на чалавека, так, канешне. Я злая на яго як на медыйны вобраз, які чалавек стварае. Я не ведаю, ці ён такі чалавек у жыцці. Ну, уяўляю, што ён можа зусім па-іншаму паводзіць сябе з іншымі людзьмі, але кожны раз, калі я бачыла яго публічныя выступы ці нейкія публічныя дзеянні, ну, мне хочацца запытацца, ты рэальна так думаеш, ці гэта ты гуляешся? Таму што, ну, гэта проста пазбаўленая логікі звычайны нейкі стейтмент, які мы ну, які проста немагчыма паверыць, што нехта нейкі чалавек з вялікай медыйнай прысутнасцю якраз з там арганізацыяй быццам бы ўплывовай, так, ну, калі мы кажам там пра ўплыў Белполу на санкцыі, напрыклад, то ну, і я не магу зразумець вось гэтыя дакументы ўсе, якія яны выпускаюць, і гэта рэальна яны вось вырашылі, што гэта крутая думка там, што яе трэба выпусціць і Ну, што? яны ж, па-першае, яны шчырыя, па-другое, яны Яны базуюцца што? на лічбах, Прабачце, яны шРМ? Што гэта а яны шчырыя. шчырыя. То бок ён сапраўды так думае. І дакументы ўсе пабудаваны на лічбах. Ну, І я карыстаюся, калі я раблю нейкую эканамічную аналітыку, поп-аналітыку, так, канешне, то я карыстаюся іх дадзенымі, там как бы шмат чаго цікава, таму гэта пазіцыя, гэта не выпадковасць і не некая давайте я такая. вам пакажу, што я маю на ўвазе, проста калі я пакажу пра гэта. Зараз. Я магу вось архівы дакладаў на бачна. Ну вось, напрыклад, рэальны маштаб палітычных рэпрэсій, так? Даклад, і ты думаеш, ну там будзе нейкі разлік, так? Нешта будзе адбывацца. Але агулам гэта дакумент пра не падгружаецца, на жаль. На ангельскай, можна расейскай. На расейскай падгружаецца. Даклад пра проста развагі. Там няма амаль лічбаў. Проста ёсць развагі, прычым пачынаецца ўсё там з камуністычных часоў. То бок гэта выглядае для мяне асабіста як проста прапаганда нейкая. Ну, я разумею. Я базуюся на іншых дакладах, якія датычныя там нейкіх лічбаў у эканоміцы. І там лічбаў шмат. Калі в гэтым дакладзе няма лічбаў, то, канешне, ну, ведаеш, увогуле моя пазіцыя, што калі вы аргументуеце чымсьці без лічбаў, то гэта не аргументацыя. Гэта люблю, не люблю, падабаецца, не падабаецца, не больш за тое. Заўсёды патрэбны лічбы. Вось, ну, слухай, давай рухаемся такі трохі назад. Ты палітык. Ты палітык. У тебя есть некий идеал политика, на якого ты б жадала быць падобнай? Не. Ввогуле. Ну, таму што мне падаецца, што палітыкі не вельмі добрыя людзі звычайна. Правільна, і не хочацца неяк раўняцца на недобрых людзей. Вось. О, феерверкі. Лепшы момант стрыма, лепшых ужо не будзе. Я цалкам згодны, выключаем нахер. Зачем смотреть на недобрых людей? Конечно, да. Ну не, я ж і сабе не лічу вельмі там добрым чалавекам. То бок вось Ісус Христос добры чалавек. Когда Паша Свердлов в эфире говорит, ну мы же с вами пристойные люди, я завжди пропоную меня выкраслить с пристойных людей, как не обманываться и не иметь ненужных сподевов на мою пристойность. Тому мы тут в одним становішчі. Слухай, ну добре, зрозумів. Політична організація «Наступ». Так. Ёсць місія, мета політичної організації «Наступ»? Мне так реально, ну она ёсць, просто мне складана яе з галавы вось так прадэклараваць, так. А сваімі словамі? Так, зараз я просто паспрабую максімальна блізка да тэксту, каб нічога не сказаць зайвага. Набліжэнне зменаў унутры ў Беларусі і вяртанне беларусаў у Беларусь. Давай засяродзімся вяртанне беларусаў да Беларусі, таму што гэта такая, ну, зразумелая такая мэта. Гэта азначае вяртанне і вас в Беларусь? Ну, мне б хацелася так. Зразумела, гэта місія. У чым стратэгічны план?
Як бы зараз пакуль у нас хутчэй існуе праца толькі ўнутры каардынацыйнай рады. Нават тыя Мгм. людзі, якія не прайшлі ў каардынацыйную раду, яны як бы збольшага таксама займаюцца, стварэннем, ну вось, ці дапамогай працы фракцыі ў каардынацыйнай радзе. Але зараз наш стратэгічны план гэта вось якраз, стварэнне больш шырокай арганізацыі, якая будзе займацца не толькі каардынацыйнай радай, такой, ну, протапартыі, так, ці партыі, агулам, якая б займалася больш шырокімі справамі, агулам акумулявала б вакол сябе, людзей, ну, якія прытрымліваюцца там нашых каштоўнасцяў, вось гэтага нашага бачання, пра якое мы размаўлялі. Меня возьмете в партию? Мы яшчэ не вырашылі, які будзе механізм прыняцця людзей у фракцыю, ой, у партыю, таму, не магу зараз абяцаць, так, але калі вы падзяляеце там нашыя каштоўнасці, іх можна пачытаць. Агулам, я думаю, што мы будзем браць амаль усіх. Окей. Вяртанне, і зараз гэта вяртанне праз каардынацыйную раду. Якім ты бачыш механізм уплыва каардынацыйнай рады на вяртанне беларусаў у Беларусь? Ну, зразумела, вяртанне ў выпадку перамен, у выпадку некай адлігі, а не вяртанне ў сённяшні... Прымусова, без прымусовых вяртанняў у Беларусь. Ты бачыў маю размову з Маскевічам, калі ён казаў на гульне: я хочу домой, я ему говорю: так едьте, так меня посадят, так не едьте. Да. Гэта я бачыла. Так. Так, як я бачу, ну, то бок, я бачу ролю наступа, так, і ролю наступу ў каардынацыйнай радзе. Зараз, агулам, я буду... Мы займаемся апрацоўваннем ідэй нейкага перамоўнага працэсу, так. Там зараз ёсць ідэя, гэта круглы стол, так, гэта латушкі, ідэя. Мы як бы падтрымліваем агулам гэтую ідэю, таму, ну, яе ў тым ліку прытрымліваемся, так. Але агулам, я думаю, што каардынацыйная рада мае вялікі ўплыў на меркаванні, у тым ліку розных людзей з еўрапейскіх розных структураў, і у тым ліку ўнутры саміх дэмакратычных сілаў мае дастатковую ўвагу, каб змяніць сённяшнюю стратэгію на якраз стратэгію пошука дыялога, пошука паразумення. Я разумею. Ты памятаеш, как Егораў 2 гады таму сказаў публічна аб тым, што ён памяняў бы паслоў у Мінску на масавае вызваленне палітвязняў, і што ён за гэта атрымаў? Памятаю, так. Я падтрымлівала тады Андрэя Егорава. Ну, і гэта так, пра гэта там шмат хто казаў, то бок адзіны, хто не атрымаў за прапановы нацыянальнага дыялогу, гэта, падаецца, Беляцкі, так, нобелеўскі лаўрэат, які ў сваёй прамове сказаў, што у сваёй прамове прысуднай, так, ён сказаў, што патрэбны нацыянальны дыялог яшчэ ў 21 годзе. Там, ну, Краўцоў той самы таксама казаў яшчэ ў... Пра Кравцова мы яшчэ паразмаўляем. Не чапай Кравцова зараз. Ну, але я пра тое, што таксама шмат атрымлівалі патыліцы, так, людзі, шмат якія людзі, якія казалі пра змену стратэгіі з вось гэтай ізаляцыі на пошук кантактаў, на пошук паразумення. Ну, глядзі, ты кажаш аб тым, што вось мы, каардынацыйная рада можа ўплываць на нейкія міжнародныя структуры, так? Уплыў каардынацыйнай рады ўнутры палітычных сілаў беларускіх я бы не перабольшыў і не размаўляў бы ўвогуле аб ім, таму што, ну, дзіўна глядзець. Мы разумеем, што у якой колькасці фракцый ёсць прадстаўнікі ці офіса, ці аб'яднанага пераходнага кабінета? У вас ёсць такі прадстаўнік? Ну, Маргой ўсё яшчэ працуе. Ну, у нас ёсць яшчэ зараз Алексей Грахоўскі, які выконвае абавязкі па моладзевай палітыцы. Маргой ўсё яшчэ працуе ў офісе, але астатнія не, падаецца. Ну, то есть у вас ёсць. Ва ўсіх, так. Амаль там, падаецца, можа, хопіць баяцца, толькі няма. Ну, давай вспомнім, што яшчэ ў Коласа таксама няма. А ва ўсіх астатніх ёсць прадстаўнікі офісы і прадстаўнікі ОПК. Таму, калі мы кажам пра ўплыў, как бы, ну, каардынацыйнай рады на іншыя дэмакратычныя сілы, так яны і ёсць дэмакратычныя сілы. То есть, то бок, как бы, ну што, Аліса Рыжычэнка будзе сама на свой погляд уплываць? Ну, вы взяли радыкальны прыклад, правильно? То бок,
Я А на лічу, яго прабач, а на каго трэба паўплываць з таго, які яшчэ не прадстаўлены на Коордынацыйнай радзе? дык не, ну, не трэба, я не разважаю пра меркаванне асабістасцяў людзей, так, на іх таксама трэба ўплываць, каб мяняць якраз інстытуцыйныя падыходы. Вось. Інстытуцыйны падыход там офіса альбо ПК можна змяніць не толькі ціскам знутры, так, не толькі ціскам як бы КР на офіс ці АПК, але ціскам і з там еўрапейскага боку, напрыклад, так? Подожди, я не понимаю. Так, У што тебя, у табе, у нас, у нас? у вас в Мгм. Коордынацыйнай радзе во фракцыях Мгм. тыя самыя людзі, якія Так. сёння ў ПК і ў офісе. Ну, І але как бы, прабач, каб Мгм. змяніць погляд латушкі на стратэгію, так, трэба, каб латушка ў Коордынацыйнай радзе паўплывала на латушку ў аб'яднаным пераходным так, кабінеце. стоп. У латушкі змяніўся ўжо погляд на стратэгію. Яго мы ўжо перамаглі. Ну. Добра. Каго яшчэ трэба перамагчы? Франака. Окей, Франак не прадстаўлены на Коордынацыйнай радзе, Так. але вакол яго ёсць Марго. Амаль сколько разоў на тыдзень яна з ім кантактуе? Я не ведаю. І я не ведаю, то бок ты хутчэй павінна ведаць, чым я. Так, ёсць розныя людзі, якія таксама знаходзяцца в офісе і праз якіх можна аказваць ціск. Я да чаго? Я да таго, што гэта не трэба зараз абмяркоўваць, таму што гэта зразумелы шлях. Александр, гэта не зразумелы шлях, таму што вы лічыце, што ў дэмсілах, там у дэмструктурах у нас дэмакратыя. Гэта не так. Я не лічу, я апошні чалавек, які лічыць, што у нас дэмакратыя. У нас карупцыя, зговар і как бы закулісныя дамоўленасці і распіл бюджэту. Ну не, ну гэта не, Што не? але аўтакратыя дакладна. Подожди, што вам не падабаецца з пералічаных мною как бы поінтаў? Ну што, то бок я проста не хачу верыць у нейкія злыя змовы, так, то бок я добрая Это змова. добрая змова. Чым добрая карупцыя для... Слухай, Не, я не прафесіянал карупцыя, добрай змова карупцыі. гэта не карупцыя. Змова гэта не карупцыя. Змова Добра, гэта давай паразмаўляем аб гэтым. карупцыя. Ну вот глядзі. Калі Брухана ці Мельнікаву абіралі адзін з аднаго па-савецкі, Ну. гэта выглядзела прыстойна ці не? Та мне ўсё роўна, як гэта выглядала, калі шчыра. Ну, прабач, калі ласка. Давай адкажы на пытанне, калі ласка. Я не магу сказаць, я проста пра гэта не думаю. Як гэта выглядае, мяне апошняе, што цікавіць, як гэта выглядае Подожди. для абывацеля ці нешта. Не. Тут было напісана шчырае, добрае і так далей. Я вам шчыра кажу, мне ўсё роўна. Шчыра кажу, то бок мяне проста я разумею, што калі адзін Брухан высоўваецца, так гэта можа быць сімптомам таго, што там ёсць большасць, так і ўсё такое, але мне на гэта ўсё роўна. То бок мне проста ўсё роўна. Чаму? Я не ведаю. Ну давай так. 6 кандыдатаў на 6 месц у дэлегацыі парламенцкай асамблеі. Вы бачылі, што адбывалася пасля гэтага у чаце Коордынацыйнай рады? Вельмі. Слухай, я як фанат, Так. я напэўна самы галоўны фанат Коордынацыйнай радзе. Ніхто столько... У меня Клод как бы аналізуе тое, што кажуць, пішуць дэлегаты Коордынацыйнай рады. І, канешне, калі Курэйчык выйшаў из-за куліс і сказаў, а як тут без мяне ўсё падзялілі, гэта было вельмі смешна. Но адбывалася што? Нехта прачнуўся і высветліў, што 6 дэлегатаў на 6 месц. І калі ты кажаш, што тебе ўсё роўна, як гэта выглядае, то мне гэта не моя праблема. чия? Гэта праблема тых, каго гэта ірытуе, каго гэта раздражняе. То бок, асабліва вось прыклад 6 людзей на 6 месцаў. 6 на 6, да. Так, гэта відавочна, што гэта не дамова, гэта не спецыяльна было зроблена, таму што мы бачым, як гэта раздражняла нават тых людзей, якія быццам бы у фаварытах, так? То бок, прабач, гэта не было дамовай. Я не думаю, што было 6 на 6 дамовай, тому што мы тайна змовіліся, каб было толькі 6 дэлегатаў на 6 Ну, калі нешта, ведаеш, калі нешта выглядае як змова, то гэта селезень. змова. Крякае як селезень. Не, неправда. Што? Не селезень? Не, там, вы ведаеце гэта пра трубку, так, гэтая карцінка, пра тое, што гэта не трубка. Разумееце, пра што я кажу?
Не, ну я разумею Ладно. логіку, можаш далей Так, далей. ну гэта можа выглядаць як заўгодна, то гэта, гэта не трубка. Дык вось, я проста кажу пра тое, што, ну, у нас быў адзін дэлегат. Мы разумелі, што мы 2 дэлегатаў не прасунем. Так? Гэта будзе цяжка. У любым І выпадку мы фракцыя прагвасоўвалі. «Воля» разумела, што не прасунет ні аднаго кандыдата, да? Я не разумею, я не ведаю. Я не размаўляю з фракцыяй «Воля». Я проста я з імі бачуся на агульным паседжанні. Вось прыйшла Марго ў чат і піша, што, можна было высоўвацца, фракцыя магла высунуць колькі заўгодна чалавек. Чаму высунулі там 6 фракцый, а не 8 фракцый свайго прадстаўніка? Ну, гэта пытанне. Вось чаму? Я не ваш голас жа не высунуў, правільна, прадстаўніка? Чаму не высунуў прадстаўніка? У нас калі шчыра, калі паглядзець на у нас Яўген Андрейчык набраў на меншую колькасць галасоў, так, калі што на меншую колькасць балаў. Ну, магло стацца так, што, напрыклад, прыйшоў бы Андрэй Колас, а не Яўген Андрейчык. І яго б абралі бы, так? Я магу уявіць, што так, калі б была канкурэнцыя. Ну, ведаеце, Ліза, па-першае, гэта нечесна. Прыйсці, калі прыйшла Маргарыта ў чат трансляцыі, нешта абмяркоўвае, то вас двое, я адзін. Гэта Не, ўжо... яна проста напісала, што ўсе маглі запоўніць заяўку. Гэта ўсё, што Ну, я разумею, што ўсе маглі запоўніць заяўку. Добра. Давай не будзем браць такія вострыя прыклады зараз, таму што да іх вельмі цяжка адносіцца зараз, но мы разумеем, што адбывалася ў Коордынацыйнай радзе мінулага склікання. Я памятаю, як я удзельнічаў у выбарах спікера разам з Арцёмам Бруханом, і як я набраў адзін был чалавек за памежамі нашай фракцыі, які прагаласаваў за мяне. Я вельмі горды таму, што гэты чалавек быў. А так... можна спрэчнае? То бок вы лічыце, што там фракцыйныя дамоўленасці, напрыклад, гэта не сумленная, не шчырая гульня. То бок так нельга рабіць. Нельга дамаўляцца, абменьвацца нейкімі deals, так, рабіць нейкія. Гэта не шчыра, такога не мусіць быць у палітыцы. Ведаеш, я лічу, што ёсць нейкія межы. Я ж нармальны чалавек. Я разумею, у якім становішчы мы зараз знаходзімся, і гуляцца сапраўды дэмакратычную гульню, ну такую настоящую, сапраўдную дэмакратычную гульню, нам ні час, ні для чаго і няма для гэтага умоў, каб рабіць сапраўды дэмакратычную унутраную кухню Коордынацыйнай рады. Але я за тое, каб не казаць, што гэта нейкі дэмакратычны працэс. Каб быць шчырым самім сабой. І калі ты кажаш мне, што, калі вы кажаце, Ліза, мне, што вам усё роўна, як гэта выглядае, то я разумею, што у тебе такая, ведаеш, ой, у вас, што так палітык не можа казаць. Палітыку не можа быць усё роўна, як выглядае праца структуры, у якой ён удзельнічае, а гэта азначае, за якую ён адказвае. Таму, вось, ты можаш самому не пагаджацца, но мне падаецца, што гэта так і ёсць у гэтым нейкія коскі, не гледзячы на тое, што я разумею ўсё, што адбываецца, і лічу, што лепей зрабіць так, чым не зрабіць ніяк. Но адкажы мне, калі ласка, одно пытанне. Вось калі дэлегацыя ПАСЕ будзе працаваць, яна мінулым разам неяк узгадняла з дэлегатамі, што яна там будзе прапаноўваць, што яна будзе прасоўваць? Ну, наколькі я ведаю, не, то бок гэта была хутчэй... Ну, я проста, я ведаю так з таго ж, як працавала дэлегацыя па папярэднім скліканні, толькі з аповедаў Марго, якая працавала у дэлегацыі, правільна? Ну, гэта у вас асабістыя стасункі, а калі б ты была проста дэлегат? Так, стоп, не, гэта стасункі фракцыі, дэлегата фракцыі. Унутры фракцыйныя стасункі, зразумела. То бок усе ў фракцыі маюць той самы дасяг да інфармацыі, што і я. Не. Калі вы абмяркоўваеце нешта внутры фракцыі, а, напрыклад, у нейкай фракцыі не было свайго дэлегата ў ПАСЕ, то ён і не будзе ведаць, што адбываецца. Так, але зноў-такі, чаму я мушу думаць пра гэтага чалавека? Таму што вы з'яўляецеся дэлегатам Коордынацыйнай рады, вы павінны думаць пра ўсіх дэлегатаў Коордынацыйнай рады. Я мушу думаць пра сваю фракцыю і выкананне маёй фракцыі сваіх абяцанак, тых, за што галасавала... Ну, глядзі,
Я зрозумів. голосавання. Вось у нас ёсць прадстаўнікі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Ну. Яны прадстаўнікі каго? Яны структурна прадстаўнікі Координацыйнай рады. Не прадстаўнікі фракцый, прадстаўнікі Координацыйнай рады. А гэта азначае, што спадар Петрухін мінулым часам павінен быў мець дасяг да таго, што кажуць гэтыя прадстаўнікі, і павінен быў мець нейкі ўплыў на тое, што гэтыя людзі кажуць ад імя яго ў Координацыйнай рады. І наколькі я ведаю, ніякага ўплыва не было і ніякай не было інфармацыі. То бок мы абралі нейкіх людзей, якія самі сябе нешта казалі. Магчыма, яны казалі вельмі добрыя рэчы. Я памятаю спадара паважанага Владзіміра Астапенка, які вельмі моцна выражаўся наконт таго, што ён павінен з кімсьці штосьці ўзгадняць. Ён і зараз так выказваецца. Разумееце? І гэта выглядае як праца на сябе, а не праца на структуру. Дык, Александр, вы ж разумееце, што палітык гэта вельмі эгацэнтрычная істота, правільна? І вы з гэтым згодны. Гэта, Ліза, і гэта сыходзіцца з вашымі асабістымі прынцыпамі. Блин, просто мне падавалася, што гэта нейкая канстанта, так, што мне гэта не трэба тлумачыць, але добра, я патлумачу. Глядзіце, так, у нас ёсць, гэта не прадстаўнікі Координацыйнай рады ў ПАРЭ. Гэта дэлегацыя Координацыйнай рады. Кожны парламент, кожнай краіны, там, якія могуць накіроўваць людзей у ПАРЭ, яны таксама не накіроўваюць усіх дэлегатаў, усіх сваіх парламентарыяў у ПАРЭ. Так, гэта нейкая група людзей. Гэтыя парламентарыі ніколі не прадстаўляюць усю краіну. Так, яны прадстаўляюць розныя палітычныя плыні, прадстаўленыя ў парламенце сваёй краіны. Вось абсалютна тая ж сітуацыя з Координацыйнай радай. Не таеш. Чаму не таеш? Я растлумачу, чаму не таеш, таму што іх абіралі, розныя дэлегацыі абіраюцца па-рознаму парламенцкую асамблею Рады Еўропы. І калі іх абіраюць, вылучаюць партыі, я разумею, все, вы правы. А калі іх абіраюць галасаваннем ад гэтай структуры, паімённым, то яны прадстаўляюць гэтую структуру, а ніякія ні фракцыі, ні партыі. Не. Ну, нават калі я згодна, што могуць быць розныя прынцыпы накіравання людзей там у парламенцкую асамблею, так, але ты не можаш падмяніць ідэнтычнасць чалавека. Ты не можаш. То бок ты не можаш. Ліза, ідэнтычнасць ідэнтычнасцю. У нас павінен быць працэс. Не, стоп, вы кажаце пра падмену ідэнтычнасці якраз. Не, я кажу пра адсутнасць працэса узгаднення тэзісаў, якія дэлегаты, якіх абралі, кажуць на парламенцкай асамблеі. Я кажу пра гэта. Так, добра, я разумею, што вы, можа, не ведаеце, так, пра што ідуць размовы на парламенцкай асамблеі і гэтак далей. Ліза, а адкуда я мог бы гэта узнаць? Вы маглі бы быць часткай міжнароднай камісіі. А калі я не з'яўляюся часткай міжнароднай камісіі? Ну, Александр, ёсць структура. У структуры ёсць працэдуры. Вам ніхто не мусіць усё прыносіць на талерачцы і казаць: вось, Александр. Я разумею. Як я магу узнаць? Распавядзіце. Вы можете запытацца, напрыклад, у Марго альбо ў фракцыі Наступ, і вам раскажуць пра тое, што там адбывалася. Напрыклад. Ці не раскажуць, таму што я не з'яўляюся часткай фракцыі Наступ. Працэдуры няма. Ёсць толькі добрая воля. Ліз, ведаеце, я задам агульнае пытанне, таму што гэта ўсё, канешне, дробязі. Хто там каму што і так далей. Агульнае пытанне выглядае так. Наша паважаная Святлана Георгіевна, дай їй 100 лет жыцця, і наш паважаны Франак Вінсусавіч, как его правильно можно сказать, пробачьте за імя по бацьку, так? І наш паважаны Павел Павлович, і ўсе астатнія, і Маргарыта Павловна, напэўна, і ўсе астатнія, яны кудысьці едуць і штосьці кажуць ад нашага імя. І пытанне мне ў тым, як тое, што яны кажуць, узгаднёна самімі беларусамі. І адказ будзе просты. Ніяк. Адказ будзе просты. Ніяк. І таму, ведаеце, я зноў, я все разумею, як все адбываецца.
і разумею, што па-іншаму магчыма зараз ніяк, но не трэба казаць аб тым, што ўсё у нас роўненька, як кажуць у калоніі. У нас не роўненька, у нас ёсць вялікія праблемы, і мне ўвогуле цікава, ведаеш, у нас будзе там 4 дэлегацыі Координацыйнай рады, у іх будзе некая колькасць прадстаўнікоў, так? З 80 дэлегатаў Координацыйнай рады у розныя там дэлегацыі войдуць, можа 12, так? Мгм. У меня пытанне, што ўвогуле будуць рабіць астатнія Не, ну 60. стоп. Я не ведаю наконт 12, то бок, напрыклад, у наступа не будзе перасечэнняў людзей, якія працуюць там у 2 дэлегацыях. У нас не так шмат людзей. У нас, то бок, 8 чалавек, нагадваю У ўсяго. нас увогуле не шмат людзей, якія нешта могуць рабіць. Таму калі я кажу нейкія там Усе ў крытычныя нас. стрэлы, пускаю, я разумею, што насамрэч как бы якая напруга і як шмат робяць тыя, хто нешта робіць. Мгм. Я разумею, таму как бы гэта не аб гэтым размова. Ну, дык, Размова аб тым, што я ўвогуле не разумею, што будуць рабіць 65 астатніх дэлегатаў Координацыйнай рады. А вы лічыце, што ведаеш- ёсць толькі міжнародная праца у Координацыйнай радзе агулам у Так. беларускай? Ну, у нас увогуле, ведаеш, у нас увогуле ў дэмакратычных сілах все, што у нас ёсць, гэта міжнародная павестка, за якую змагаюцца шмат хто будзе першым на тым ці іншых перамовах і так далей. Гэта ўсё, што ёсць. Нічога другого няма. Все астатнее Я не згодная. не я згодна. не Што згодна. яшчэ есть? Ведаеш, давай мы вернемся к першаму пытанню. Як за межамі супрацы з міжнароднымі структурамі і ўплыву на беларускіх дэмакратычных палітыкаў, як Координацыйная рада можа ўплываць на вяртанне беларусаў дадому? Не на тое, што ім выдадуць больш візаў, не на тое, што камусь дадуць апасцілі і камусьці прымуць дакументы аб адукацыі без гэтага. А як яна можа ўплываць на тое, што людзі хутчэй вярнуцца дадому? Ну, реально складанае пытанне, то бок я тут пагаджуся з Іванам Краўцовым наконт таго, што пакуль ідзе вайна, ну, проста вельмі непрадказальная сітуацыя, і таму, канешне, складана заглядваць у будучы час агулам. І там Что тлумач... складнее? Подожди, стоп, мне не складана. Я могу легко заглянуть в будущее. Ну, давайте, загляните. Что там? Ну, запытайся. У нас 15 человек смотрит нас в эфире. Так это круто. Ну. Дык вось, ну давайте запытваюся, колькі будзе каштаваць долар Калі? праз 2 гады? У Беларуси? Так. Слухай, на дадзены момант становішча павалютнае гэта самае, яно цалкам збалансавана. І не бачна нейкіх, вельмі цікава, ведаеш што оно збалансавана ў тым ліку таму, што шмат беларусаў плоцяць з Польшы на Беларусь родным грошы. І таму, што ёсць шмат сувязяў з беларускімі праграмістамі, якія атрымліваюць на асабістыя конты грошы, а не праз фірмы. Але становішча збалансаванае, і не бачна нейкіх рухаў, якія маглі бы паўплываць. Больш за тое, зараз золотавалютныя нашы рэзервы на максімальным узроўні. Іх яшчэ мала, але яны ўсё роўна на максімальным узроўні. Таму сённяшнія 3 рублі, калі сябе ўяўляць, што не будзе вайна на тэрыторыі Беларусі, усё астатняе можа быць. Вы ж паглядзелі ў будучы час. Не будзе вайны на тэрыторыі Беларусі. Ну, то бок я б сказаў, што праз 2 гады магчыма рухі праз некую такую стандартную інфляцыю, мы пабачым не 3, а 3,15, но не больш за тое. Што яшчэ цябе цікавіць? Вас цікавіць, прабачце. Блин. Да і ўсё, больш нічога. Всё, видишь, бачыш, няма ніякіх сапраўдных пытанняў. Ці будзе бензін там яшчэ ў Беларусі? Конечно, будзе. Колькі... Нафта нікуды не дзенецца з Расіі, і будзе бензін. Ці будзе вайна яшчэ праз 2 гады? Будзе, но Путін не збіраецца спыняцца, он будзе ўсё больш цяжкім становішчы, але ён пака не памрэ, будзе продолжаць ваяваць. Ці будзе вайна на тэрыторыі Еўрапейскага звязу? Хутчэй за ўсё, я не ведаю, але мы разумеем, што ёсць жаданне правакацый, і ў Пуціна, ведаеш, как у гульца у казино, які загуляўся,
яго нармальным спосабам жыцця была бы нейкая правакацыя. І падаецца, што найцікавейшая мэта для яго была правакацыя з Латвіі, таму што менавіта там фашысты, якія прыцісняюць рускіх улад. Мгм. І таму нейкай правакацыі з боку Расіі, бок Латвіі я не магу прадказваць у Вы ўжо адсотках. заглянулі на будучыню. Я Раскажыце, як заглянуў, бачыце, як я бачыце. заглянуў, і гэтая магчымасць існуе. Окей, окей. Але я не Ну, магу сказаць 50 на дакладна 50 крыцей. так. Альбо так, альбо не. Добра, апошняе пытанне. Ці ёсць у Алега Дабрыднева, таксама вядомага як Олег Фрэн, палітычная будучыня? Не, няма. Не, няма. Всё. Адказ атрыманы. Это пытанне чалавека з чату. Всё. Добра. Тады Рухаемся далей. Магу задаць свае пытанні далей? так, так. Давай пра Кравцова. Давай. Вам не сорамна за яго? За члена вашай фракцыі? Не. Добра, а чаму мне мусіць быць сорамна? Ну, давай пачнем. У меня да яго, ну, па-першае, я не магу яму прад'яўляць адразу 2 прэтэнзіі, толькі адну магу прад'яўляць. Давай. Але ў мяне да яго ёсць 2 прэтэнзіі. Мгм. 2 з паловай. Да. Первая прэтэнзія, ну, гэта ён мяне кінуў на грошы. Реально? Канешне. Я распавяду як. Глядзі, Коордынацыйная рада, гэта калі я быў дэлегатам, гэта наша агульная маёмасць ці не? Пра гэта? Ну, я не Конечно. лічу, што гэта моя агульная маёмасць. А я лічу. Я лічу, што коордынацыйна... Куда Лиза сбежала? Лиза, вяртайся. Не ведаю, ты з намі ці не? Лиза. Я тут пагаджуся з Іваном Кравцовым. Ну, я не Всё. агульная маёмасць. А вось. Я тут всё. Давайте. Нехта Кравцоў перагрыз провод. Так. Ну, давай пойдем по моей логике. Добро? Мгм. А потом вы скажете, где что не так. Добра. Глядзі. Паважаны глядачы. Агульны бюджэт Коордынацыйнай рады быў амаль 200 000 еўра. Мгм. З якіх 120 000, ну там было 180, напрыклад, не будем уже там дакладаць. З якіх 120 000 спёрла Мельнікова. Допустим. У 180 000... Да, Я тут, Александр, я тут. у меня есть магчымасць паказаць. У 180 000 был бюджет на медыакаманду, то бок на Шапарова з Беспаловым. І яшчэ кагосьці, але насамрэч на Шапарова з Беспаловым, таму што хтосьці кажа, што ён не атрымаў і траціну, таму што его абяцалі. Бюджет был 60 000, то бок траціна ад агульнага бюджэта Коордынацыйнай рады. Шмат ці не, мы так і не ведаем. Мы не ведаем, потому што не было ніякіх конкурсаў, тэндараў, ацэнак, затрат працы і так далей. Мы не ведаем. Было просто 60 000 еўра. Потым Анжеліка скрала. З'ехала, купила кватэры. Ну, нешта з ёй адбывалася. Дзякуй Богу, жывая. Таму што, конечно, я баяўся за тое, што яна будзе мёртвая. Дзякуй Богу, жывая. Скрала. Засталося 60 000. 60 000 бюджет медыакаманды стаў не 20 траціна, а 48. Наколькі я памятаю лічбы. Меня гэта ўжо здзіўляе, таму што 80% бюджэта структуры пад назвай Коордынацыйная рада гэта медыарасходы. Гэта вельмі дзіўна. Тым больш, што па маіх уяўленнях зробленая ім праца не каштуе гэтага, і тым больш, што па маіх уяўленнях яны зрабілі працу адмоўную. Яны не дамагліся сваіх мэтаў, а зрабілі вельмі... Ну, ведаеце, калі чалавек всё жыццё будаваў баракі, то калі яму даць грошы, ён все равно будзе будаваць барак, а не нешта іншае. Нам было патрэбна нешта іншае. І калі ў жніўні 24 года на нарадзе фракцый паважаная Аліна Коўшак, дасведчаны журналіст, дасведчаны палітык, казала аб тым, што, магчыма, нам нужна нармальная медыакаманда, якая будзе не рабіць відосікі, падобныя да рэальнай Беларусі, а справаздачыцца і працаваць з іншымі СМІ, як сапраўдная прэс-служба парламента, то, конечно, яна была права. Яна мела рацыю. Так, конечно, яна мела рацыю. Але спадар, кіраўнік медыакаманды, тады сказаў:
праз 2 тыдня будзе некае ТЗ. ТЗ няма да гэтага. Яны працавалі, як працавалі, але не гэта галоўнае. Калі я кажу пра Івана Краўцова, то, канешне, за працу медыагрупы адказваў секретарыят. Кіраўніком секретарыята быў Іван Краўцоў. То, што ён стаў кіраўніком секретарыята, гэта была умова з фракцыі Латушкі, наколькі я ведаю. І гэтыя людзі прыйшлі ад Латушкі, наколькі я ведаю. Прабачце, што я кажу праўду, далёкі час. Я казала пра гэта таксама ўжо. Так. І гэтыя людзі распілілі гэтыя грошы. З удзелам пад кіраўніцтвам Івана Краўцова. І самае галоўнае, ладно, распілілі б. На пачатку верасня 24 года ці ў канцы жніўня, калі я пісаў, казаў аб гэтым людзі, давайте зробім нармальнае ТЗ, давайте зацвердзім координацыйным радай, так, чтобы не было сорамна за гэтых людзей. Мне позвонил, потэлефанаваў сам Ваня Краўцоў і сказаў: слухай, ну што ты дзёргаешься? Чаго ты гэта? Я не буду нічога рабіць. Тое, што Ваня Краўцоў кажа, я не буду нічога рабіць, вядома ўсім. Я не буду гэтага рабіць, я не буду ніяк уплываць на медыакаманду. Чаму? Таму што яны работаюць без денег. Самі себе валанцёраць, яны, сказаў мне Ваня Краўцоў. А потым аказалася, што гэта валанцёрства каштуе ці 60 тысяч, ці 48 тысяч еўра. Вось, Ліза, Так. вам за паводзіны удзельніка вашай фракцыі не сорамна? Мне У не гэты момант. Таму што Не сорамна? зараз я патлумачу. Мне агулам за іншых людзей рэдка сорамна. То бок, мне бывае сорамна за сябе. Якасць, якая павінна ўплываць на псіхічнае становішча. Добрая якасць. Да. Мне сорамна за сябе бывае. Вось. За іншых людзей не. Наконт таго, наконт паводзінаў Краўцова і наконт сітуацыі агулам з медыагрупай, так, ну, я не ведаю, ці вы памятаеце, але я тут была і наступ хутчэй быў на вашым баку, так, нягледзячы на тое, што Іван Краўцоў Так, часткай. але Краўцоў быў супраць. Так, ну і гэта нармальна. У нас калі што ў фракцыі дазволена людзям мець меркаванне. Ладно, меркаванне, але ж гэта дзеянне, Ліза. Дзеянне. Ну, глядзіце, вы сказалі правільна, што была дамова з фракцыі Латушкі, так? Такое, якое-ніякое кааліцыйнае пагадненне. І гэта частка гэтага кааліцыйнага пагаднення, што медыагрупу будзе кантраляваць кааліцыя Латушкі Рух за свабоду. І гэта так і па сёння адбываецца. Людзі недакранальныя, гэтых людзей нельга, ну, нічога прымусіць рабіць агулам. Яны альбо робяць толькі тое, што яны хочуць, альбо не робяць нічога. Час ад часу яшчэ... Я ж запытваюся у вас. Так. Вам не сорамна? Мне не сорамна, я ж адказала. Мне не сорамна. Ну, і тое, што гэта частка кааліцыйнага пагаднення, ну, такая вось такая беда беларускіх дымсілаў. Хочаш хоць нешта кантраляваць, цябе прыходзіцца дамаўляцца з уладу маючымі, так? Вось так атрымалася, што ўладу маюць, ну, вось такія людзі. Людзі без густу і без разумення таго, як працуюць агулам медыа, так? І пры гэтым сама фракцыя кааліцыі Латушкі і Рух за свабоду, Арцём Брухан настраджаліся ад гэтага, ну, немала, так, ад гэтага іх рашэння. Чаму Вы разумееце, што Так. гэтыя людзі, якія працавалі ў медыакаманд без всялякіх тэндараў, без всялякіх загадаў, якія нанеслі шкоду координацыйнай радзе, зарабілі больш за ўсіх на координацыйнай радзе трэцяга склікання. Блін, там, карацей, вось так, тыя лічбы, якія вы назвалі, там значна скараціўся ў выніку бюджэт, падаецца. Наколькі? 48 тысяч засталося колькі? Типу 30, напэўна. Ну, типу, Все роўна больш, чым каштуе. Так, і ўсё роўна там большая частка, это, канешне, Шапараў і Беспалаў. Глядзьце. В такім разе. Ну, я згодная, Александр, з кожным вашым словом згодная. Але... Добра, давайте Так. другое пытанне. Давайте другое пытанне да Краўцова. Ну, давай. Давайте. За тое, што не сорамна. Вось першае пытанне, которое я казаў, да? Я маю на яго права, чаму? Таму што я быў дэлегатам координацыйнай рады трэцяга склікання. Гэта адбывалася ад майго імя, і гэтыя людзі працавалі ад майго імя. І гэта был мой твар. Тое, што яны рабілі ў Ютубе ці ў Тіктоке, бессэнсоўна.
Гэта был Так. мой твар, таму я маю права на гэтае меркаванне. Далей мы пераходзім да меркавання, якія ўжо кранаюцца выключна асобы да асобы, ніяк не чагосьці, таму я магу памыляцца, я магу быць неправы і так далей. Ну, глядзі, адбываецца гэтая гульня Мацкевіча, на якой ты таксама была, але уехала, напэўна, так? Ну, на апошні дзень не так я шмат прапусціла. Так, і на гэтай гульні, ты памятаеш, як на гэтай гульне выходзіць Іван і толкае рычугу, то, што называецца на рускам. Піхае рычугу. Так, аб тым, што мы павінны адмовіцца ад языка 2020 года, ад структур 2020 года і так далей. Ён об этом кажа. Ну, допустим. А потым ідзе ў дэлегаты Коардынацыйнай рады. І больш за тое, я разумею так, што ён сёння яшчэ будзе прэтэндаваць на секретарства Коардынацыйнай радзе. Вот ты мне, я разумею, што мне Ваня ніколі на гэта не адкажа. Ты мне адкажы, як у адной галаве можа адбывацца адразу две падзеі. Першае, нам нужно адмовіцца ад структур і адмовы 2020 года. І другое, я ўсё роўна пайду ў структуры 2020 года, буду размаўляць на языку на мове 2020 года і больш за тое буду лезть у кіраўніцтва гэтых структур, ад якіх я павінен адмовіцца. У мяне ж адчуванне, ведаеш, што гэта некая камедыя, ну такая абсурдістская камедыя, гэта Вуді Аллен нейкі, ці там Іанэску нейкі, так? Што гэта такая, я ў дурдом папаў. Калі я на гэта гляджу, гэта он мае права на гэта. Ну у чым ён мяне раздражняе? Вось у гэтых паводзінах, ведаеш? Добра, я паспрабую патлумачыць, але, канешне, без Івана тут не разабрацца. Ну да, і гэта не вельмі прыгожа размаўляць без яго, але так адбылося. Я не напэўна, не памятаеце, але пасля той прамовы Івана наконт смерці 2020 года я таксама задала Івану пытанне, што хто, Іван Краўцоў, так, Бабарыка і ўсё такое, гэта якраз і ёсць як бы 2020 год. Без 2020 года іх бы не існавала. Таму калі казаць пра смерць, забіццё, пахаванне 2020 года, то, канешне, гэта ў першую чаргу закранецца тых людзей і тых структураў, якія на хвалі 2020 года і з'явіліся. Вось. Таму, напэўна, я не тое, каб згодная канцэптуальна. Практычна я не вельмі згодная, таму што практычна мне падаецца, што невыканальная умова. Нельга забыцца пра 2020 год. Але канцэптуальна я, напрыклад, згодная. І гэта не пра структуры, так, а гэта якраз хутчэй пра вось гэтую гістарычную, культурную, нацыянальную памяць, так, якая, такая агульная ёсць. Не, ведаеш, калі мы кажам пра памяць, гэта што такое? Гэта азначае, што мы павінны напісаць кніжкі, зняць стужкі, ведаеш, атрымаць нейкі там мастацтва і паставіць вось у меня тут шкаф ёсць, шкаф, і туды паставіць і прыходзіць па святах, так мы так і робім. Падтрымліваць веру гэта, так? Мы толькі так і робім. Больш нічога мы не робім. Мы толькі... Ну як? Ведаеш, Коордынацыйная рада і все астатняе, я не згоден, што не робім. І вот, ведаеш, у меня-то прэтэнзіі, калі мы не сварымся і там у чаце рэфарматараў нешта адбываецца, то я вось з гэтых двух пунктаў напэўна, я не магу давяраць Івану Краўцову. І калі вы у наступе у вас ёсць Іван, і ты кажаш, што вы кажаце, што а вы маеце да яго давер, то я бы жадаў, каб ты мне патлумачыла. Вось я кажу, вось гэтыя поінты. Напэўна, ёсць нейкія іншыя пазітыўныя, якія цябе падтрымліваюць у гэтай веры. Ты можаш падзяліся гэтымі поінтамі? Александр, глядзіце, мы, напэўна, з вами па-рознаму разумеем, што такое давер. Так? Вось я разумею давер як прадказальнасць і паслядоўнасць дзеянняў чалавека. Так? То бок я не чакаю сюрпрызаў ад Івана Краўцова. То бок я ведаю, што, чаму і як ён робіць, кажа там і гэтак далей. Вось для мяне гэта давер. То бок я не чакаю, што яго ёсць нейкія супярэчнасці, так, што ён думае адно, а ў наступе робяць іншае, так, альбо што ён там злівае інфу з наступа, альбо што ён сакрэтна працуе там на нейкія структуры, так, якія супярэчаць дзеянням наступа. Вось для мяне гэта значыць давер. Я ведаю, што ён прытрымліваецца
там тых 5 пунктаў каштоўнасных пунктаў, якія мы прапісваем як каштоўнасці наступа. Так яны агулам базавыя, мы лічым, што шмат хто можа іх прытрымлівацца. Там, напэўна, самы супярэчлівы пункт гэта пра прыватную маёмасць. Так такое, што не ўсе падзяляюць, так ёсць людзі з іншымі палітычнымі поглядамі. Але агулам там калі чалавек для мяне вось падзяляе гэтыя погляды, ён дзейнічае у суадносіне так з гэтымі поглядамі, паслядоўна гэтым поглядам, то я яму давяраю. Таму што я не давяраю людзям, альбо якія якраз, на маю думку, не прытрымліваюцца гэтых поглядаў. Ой, глядзіце, хто да нас зайшоў. Кто? Альбо зараз пакажу. Альбо альбо проста супярэчліва дзейнічаюць адносна гэтых поглядаў. Пришел Иван Кравцов. Так. Мое Такі почтение. сюрпрыз. Вы можаце задаць свае пытанні Александр Івану. Іван, ты падвіс нешта? Ці мне падаецца? Зараз. Так, яго не бачна, трэба. Зараз я пакуль схаваю Івана. Пачакаем, можа ён там наладуецца. Але так, Іван Краўцоў вырашыў адказаць, відаць, на ваши... Иван Крашоў, как бы, это здорово. Это здорово. Крашоў. Слухай, я разумею згодны з нейкімі поінтамі. Я разумею. Ваня згодна з нейкімі поінтамі. О, привет. Але, Ваня, Ваня, мы з вами на вы или на ты? Кто мы? Мы с кем? Все вместе, втроем или отдельность? На мы. Пришел, вот как бы Мы, конечно. узнаю Ивана. На ты, все. Так, Как, у тебя хорошо. как у вас, Не да, верю, дела? Я да, что-то да, как-то интернет. зашел, вот минуты 2 назад было как-то скучновато. Плохо слышно, да? Сейчас поменяю. А зараз чуваць нормально, просто пінг. Вот зараз стало лепей. Так. Ты ў нейкіх катакомбах по фону. Можа, таму дрэнна. Іван кажа, што было сумна. Я не ведаю, мне не было сумна, Александр. Вы калі што не пераймайцеся. Гэта бачыце, вось я не згодная з Іванам Краўцовым хоць у нечым. Так, ну что, должно быть лучше, да, сори, у меня тут Так. с коннектом Так. Ну, проблемы. трохи вроде лучше. Всё, Ну, супер, Мы наладили, размаўлялі да. пра цябе. Слушайте, что-то скучно у вас. Я вот 2 минуты послушал буквально перед этим самым. Как-то такое все. Опять какие-то мелочи, там кто-то что-то сказал, не сказал. Координационный совет, там это. Ну уже тошно слушать. Слушайте, глобальные процессы в мире идут. Вообще трансформация капитализма идет. Вон на Цимаглу выпустил паперу в июне про то, что в целом из-за автоматизации нелинейной, да, экспоненциальной, капитализм будет склонен к репрессиям, да, вот как бы вот в целом тяжелое время, сложное, войны, там, Добрый, точки Иван, добрый. конфликта. У нас там Мы что-то в тут- Координационном совете, что-то. Вот это Так, вот то, мы что я не пришли люблю все поплёт, время. поплютарить. Вот Мы это я пришли все время не люблю. Вот потому что, вот опускаемся, до мышей. Ну вот, Саша, неужели реально тебе вот в кайф вот это копаться вот постоянно вот там в этом? Что ты в чате то написал, что-то не то. Ну, как бы, елки-палки. Я думал, вы о чем-то будете интересном говорить. Там, в чате реформаторы уже писали о стратегии, там, о победе, там, чего-то еще. А вот какой-то вот все вот это вот. Я бы не смотрел. Дзякуй, Іван, дзякуй, але ты ўсё роўна паглядзеў, таму нічога з 2 гэтага не минуты посмотрел, зробіш. понимаешь? І гэта залічылася. Так вось, у Лиза, Александра я пропоную вам побыть модератором, как мы не Так, я перебивали гэта- один одного и так далее. я гэта Ой, зараз, Іван, патрымайся трошки, не ёрнічай. У Александра да цябе ён лічыць вельмі важныя пытанні. Паспрабуй на іх адказаць какое? максімальна сжата. Так? І потым можам перайсці да абмеркавання пытанняў, якія на тваё меркаванне важныя. Дык вось, Александр, задавайце пытанні. Ну, как бы я их Ивану... Иван, я уже тебе Эхо, их озвучивал публично просторы неодноразово. Это не з'является новиной.
Ты памятаеш, як ты мне тэлефанаваў прыкладна ў канцы жніўня, пачатку верасня 2024 года і казаў аб тым, што ты не будзеш ніяк уплываць на медыакаманду, таму што яна працуе бясплатна. Господи, я не помню, что было 2 месяца назад. А ты мне вспоминаешь что-то в 24 году, еще и про Координационный совет. Боже мой, ты бы еще спросил что-нибудь, кто там подошел, там, не знаю, на приеме у Дуды куда там в 23-м году, я не знаю. Нет, не помню, извини. Не помнишь? Ну, все понятно. Значит, первая прэтэнзія была ў тым, што людзі, якія больш за ўсё зарабілі на Координацыйнай радзе трэцяга склікання, гэта Шапараў з Беспалавым, яны былі тваімі падначаленымі, і ты дазволіў адбывацца таму, што адбывалася. Я разумею, чаму гэта адбылося, але ты гэта зрабіў. Гэта першае. Слушай, а что с Шапором? У вас что-то личное или что? Я просто вообще не понимаю этой темы. Там Другое очень пытанне много... было ў тым, што ты сам у красавіку месяца гэтага года на гульне казала аб тым, што мы павінны закрэсліць усе структуры 20-го года, павінны перастаць размаўляць мовай 20-го года, а потым праз месяц ты апынуўся ў Координацыйнай радзе, і зараз да мяне дашлі нейкія плёткі, што ёсць шанец, што ты зноў будзеш сакратаром Координацыйнай рады. І для мяне гэта вельмі... Гэта твоя асабістая справа, канешне, да? Гэта ніякіх прэтэнзій тут быць не можа. Але для мяне гэта вельмі непаслядоўныя паводзіны, асабліва для палітыка. І вось для мяне гэта... вельмі дзіўна. Таму, калі мы спрачаемся, вось першая частка, я лічу, што Координацыйная рада гэта была агульнай маёмасцю, і тое, што гэтыя грошы былі страчаны, тое, што адпрацавалі ў мінус, гэта ні разу не жарт. Гэта ні разу не жарт, гэта паказнік агульнай працы дэмакратычных структур. А другое, гэта проста такая асабістая погляд, не больш за тое. Давай, Иван, поспробуй. Ничего. Мне сложно, извините, мне сложно уловить проблематику и суть нити. Ну, то есть, давайте как бы по порядку. Там, нашему движению в эмиграции уже 6-й год, дай боже. Так долго не живут люди в среднем, да, это считай, как если бы какой-то бабке было 105 лет, да, ну, как бы, или 110. Я вообще считаю, что структуры 2020 года, они, во-первых, уже давно не структуры 2020 года, это уже там отдельная команда отдельных профессионалов, так сказать, от гражданской деятельности. Там каждый себе налупил НГОшку, вот, кто-то в медиа пошел, кто-то вот политическим занимается. Ну, есть позиции там разных команд. Там есть позиция Тихановской, там Латушки и так далее, так далее, так далее. Ну, Координационный совет – это такой чан. Чан, там вот мы на конференциях, я, слава богу, уже вот нет, в этом году не собирался, но вот есть конференции, где можно собраться, вот там есть Координационный совет, где можно собраться. Как бы всерьез говорить о каких-то там институтах демократических, которые там что-то должны, применять к ним критерии, что-то там, ну, у меня как бы язык не поворачивается, честно говоря. Поэтому, ну, вот это как бы первое. Да. Ну, может, и последнее. Второе, я как бы проблематику, то есть не улавливаю. То есть все-таки вот была же хорошая заявка на тему подкаста. Давайте обсудим стратегию победы. Вот, да не вопрос, мы можем обсуждать стратегию. Да, и ты просто, Саш, когда постулируешь какие-то вещи, ты же как бы там их оцениваешь. Там, вот это тут что-то не то, это там вредит демократии, это движет движению. Но эта оценка, она как бы исходит, как бы получаешь, что ты имплицитно где-то внутри подразумеваешь какую-то стратегию, исходя как бы из критерий, которым можно мерить, что вот это плохо, это хорошо. Вот тут там что-то не разобрались с институтами, значит плохо. А вот тут вот это самое. А вот последовательный политик это хорошо, а непоследовательный там это плохо или что-то еще. Вот я бы как бы, может, с этого начал. Сделал бы, как говорят у нас, step-back. Вот. Давайте мы просто давайте мы зафіксируем вот тое, што былі гэтыя два пытання, якія павіслі ў паветры, і будзем далей размаўляць пра тое, што прапануе размаўляць. Я не понял, я не понял, в чем вопрос. Я не понял вопрос. Я не понял, добра, не вопрос. Можем паразмаўляць о базовых прынцыпах. Хорошо. Мне тут нагадваюць важную рэч.
подставьте подобайки. У всех Конечно, аватаров мне будет кажется, дядя, это... подставьте подобайки. У меня должен появиться это самое Да, фейерверки, то они есть, не ну, появляются. если твой вопрос насчет того, почему я говорю, что институты жили себя, а в них продолжают тусоваться, Так, ответ очень простой. Ну, это интересно. Мне интересно следить за белорусской мигрантской тусовкой. Я вот там хожу иногда вот к Змитру Кшуку раньше много ходил. Сейчас паузу взял, но скоро вот, может, схожу. Ну, у меня я это хобби такое, да, поэтому, ну, я считаю, что если можно избраться в коалиционный совет, почему в него не избраться? Можно чат почитать, так, какие-то документы, написать. то есть я вообще, М, ну, как бы не вижу никакой проблемы. Более того, считаю, что любому, кому интересно иммигрантская тусовка белорусская, было бы полезно избраться в коалиционный совет. Посмотреть на этих всех людей вживую. Вот на меня, на Ивана Кравцова, там, на Павла Латушку, на Дануту Хлусню, там, на Юлию И на Горячую, США а кто там у нас еще? 24. На Шап. Ну, я в общем смысле. То есть это же как бы вот они, все люди как бы воочию. Поэтому я, наоборот, считаю, что если вы там активист, вы что-то в эмиграции делаете, вы еще не перегорели, вы до сих пор там, у вас БЧБ на кухне, и вы ездите на тутаку, то я всем говорю, приходите в коалиционный совет, вы все это как это потестируете собственными руками. Можно как это не смотреть, а еще и участвовать. Вот и все. Вань, Поэтому я вообще я так никакой понимаю, что шизофрении не вижу. ты еще не перегорел, да? Не перегорел чем? Ну, по жизни, конечно, нет. Ну, то есть ты ж Нет, понимаешь, вот этим что это как бы движем, белорусским демократическим движением. республи ну, слушай, так смотря в чем. Ну, мне же как бы нравятся отдельные люди. Я им симпатизирую. У нас вот есть чат реформаторов, прекрасная тусовка. Есть Ты вот там всех Антон, мой любишь? дружбан, да, уже, да, в Блядь. Милоне есть Лиза, есть как бы ну, это же супер. То есть эти люди, ну, есть реально хорошие люди. Есть хорошие люди. А самое главное- это люди. Как я могу перегореть этими людьми, когда я их люблю, понимаешь? Я влюблен как бы в этих людей прекрасных, которые что то в 2020 году делали, они потом Ты выехали, знаешь, что-то мне продолжают кажется, делать. что А мы в с тобой некоторых а даже некоторых я местами терпеть не могу, влюблены в одних и тех же долбоебов. людей, Вот и все, я как бы, всё полагаю. очень просто. Если часть людей я люблю, некоторых терпеть не могу. Ну, поэтому да, я же в Варшаве живу, как я могу перегореть? Я, бля, в кофейню выхожу, обязательно натыкаюсь на кого-нибудь. Ну, Это правда. как Ну, я могу классно. перегореть? Ну, Ну, Лиза, всё. ведите, пожалуйста, дискуссию. Так, глядзіце, мне падаецца ўсё ж такі можа Александру не падабацца адказ на пытанне, але адказ прагучаў які-ніякі. Вось. Значыцца, окей, то бок я зразумела, што ў вас я проста доўга сачыла, доўга назірала за канфліктам вашым, так, у чаце рэфарматараў, які ўжо быў згаданы. І мне, цікава, у чым канкрэтна праблема. То бок мне цікава разабрацца. Я уже поведомил, у чым праблема. Александр, гэта цягнецца даўжэй за 2 гады. Так. Не, Не? у нас так не, это Лиза, тянется. так ты ничего не поняла. Какой конфликт? Это симпатия. Я так и сказала, Сашка так. Кнырович, Слухайте, он я как бы ввогуле тизингом занимается. Он палочкой тыкает, чтобы, понимаешь, я ввогуле посмотреть. лічыў, што мы ведаеш как адзін аднаго каштуем, і калі Так. я пасылаю Івана нахуй публічна ў красавіку, то потым калі ён пасылае меня нахуй у часе рэфарматараў, то гэта адзін-адзін. А мы вядзем лік. Я просто не ведала, што мы вядзем нейкі лік, Нет, але да, окей. ну, буду знать. Я, честно говоря, думал, что только я послал. Вот сейчас ты немножко мне удовольствие сбил. Потому Ага. А я что такой, Вань, я я сбиваю хотел тебя удовольствие. считать, конечно, исключительным, понимаешь, но немножко, конечно, Понимаешь? подпортил мне малину. Да. Ну, ничего. Окей. Тут пішуць, што трошки гей вайб. Я нагадаю, што я таксама прысутнічаю на Йоу! гэтым. Да, Каб збавіць. ну, Подожди, да, как слушай, это все как про это члены. делается? Это все понятно, ну, все про члены. Ну, ладно, давай, чтобы не превращать это в эту самую Давай. сварку комиков там или чего там. Я Да. иногда смотрю, есть эта игра. Может, вернемся все-таки к вопросам вот стратегии и Ради бога, давай. все-таки а вот в какую стратегию вот ты так радируешь за эти все институты, говоришь? Вот это вредно Я радею за демократии, институты. мы там должны. Не, подожди, да, Ваня, я ну, вышел ну, из всех институтов. Не, Александр, так, Не, ну давай. это было, слушай, в какую-то, Пытанне то есть
вы ж нечага Какую-то прытрымліваеце. стратегию строено, да. Зачем нам эти институты? Или это тебя Андрей Егоров убедил? А то он любит рассказывать, что надо институты строить, в общем, и будет счастье. Я понял. Иван, сформулируй, пожалуйста, вопрос ко мне. Можна я Вопрос сфармулюю очень вам простой. пытанне? Ну да, Как давай, скажете, я, может, я могу извини. на два Так, сразу, давайте. Я так, справлюсь. я лічу, значыцца, што Іван Краўцоў хацеў задаць наступнае пытанне. Што у вас ёсць пэўны як бы ідэалагічны погляд на то, як мусіць развівацца беларускі рух у выгнанні, так? Чаго мы мусім дамагчыся, якімі метадамі мы мусім Ну, гэта типа, да. чаму ж вы тады адмаўляеце наяўнасць тых інстытутаў, якія якраз такі вашага погляду і прытрымліваюцца? І вашымі прынцыпамі кіруючыся, збольшага палітычнымі, я маю на ўвазе, так, не нейкімі персанальнымі, вашу ж пазіцыю адстойваюць. Вось, напрыклад, офіс Святланы Ціханаўскай. За санкцыі, за ціск, туда-сюда. Ну, А это вось, моя позиция? ну, глядзіце, па чату рэфарматараў падаецца, што так. Слушайте, вот у нас есть одна проблема. Не так давно один добрый человек написал: гляди, какое у меня взяли интервью, какой ужас. Мне прилетит. На что я написал: Можна сказаць, хто? Нет, не могу. Блін. На что я сказал: возможно бы прилетело, если бы хоть кто-нибудь что-нибудь читал, сука, за пределами своих собственных высказываний. Мгм. Поэтому я долго, последовательно излагаю свой собственный взгляд на вещи. Давай, конечно, вы не читали, потому что вы пишете, а не читаете. Не, я Давайте. я не читаю Facebook прынцыпова. Пытанне толькі Ну, такое. А вы вось, пішаце ў Фейсбуку? И Белсат не читаете, и Еврорадио не смотрите. Еврарадыё Поэтому час как ад бы, часу гляджу, але кінула вашу менавіта рубрыку глядзець даволі даўно, прабачце. конечно, я разумею, сам такой. Чтобы я поглядел кого-то, кроме себя и наступа, так это ніколі. Ну, это цяжка. Так вось. Першае. Я веру ў то, што наступнае акно магчымасцей для Беларусі будзе дзесьці в районе 30-го плюс-мінус года. У меня есть асабістае ўяўленне, як яно можа выглядаць. Гэта не азначае, што в это акно магчымасцей нехта влезе і што яно будзе дакладна такім. Але я веру ў то, што яно будзе. Гэта першае. Другое. Магчымасці ўплыва беларускага дэмакратычнага руха за мяжой, па-першае, на фармаванне гэтага акна магчымасці, а па-другое, на ўплыў на становішча ўнутры Беларусі ў той момант, яны настолькі імкнуцца до нуля, што гэта лічба, якую без прыбораў не пабачыць. Мгм. У нас не так давно была апытанка 29 экспертаў, якія наконт не дэмакратычна, а ўвогуле транзіта ўлады ў Беларусі. Там верагоднасць таго, што будзе нейкая палітычная новая сіла, якая атрымае ўладу, дэмакратычная, 10%. Тое, што атрымаюць сённяшнія дэмакратычныя сілы, 0. Агульны 0. Нет ни аднаго эксперта, які бы лічыў, што сённяшніх беларускіх дэмакратычных сіл ёсць некая перспектыва ў будучыні. Окей. І я падтрымліваю гэтую думку. Але гэта не азначае, што не трэба нічога рабіць. Гэта азначае, я буддіст. Я ўжо 3 месяцы, як кожны дзень слухаю буддійскія лекцыі. Так вось, тое, што тебе не будзе там выніка, не азначае, што не трэба рабіць нічога сёння. І беларускія дэмакратычныя сілы выконваюць некалькі вельмі істотных функцый. Па-першае, дапамога беларусам за мяжой. Па-другое, уплыў праз медыа. Не праз саміх там палітыкаў, а тое, што медыа сёння вешаюць на Беларусь і аказваюць, ёсць уплыў у них. Гэта істотна. І ёсць яшчэ некалькі рэчаў, якія беларускія дэмакратычныя сілы за мяжой могуць рабіць, у тым ліку канцэпцыі будучыні Беларусі, у тым ліку перамовы з міжнароднымі структурамі, каб гэтыя канцэпцыі былі падтрыманы ў той момант, калі будзе акно магчымасці, каб у таго самого чыноўніка на стале ляжала прапанова нейкая, так, каб ён мог абраць то, чаго не было ў 2020 годзе. То бок я лічу, што ёсць праца для гэтых дэмакратычных сілаў. Але іх місія, гэта, ведаеце, як камета. Красиво сгореть в 2030 году, не более за тое. Оставив трошечки паўплываць на развіццё падзей у будучыні. І гэта моя канцэпцыя. Пытанне наконт санкцыі, не санкцыі, перамовы, не перамовы. Мне падаецца, я ніколі не выказваўся ввогуле па гэтых пытаннях так, чтобы гэта можна было... Ну и зря. Потому что мне уяўляецца, што гэта сёння
ввогуле не істотна. Ну, ведаеце, калі мы кажам пра нейкі круглы стол, перамовы з рэжымам, то мы павінны быць стараной, якая можа на нешта ўплываць у якім сэнсе. Калі вы не пойдзеце з намі на перамовы, мы зробім вось гэта. Вось Валенса казаў, дайце расказаць. Валенса казаў, калі вы не пойдзеце на перамовы, у нас будзе страйк. Сёння дэмакратычныя сілы выконваюць выключна экспертную працу і могуць дапамагаць еўрапейцам, амерыканцам, але самыя па сябе Слушай, не могуць слушай, уплываць. я разозлился. Ну все, уже хватит. Разозлился. Ну тезисы, понимаешь, тезисы офиса Светланы Тихановской образца 21 года. Ну елки-палки, НГОшничество. Вот это у тебя, как у тебя как-то шизофрения произошла? Ты говоришь, Иван, то есть общие Иван, какие-то пробач. слова. Изоблизму. Я объясню, что произошло, как бы вот по, как бы, вот смотрите, магия называется риторическое искусство. То есть сначала надо сказать, что будет некое окно возможностей. Не определить, что это такое. Там вторжение войск НАТО. Я могу это определить, что-то что это такое, сказать. Ну вот но это есть как бы займет светлое еще 15 будущее. минут. Да, И то, какой-то чем ты хер сейчас пойми к чему. занимаешься, это просто Но к риторический нему прием. надо Это, быть это готовым. риторический Говорю, прием конечно, для приемы. того, чтобы просто разбить мою аргументацию, не предложив свои. Более того, Вань, Нет. я уже сделал на основании нескольких дней анализа чата реформатора твой портрет. Там прописано Ой, вот господи, именно боже вот мой. такой способ поведения. Надеюсь, у Жди. тебя есть Клод Макс, чтобы Fable 5 там был, так портрет делается лучше. Вот. Но он же очень, понимаешь, там леволиберальный у него скилл. Поэтому он плохо будет делать мой портрет. Добре, Потому что я стоп, не, Александр. я не очень это самое. Но я не про это, Дайте, слушайте. дайте да, Ивану сказать, вы да сказали, не надо, зразумели да вашу дайте, линию. что не дайте. Ну, как бы я просто не могу это уже слышать. Ну, серьезно. Так Мы чего ты все пришел, Вань? работаем. Зараз, він Есть, прийшов порозмовляти з вами. есть очень важные задачи, мы все очень работаем много, мы там вот поддерживаем. Ну, понятно, ну так, понимаешь, Саш, так твоя в этом как бы проблема, что ты хочешь как бы вроде бы быть критически настроенным, но повторяешь абсолютно мейнстримовые вещи, которые как бы вот как из грантовой заявки. Ну вот реально. Вот нам надо медиаработа, нам надо, значит, вот там поддерживать белорусов за рубежом, держать Беларусь в повестке, быть готовым, предлагать позитивную альтернативу. Ну, обычные совершенно... Это Саши Добровольского тезисы образца 21 года. Понимаешь? И вот там прямо эти направления работы. Причем не даже 21 года. И это тезисы работы всей профессиональной оппозиции за последние 25 лет. Разработка проект-пакетов реформ, разработка позиционной инициативы. Уже 10 раз делали. Лебедько пишет Конституцию уже 8 раз. Да? Понимаешь? Там держать Беларусь в Вань, я повестке тоже. понимаю, я Когда читал Конституцию, То есть, вел панель и блин, говорил, так почему, блин, почему так Конституция не так то, что нам смотри, надо. так скажи мне, понимаешь, так скажи мне вот прямо, Да. вот ты, Александр Конурович, ты хочешь поучаствовать в политике будущей новой Беларуси? Начнем с самоопределения, как любят методологи говорить. Вот я, Иван Кравцов, Не, могу Вань, честно это не сказать, что самоопределение, я это говно. хочу. Не, от Ну, этого определение, зависит, потому хочешь что вы, ты не говоришь, хочешь, как или быть кто. актором Вот чи ні. если я, как Иван Кравцов, хочу, например, да, вот, не знаю, думаю, там, через 10-15 лет что-то изменится в регионе, Украина выиграет, не выиграет, Россия, не знаю, развалится, не развалится, Лукашенко, все. Я думаю, как? Ну, вернусь в Беларусь, да, и буду избираться в палатку. Или, например, запущу свое ТВ-шоу. Или, например, да, сразу пойду в аппарат министров. Потому что я как-то вот соизмеряю, думаю, блин, ну моя страна, мое хозяйство, я там вырос, мне там как бы это интересно. Меня там как стороннего комментатора или там блогера позиция не устраивает. Нахрен мне это, я не блогер по жизни. Я как бы человек, который умеет что-то организовывать, идеологическую работу вести. У меня кадровая политика всегда была очень хорошо. Ну, у меня там было и 200, и 300 человек в подчинении, ну, в разное время. Поэтому, ну, что-то я умею. И я вот вижу, я понимаю, что какой личный путь Ивана Кравцова или там любого другого, чтобы там вот постепенно там вернуться в белорусскую политику, принести пользу какую-то, да, вот как бы нашему обществу. И вот из этого самоопределения можно выстраивать стратегию. Выстраивать стратегию как бы из позиции, что, слушайте, как бы вот там окно возможностей, мы все тут вместе. То есть я вот этого не могу понять. Я не говорил, что мы тут вместе. Так а зачем тогда вот обобщать все, что там мы демократические силы, мы там должны что-то делать? То есть
Моя стратегия очень простая. Я согласен, я там писал про это в чате формата, что сейчас все пережидают. Сейчас вот Александр Кнырович пережидает в амплуа блогера, Франок Вечорка, Софья Славна Тихановская пережидает в амплуа Рады БНР, и Ивонка скоро передаст мандат Слане Тихановской. Вот. Павел Латушко пережидает в Это роли... будет на обложке нашей Нивы завтра. Сёня, Ну, Да. Иван, ты микрофон выключил. А он Иван, красивый микрофон. Иван, ты выключил микрофон, Иван. да. О, Потом в зависимости как бы от расклада, вот, и будут эти мериться шансы. То есть я про то, что их померить невозможно. Просто ты говоришь, что вот мы ни на что не уплываем, у нас уплыв нов и сценарий. Так это же уплыв, он же очень сильно зависит от сценария, конечно. Ну, так, конечно. Так а кто в нынешнем виде, ну, нельзя затянуть вот эти институты в новую политику Новой Беларуси. Есть только индивидуальный путь. И мой как бы вот этот тезис про смерть 2020 года был как раз именно в этом. Что чтобы как бы попасть в Новую Беларусь, индивидуальный путь возможен у каждого, но коллективный путь невозможен, потому что затащить вот это вот обвесы 2020 года и телепортировать, и заменить, произвести замену КСом Национального собрания, Тихановская, Лукашенко, Алатушка, там, кто у нас там, не Турчино, ведаю. да, Турчина, Особисте Міністерство треба. ну, то есть это как бы невозможно. И из-за этого появляется вот эта основная утопическая проблема. Но понятно, но те, кто как бы же часть этого, они работают на удержание. И поэтому появляется нарратив, что мы готовимся. Ну, не Лиза, готовимся. вводи, Мы пожалуйста, же какой-нибудь да регламент. Так, не готовимся. все, мы не готовимся. Иван, я просто, я думаю, что Александр, вы хотите сказать, правильно? Не, я хочу, по-перше, вельмі коротко, ну, я сказал некоторую колькость тезисов, але ж я, ну, ведаете, как, дал выжимку с «Войны и мир» за 15 хвилин. Конечно, под кожным тезисом есть тое, что я лічу, і калі я кажу некая праграма рэформ, то мне таксама не падабаецца тое, што робіць Лебедзька. Я з ім не згодны, лічу, што гэта смеццевая праца. Калі я кажу пра акно магчымасцей, я маю на ўвазе дакладныя рэчы. Калі я кажу пра тое, што можа зрабіць дэмакратычныя сілы, я маю на ўвазе канкрэтныя рэчы. Но я не магу за 15 хвілін, за 5 хвілін, якія я распавядаў, расказаць всю вайну і мір, і таму даю магчымасць табе вось так вось гуляць маніпулятыўную гульню. Я все гэта уже слухаў з 21 года. Ну, гэта маніпулятыўная гульня. Я маю на ўвазе нейкія Не, я реально канкрэтныя это что-нибудь якія адрозніваюцца ад таго, што кажуць Дабравольскі, Лебедзька, офіс Тихановскай і все астатняе. Добра. Але не гэта, напэўна, у нас зараз пытанне. Давайте. Каб вось Іван не казаў пра 21 год, я вам зараз дам магчымасць удакладніць. То бок, Давай. я вось мне адразу, я нават заметку зрабіла так, што вы кажаце акно магчымасцяў. Усе кажуць Так. пра акно магчымасцяў, усе яго толькі чакаюць, ніхто нічога не можа зрабіць, каб гэтае акно магчымасцяў наблізіць нейкае канкрэтнае акно магчымасцяў, гэтак далей. Усе гэта акно магчымасцяў разумеюць па-рознаму. Нехта акно магчымасцяў разумее як вайну на тэрыторыі Беларусі, нехта наадварот, што вось там мір ва ўкраіне і мы нарэшце там можам нешта змяняць і гэтак далей. Ва ўсіх розныя стратэгіі. Але пры гэтым вы кажаце, што ўплыва у дэмакратычных сілаў няма ні на што, наўрад ці ён з'явіцца. Не, ни на что. Ёсць уплыў толькі у медыа, на сітуацыю Беларусі і на беларусаў, правильно? Я казаў аб тым, што, па-першае, тое, што працуюць медыа і добра працуюць, гэта вельмі істотна. І калі у іх ёсць нейкія бюджэты, праз тое, што дэмакратычныя сілы іх абараняюць як бюджэты дзесьці, напэўна, гэта так, гэта вельмі добра, гэта істотная праца. Гэта першае, што я сказаў. Другое, што я сказаў, што у нас ёсць уплыў, але гэта уплыў экспертны, гэта уплыў не палітычны. То бок, калі амерыканцы ці еўрапейцы выбудоўваюць некую стратэгію і нават кантактуюць з Мінскам, наколькі мне вядома, яны запытваюць экспертнае меркаванне. І гэта экспертнае меркаванне мы даем. Чаму вы І вось лічыце, гэта экспертны ўплыў, гэта не палітычны ўплыў, гэта экспертны ўплыў. Чаму? Чаму што? Чаму гэта экспертны ўплыў, а не палітычны ўплыў? Таму што у нас запытваюцца, дайце інфармацыю аб гэтым, і не звяртаюць увагі на тое, як мы жадалі вырашыць гэтую сітуацыю.
Ну, я іншай інфармацыяй валодаю, то бок усё ж такі яны не Эліза, прывядзіце прыклад, калі гэта спрацавала бы. Так якая разница, спрацавала ці не? Важна, што яны бяруць нашае меркаванне пад увагу агулам, так? То есть што, ну, што вы думаеце, што ўсё Наколькі мне вядома, не бяруць, але я магу памыляцца, і калі у вас ёсць аргументацыя, я згодзін буду пераканацца і змяніць меркаванне. Ну, складана тут аргументацыю, то бок это ўсё як бы hearsays, так што это ўсё проста інсінуацыі. Таму, Іван, ты что-то нешта хочаш сказаць? Я все понял, на самом деле. Я на самом все понял. На самом деле у нас с Сашей Коныровичем на самом деле абсолютно одинаковая стратегия победы. Вот у нас не одинаковая. Просто смотри, мы, кстати, много раз это обсуждали, я что-то как-то забыл даже, потерялся. Там же, понимаешь, в ситуации неопределенности, когда вот никто не знает, что дальше будет, а люди в зависимости от своих личных возможностей, способностей, потенциала, они выстраиваются, подстраивают, ориентируют себя, разворачивают в сторону того сценария, который там им предпочтителен. И я вот много раз говорил, например, что зачем там из Светланы Тихановской лепят президента, да, называют ее там президент-электом и так далее. Зачем лепят легитимность? То есть это же наш старый спор про легитимность. Зачем Кобец в своих там бумагах пишет сценарий гуманитарной интервенции, что войска НАТО войдут куда-то туда-туда. То есть это же как бы понятно, что Светлану Тихановскую как бы оформляют под какой-то сценарий, вероятность его, с моей точки зрения, 3%, что либо там на танках НАТО, либо там на плечах полка Калиновского, которого уже нет, либо там где-то еще, она заместит вакантное место. Да? Мгм. Ну, то есть это как бы делается исходя из исходных данных, что типа вроде как были выборы, можно с натяжкой сказать, что они состоялись, хотя они же не состоялись, мы про это все забыли, как бы, и делаем вид, что они состоялись, исламский президент, все, у нас есть президент, пушатся нарративы. Вот и все. Вояры наши, там, фракция «Воля», другие, у них другое окно магчимостей. У каждого Да. свое просто. У них окно магчимостей это перекидывается, война разгорается, Россия нападает на балтийские страны, там еще что-то, НАТО заходит туда-сюда. В принципе, им чем больше как бы полыхает, тем у них больше на самом деле магчимостей. Потому что в этой неразберихе, суете, когда там все полыхает, можно там, да, отрядом вот этих хоругвий, там, я не знаю, организовали, не организовали. Нас просили чат почитать, пробачь. Я читала. Давайте. Спецподразделений как-то там вот пенетрировать в страну. Давай, жги. И вот это окно забрать. То есть у всех как бы свое. Я вот думаю, что да. И я думаю, что, конечно, те, кто работает в медийке, ну, конечно, у них такая логика, что мы вот делаем себе просмотры. А те, кто работает, например, там в частном секторе, у них другая логика, что я в эмиграции, вот как я там, я в эмиграции посижу, наработаю там связи за рубежом, капитал какой-то, что-то еще, ну все, как только как бы там тоже ситуация изменится, то буду это. То есть правда в том, что стратегии разные. В этом смысле мы как бы давно не вместе. И я про это много раз говорил, что надо всегда смотреть на личную мотивацию каждого конкретного индивида или команды. Она очень разная. То есть мы как бы все под одним флагом ходим 2020 года, но на самом деле все очень разные задачи выполняют. А есть люди, которые давно жили в эмиграции. Ну, вот, например, у нас там вот Александра Мамаева. Да, там вот она капитан яхты прогулочной. Ну, старый член ОГП. И тут как бы она в эмиграции уже давно. И тут, например, вот эти институты раздутые, инфляция произошла институтов на международной арене, этих НГОшных, у нее, наоборот, карьерный взрыв. Понимаешь? Что для нас закат? Для нее офигительный подъем. Она никогда в жизни не выступала в Страсбурге, она никогда в жизни не была в Брюсселе, понимаешь? Для нее, в принципе, вообще стратегия победы относительно Белоруссии, ну, это... Иван, ты сейчас Она договоришься до того, что они не заинтересованы в победе, потому что никогда Мамаева не будет ездить в Не, Брюссель. я уверен, что они заинтересованы в победе, но объект приложения мышления другой. Они заинтересованы в победе, но они выполняют вспомогательную функцию. То есть они думают, ну если, конечно,
Света станет президентом, то я там где-то вот, как вот Валера Мацкевич там, или у нас там есть вот группа этих, скажем так, суппорт-тим, кто-то как бы прилипал. Они как бы вот рассчитывают, что ну, мы прилипли как бы, и если там прокатит, то мы за ними там вот Вот, приплетемся. блядь, вот когда ты говоришь как бы прилипалы, никому не обидно. А когда я почему-то вашу команду назвал сурикатами, так вы возмутились. Непонятно почему. Я не Не знаю, знаю, откуда я вы пропустил. То есть, поэтому мой, как бы, да, поэтому мой посыл, как бы, вот, понимаешь, и вот здесь с медиа работы, я почему там в последнее время ругаюсь на медиа, к сожалению, там вот с Тарасом мы ругаемся много, Тарналистским с Еврорадио в чате. Ой, потому что, ну, как бы тяжелые времена, еще тут AI появился, большинство контента в интернете сгенерированное AI, понимаешь, и как бы мысли как бы такие вот неглубокие, они еще и, это знаешь, как garbage in, garbage out, как в финансах принцип, да, или там в данных. Это все амплифицируется. То есть и расхожие, досужие вот эти рассуждения, они амплифицируются. А я вот за то, чтобы, конечно, сейчас каждый, у кого есть капитал и активность какая-то, чтобы было критическое мышление, и каждый начинал внимательно думать и анализировать, у какой группы есть какие интересы, какая мотивация, у меня самого какая мотивация. А так получается, что у нас немножко медиа, к сожалению, наши в изгнании, они выполняют функцию нарративного удержания. То есть, по сути, вот люди вместо того, чтобы... Вот я честно отписался от всех каналов в феврале 26 года после выхода Маши и Бабарика, вот как-то стало совсем не актуально, очень доволен. Потому что, по сути, это развлекательный контент. Потому что там ответов на личную стратегию каждого, кто это смотрит, нет. Там же нет этого ответа. Это, по сути, как футбол. То есть это вместо того, чтобы футболистом становиться, люди смотрят как бы вот футболистов, как они играют. И вот, к сожалению, почему как бы я все время про эти просмотры, это развлекательный контент, вот в чем дело. Ну как развлекательный? Ну, можно как-то по-другому назвать. Эмоции любые, там, грусть, переживания, это тоже все это самое. И с моей точки зрения, Иван, оно как бы даже смотри, мешает у меня определиться на каждому со Еврорадио, своей смотри, собственной, у со меня на своей собственной Еврорадио жизненной самая популярная стратегией, как передача. я принесу пользу своей стране. Потому что у людей возникает ощущение, что я посмотрел стрим с Александром Кныровичем или стрим там с с Иваном Кравцовым, Жихарем, Лидия Прокопчук. и я сделал, понимаешь, и я Так, поучаствовал, и вот это мой вклад, понимаешь, і в ви бараке. зрабілі. Молодці, паставьте Вот, подобайки. понимаешь, Не, вот слушай, я это не понимаю. единственное, Ты что. А сейчас, так, ты ну, сейчас рассказываешь про других людей, влазишь им в голову и говоришь, что они так н- думают. Ну, А, я не не про Александр, готов. других, глядзіце, это же концептуально, социологически, понимаешь. я Я зараз смотрю, я, я я за зараз дискурсом дапоўню. смотрю. Я зараз дапоўню тэйк Івана і перадам вам слова. Вось у мяне пытанне, то бок вы кажаце, што у вас ёсць нейкае разуменне так таго, як бы што мусіць адбывацца, якое мусіць быць акно магчымасцяў, там якая мусіць Беларусі, там наконт меркавання там прапановаў Лябедзькі, наконт канстытуцыі, наконт гэтых усіх законаў. Так вось у мяне проста складваецца ўражанне, магчыма, яно неправільнае, што вы недастаткова выказваецеся альбо выказваецеся вось на гэты конт, то бок стратэгічна якраз такі важнае пытанне, але вы чамусьці утойваеце ад нас гэтую ісціну, так, якой вы валодаеце, а магчыма, мы не валодаем. І ў мяне вось думка тут Іван пра прыліпалаў сказаў, вы сказалі пра сурыкатаў. Ну як бы у мяне ёсць такое думка, што вось калі ваша стратэгія можа быць такой, што калі вось нешта здараецца, акно магчымасцяў атвараецца, нехта пралазіць скрозь гэтае акно, становіцца важнай палітычнай фігурай, і тут вы выходзіце і кажаце: а я заўсёды так і думаў, а я заўсёды так і казаў. Вось можаце паглядзець усе мае стрымы, самыя папулярныя стрымы на Еврорадыё. Вось я пра гэта казаў, таму што ну вы кажаце вельмі расплыўчата, вельмі як бы блёры. І вось у мяне пытанне: калі гэта неправда, так, Ну, это калі Чалы так делает. То есть так, второй Чалы Чалы таксама так все-таки. робяць, і Чалы таксама так Ну, робяць. Ваня, это вызов. Это вызов. Так Давайте. вось, Ну, вось Чалы приходил к нам в штаб и говорил: я за Бабарика 2 руками, дайте мне должность председателя Нацбанка, я вас буду поддерживать. Ну, а сейчас он, понимаешь, это самое, это ж как бы... важна, я згодна, важна, калі ты палітычны дзеяч, альбо ну вось агулам ты склонны так да палітычнай дзейнасці. Ты заўсёды будзеш вось гэтыя магчымасці шукаць, неяк віляць, усё такое. Магчыма, вы гэта робіце таксама. Вы нас за гэта асуджаеце. Вось Іван, нас тут асуджаеце за дагаварнічкі з латушкінцамі, так, ці нешта такое. Нет, Ну, не за это. добра. Лиз, я вас за это хвалю. Ага. Я кажу чула. только об тым, Слухай, я кажу только об тым, что трэба
белое называть белое, а черным черным, не более Вот за то. чорным. А Дык вось, серое? А серое А так мне, припустимо? а так мне шэрага договорнички нравятся. шэрага, глядзіце, вось па меркаванню Александра Кнаровіча шэрага няма. Я вось лічу, што палітыка гэта ўсё заўсёды шэрая Радикал. зона. Слушайте, Радикал. ну как бы, пробачьте, вы сейчас, Лиза, на меня навесили как бы Так, я вас меркование, якого я не так, выказываю. вось і таму я вам зараз даю магчымасць на ўсе гэтыя меркаванні адказаць. Вось Формулюйте, ці коли ласка, так, пытание. каротка. То бок ці ёсць у вас ці ёсць у вас публічная палітыка наконт таго, што правільна, што неправільна, так не проста крытыка дымсілаў, а наконт таго, што вы хочаце, каб адбывалася, наконт таго, як вы бачыце змены і гэтак далей, альбо ўсё ж такі вы чакаеце вось моманту да каго б прымазацца, так? І Заебись. ці Лиз. існуе шэрая зона агулам. Лиз. Ну, я задаю вострае пытанне. Калі ласка. Ну, по-перше, я привык быть все равно галоўным. А, Я гэта хаваю, прыйдзецца адвыкаць. але і привык быть галоўным. Мгм. Прызвычаюся. Ну, а я А, тут депутат, вось Ну так лидер вот, фракции Иван конечно, депутат. так это чувствуется. Я Конечно. вот все жду, когда уже Кнырович выйдет на перевес с чем там, ну, понятно, и всем С кем? скажет, да, блядь, Подожди, вы мне непонятно, это, с чем, Иван? Ну, з С чем я меркаваннем. должен как выйти на перевес? с Позицией. такой вот стратегией победы, вот такой, сказать, блядь, Сколько это страниц, мое, скажи, это подскажи. мое. И вот Так. это ж показательно. Про переговоры не говорю. Понимаешь, про деэскалацию. Ну, конечно, избегает любых политических этих самых тем, Конечно. потому что нужно на себя взять, понимаешь, ну, выжидает, как, понимаешь, хищник, как Иван. опытный хищник выжидает в кустах, когда будет время. Давай, вось зараз магчымасць Александра Кнаровіча Вань прав на накідаць. все 100%. Давай. Вообще на все 100% прав. Дык Александр, зараз вось момант, накидывайте. Слухайте, ну, по-перше, Иван прав. Тому что, калі я лічу, што ў 30-м ці 31-м годзе будзе магчымасць на нешта паўплываць, то, напэўна, становіцца зноў у ролю палітычную трэба ў 29-м годзе. Гэта вельмі проста. Гэта вельмі разумна. Ну, вы ж ведаеце, пакуль я публічны візіянер Сувалкі клуб, публічны эканаміст, публічны каментатар на Еврараду, каб не сыходзіць з увагі людзей, але не ўступаць барацьбу з Паўлам Латушка, Франкам Вічорка ці астатнімі. Таму што гэта бессэнсоўна. Гэта барацьба забівае абодва бакі. Добра, а можна Гэта першае. пытанне? Дык вы кажаце, што вы візіянер. Я просто Так. не бачу... Не, подожди, Лиза, сейчас наоборот честно. Сейчас я Кныровичу наконец-то верю. Первый раз за полчаса. Добра. Так что ты не перебивай его, подожди. Блин, ну мне просто цікава. Калі кажуць візіянер, я хочу все ж таки вось даведацца, чаму не публічыцца гэтая візія, тому што вы не хочаце якраз спрачацца. Ну, а зараз адкажу на гэтае пытанне. Давай. Лиз, Давай. ведаеце, у меня я могу прийти к вам домой ці праз Марго попробовать паўплываць як кіраўніцу фракцыі. Я кіраўніца фракцыі зараз. А не бачна, тому что яна выступаю везде, вогуле. У нас кожны месяц змяняюцца лідары А фракцыі. уже, Лиза, я буду ведаць. Так, Я не прызвычаюся, што яна там... Нічога, добра. Все добра, я не оскорбилась. Давайте. У меня няма ніякай іншай магчымасці, акрамя прыйсці до вас домой, прыехаць позна і сказаць: Лиза, вот послухай мяне зараз, так? Таму што ўсе астатнія спробы я зрабіў. Я напісаў вялікі артыкул мінулую нядзелю, выйшаў, напэўна, у пятніцу на Белсаце аб тым, што все рухаецца цалкам, ну, по моему уяўленню, аб 2030 годзе. Артыкул там на 800 слоў, які выйшаў на Белсаце, які ў мяне паглядзелі, ну, напэўна, 1007 чалавек прачыталі, так? Я аб ім паразмаўляў на Еврараду. Я, магчыма, зраблю відос у себя, яго пасмотрыць 15 000 чалавек. Што яшчэ я патрэбен зрабіць, каб якімсьці чынам прыцягнуць вашу увагу, Лиза? А зачем тебе притягивать? Иван адмовіўся. Зараз. Я, можа, згодна. Можа, я не ваша мэтавая аўдыторыя. Так, не трэба маю менавіта увагу. Мне просто реально, вось, як чалавеку, які зараз мае магчымасць задаць вам пытанне,
Я Так. хачу задаць гэтае пытанне. То бок я ну вось вы кажаце невялікі артыкул на 800 словаў, чаму ўсё рухаецца да таго, што акно магчымасцяў будзе ў 2030 Так. годзе. Але гэта для мяне ўсё яшчэ не гучыць як візія і як пазіцыя. То бок візія А я кажу аб тым, ёсць што у канкрэтна. мяне няма магчымасці дагругацца да вас, таму што ў вас няма Зараз я прям заінтарэсаванасці мяне зараз глядзець. адкрою. Я зараз пряма адкрою, вось вельмі зацікавіла. Але глядзіце, Ладно. я Давайте не будзем гэта рабіць, давайте пойдзем у размове, таму што ён сапраўды на 800 слоў, гэта азначае, што 10 хвілін чытаць. Слухайце, глядзіце, калі казаць сур'ёзна, я не веру ў беларускую вызвольчую армію. Фармаванне яе немагчыма на тэрыторыі ніякай краіны. Я не веру ў уплыў санкцый, таму што я бачу, што адбываецца з эканомікай. Эканоміка стаіць на месцы, гэта вельмі дрэнна, таму што ўсе астатнія эканомікі ідуць наперад, але эканоміка не збіраецца падаць. Не будзе ніякага крызіса, из-за которого люди выйдуць з гэтымі сталеркамі, чым з тімі там выходзілі і знесуць уладу. Ну, это слышали. Ну, Я ў да. гэты сцэнар не веру. Добра, пытанне у мяне якраз пра тое, во што вы верыце. Я веру ў перадачу, і слухайце, я веру беларускага Гарбачова. Я веру ў транзіт улады, нейкі момант, які павінен... Зараз мы павінны маліцца за здароўе Александра Григоровича Лукашенко, таму што калі ён памрэ зараз, то будзе горш. Беларусь будзе Абхазіяй ці Прыдністроўем. Таму ён павінен працягнуць да таго моманту, пака ў Маскве будзе бойка эліт, а яна будзе. Гэта будзе вынікам вайны. І вось у той самы момант, я не ведаю, які год, будзе транзіт улады, і я вельмі спадзяюся, што перадача ўлады ўнутры будзе номенклатурнай, а не сямейнай. Сямейная будзе горш. І ўсе эксперты, 42% экспертаў кажуць, што будзе номенклатурнай. Но гэта тоже пытанне веры да экспертаў. Гэта не пытанне ведання, гэта пытанне веры. Добра, я, І- Александр, яшчэ раз. Пытанне, во што вы верыце? Я веру ў з'яўленне праз некаторы час чалавека з беларускай номенклатуры, які будзе названы беларускім прэзідэнтам, і які захоча, як Гарбачоў, трошачкі падкруціць сістэму, каб яна трошачкі лепей працавала. Я веру ў гэты сцэнарый. Окей. Ну, так слушайте, так все понятно. Ну, верим в Государственный институт Республики Беларусь и не верим в институты иммиграции. Ну, так что Так. тут еще обсуждать? Что там Всё. как-то оно даже авторитарное все равно живет, функционирует, и есть надежда, так скажем, на постепенное отползание, транзит, а тут оно никак не функционирует. Ну, так получается. Мы зараз Вот и всё. Александра Как Кноровича подведем под крыш. Літаральна, под таму што... монастырь. Не, Так. Іван можа, ведаеце, гэта вось вы мне параўналі з Чалым, але Чалы меня вельмі расчараваў, тому што раней я казаў, што я згодны з яго эканамічнымі тэзісамі, але не згодны з яго чалавечымі паводзінамі. А мінулым Ну, разам он, да, ну, он с ума сошел немного. А честно мінулым говоря, разам я это паслухаў прямо яго скажем. у суботу зранку у Белсаце, і ўсё, у яго зламаўся эканамічны нюх. Ён кажа ўжо аб тым, што калі будзе змена ўлады ў Беларусі, то становішча ў эканоміцы будзе горш, чым у 90-е годы. Гэта хлусня. І ўсё, для мяне Чалы, ну не параўнойце мне ўсё ж таки, калі ласка, з Чалам, таму што калі вы... Я не Нет. займаюся... У іншых рэчах. Я не образца займаюся- 2018 года. Я не займаюся С этим же. інтэрпрэтацыяй думак Лукашэнкі ввогуле, ведаеце? Таму мне крыўдна, калі вы мне параўнуеце з Чалам, прабачце. Окей, Не мы не будет, будем больше да, вас не прыраўноўваць, будем. прабачце, гэта мы зря. Дык вось. Так, ну і калі Іван нешта, как бы, ведаеце, калі я нешта кажу, а потым Іван кажа аб тым, што Кныровіч меў на ўвазе вось гэта, я как бы не супраць. Но я как бы то, што маю на ўвазе, то я кажу, нічога іншага. Так, але глядзіце, ўсё ж таки камунікацыя такая рэч, яна заўсёды не толькі ў тым, пра што вы кажаце, але і пра то, як вас разумеюць людзі. Дык вось, я вас таксама зразумела, але я зразумела, што ваша вера, візія, так, заключаецца ў тым, што можна нічога не рабіць, у сэнсе дамсілам агулам. Таму што ў любым выпадку з'явіцца Ніколі такога не казаў. нашчадак. Так, Не, Николя такого не казал. ты-то не говорил, но оно Але, ну, следует, так сказать, из... того, что это, мы- знаешь, Нет, не как следует. сад с японскими камнями. Их там Нет, не 6, а видно следует. только 5. Понимаешь, вот... Паважаныя прадстаўнікі наступа, 20% і не, сколько, колькі, 25% ад фракцыі в Координацыйнай радзе.
Калі Так. Я вам уже, кажется, нешта думал, ты хочешь сказать падаецца, 25 лет. калі вам нешта падаецца, вы запытайцеся, вы атрымаеце Так наўпроствы адказ. я Не ж таму і інтэрпрэтуйце. так добра, ну глядзіце, але проста з таго, што вы сказалі, так, што ваша візія, што адбудзецца вось Так, гэта. І калі жыць ну, як бы суадносна гэтай візіі, то ж якая роля, якое месца агулам там вас асабіста, нас з Іванам, там іншых актараў у дэмакратычным поле. Як бы проста на маю думку, з таго, што я пачула, ну ніякай ролі. То бок яна, магчыма, будзе, калі Слухайце, гэты новы беларускі Гарбачоў прыйдзе і там захоча нешта змяніць, і тады, магчыма, нехта з нас неяк там прапаўзе пад пулямі. І ўсё. А зараз-то што рабіць? ну, па-першае, я ўжо казаў сёння 2 разы, паўтару трэці раз. Трэці раз. Гэта выглядае, канешне, трэці раз скажу. Вельмі істотная праца дэмакратычных СМІ. Дэмакратычныя СМІ сёння не прайграюць бойку за думкі насельніцтва Беларусі. І пакуль яны працуюць, гэта вельмі істотна Добра, для можна унутры Беларусі. Магу патлумачыць на лічбах. не, можна не без лічбаў. У мяне вось пытанне, вось вы пра медыаслужбу давалі каментар, так? Вось вашу ацэнку давалі наконт таго, як медыаслужба КР працуе. Вось Так. вы мне скажыце, а як працуюць беларускія медыа? Наколькі добра яны асвячаюць там тое, што вось на вашу думку, што яны мусяць асвяшчаць, што яны не мусяць, вось ці яны правільныя націскі робяць у тым, што яны асвяшчаюць і гэтак далей. Я не з'яўляюсь настолькі дасведчаным экспертам, как выказваць экспертнае меркаванне, таму скажу выключна як удзельнік працэса і як адзін з людзей, якія могуць нешта думаць з гэтай нагоды, але я разумею, што Ігор Кулей, напэўна, ці Аліна Коўшых сказалі бы больш грунтоўна, больш дакладна і больш асэнсавана, чым я. Па-першае, мы разумеем, што яны ідуць за гледачом. І таму, калі глядач рэагуе на кагосьці на вокладкі, то яны ідуць за ім. І гэта добра. Па-другое, тое, што я намагаюся рабіць, ёсць запыт на эканамічную інфармацыю, і я намагаюся, ведаеце, вось то, што казаў Іван аб тым, што гэта звлекуха. Так мне не сорамна, таму што у мяне асабістая функцыя, асабістая місія вось у працы ў СМІ, яна складаецца з трох частак. Першае – это інфармаваць аб тым, што адбываецца ў лічбах, заўжды ў лічбах. Другое – гэта адукаваць людзей, каб яны трохі лепей разумелі, што адбываецца ў краіне. І трэцяе – гэта, канешне, развлекаць. Гэта энтэртэймент. Канешне. Так вось, мая праца менавіта на гэтым накірунку, і мне падаецца, што я раблю яе дастаткова добра. Такіх, як я, не шмат. І таму, ввогуле, ведаеце, але ў СМІ заўжды ёсць выбар. Які выбар? Ці рухацца як поп-музыка, да? Як поп-кіно, фарсаж, як лепшы выпадак, конечно, Адзісея, но ввогуле фарсаж. Ці рухацца за патрабаваннямі публікі, якая вельмі жорсткая ў іх. Шаг права, шаг влево, гэта трындзец, потому что калі я здымаю нейкі відос пра праблемы гендера ў Беларусі, я бачу маргіналізацыю адразу прагляду. Нікому не патрэбны праблемы ЛГБТ ў Беларусі, і смяротнае пакаранне ввогуле не хвалюе, і так далей. Так вось у медыа ёсць заўсёды выклік. Ці рухацца за гледачом, ці яго чамусьці вучыць. На другое патрэбны вельмі вялікія грошы і асэнсаванне донараў, што гэта патрэбна. І, канешне, мы бачым, што няма гэтага асэнсавання, і, канешне, мы бачым, што на гэта няма грошай, і, канешне, вось гэтая другая частка, калі ты можаш змяняць погляды людзей, яна амаль не працуе, гэта праўда. Але калі мы пабачым на лічбы, колькі сегодня ахоплівае грамадска-палітычнае вяшчанне ў Беларусі, дзяржаўнае, і колькі ахопліваем вы, гэта вельмі падобныя лічбы. Таму не трэба спыняцца і не трэба казаць, што гэта не карысная праца. Гэта карысная праца. Гэта першае. А по-другое, давайте я паспрабую себе в этой библиотеке все ж таки больше до окна, тому что магчыма, я буду лепей подсвечен, магчыма, у меня будет лепей выглядать мой не вельмі молодый уже твар. Я не такі прыгожы, как Иван, мне трэба лепшая Я подсветка. таксама не такая прыгожая, як Іван, я вас добра разумею. Ну, а гэта першае. Конечно, по-другое, ёсць тая праца, якое добра ці дрэнна робіцца, але па падтрымке людзей, якія ўжо тут аказаліся ў эміграцыі, яна не ўплывае на будучыню ў Беларусі. Мы разумеем, што гэта такі тупіковы напрамак,
і калі вы падтрымліваеце людзей, якія аказаліся ў уразлівым становішчы ў эміграцыі, гэта не ўплывае на будучыню Беларусі. Гэта другая напрамак. Трэці напрамак, у які я веру і за які мяне, канешне, Іван будзе біць нагамі, і гэта вельмі лёгка. Таму што мои тэзісы вельмі падобныя да тэзісаў Лебедзька будуць. І ён будзе мяне біць, і людзі будуць, якія ў нас там не ведаюць, 12 чалавек зараз глядзяць, можа паглядзець 100 чалавек, але яны будуць на баку Івана, але не на маём баку. Калі я заплюшчваю вочы і сябе ўяўляю будучыню, і сябе ўяўляю тую будучыню, калі беларусы, мы, у нейкім выглядзе зможам вярнуцца ў Беларусь і нешта прапанаваць беларусам. Вось гэта нешта, так? Сёння гэта там ляжыць одна рэч, толькі одна рэч. Гэта тэлефонная кніжка, калі я кажу Франака, то ён адмаўляецца. Кажа, не, гэта кніжка Кучынскага. Вось, гэта ўсё, што ў нас ёсць, каб прынесці ў Беларусь у будучыню. Я веру у то, што мы можам прынесці тэхналогіі, мы можам прынесці прыклады перабудовы краіны, мы можам паспрабаваць дамовіцца. То, аб чым пішуць Крук, ось такое, они выдалі вось такую кніжку, дзе шмат некалькі раздзелаў, дзе апісана, ну, напрыклад, там апісана кошт перахода ад Расіі да Еўрапейскага звяза. Так? І я веру ў то, што гэта магчыма, такая прапанова для Беларусі з боку Еўрапейскага звяза ці амерыканцаў, і што гэта таксама будзе карысна для будучыні, і што ў нас дастаткова інтэлектуальна патэнцыяла, каб гэта рабіць. Вось во што я веру, што я лічу сапраўдным, тое, што трэба рабіць, і за межамі гэтага. Ввогуле, я лічу існаванне сёння НАУ, Паўла Латушка, ці офіса, ці каардынацыйнай рады карысным у якім сэнсе? За межамі ўсяго гэтага. Ведаеце, пакуль яны раздражняюць КДБ, пакуль КДБ выдаткоўвае на гэта сродкі, пакуль яна з імі змагаецца, і яны за ім займаюць месца, невялікае месца, дзесьці, ведаеце, на міжнародных форумах, на міжнародных сустрэчах, мы разумеем, што шмат разоў гэта іміджавыя сустрэчы, гэта 5-хвілінныя сустрэчы з фоткамі і так далей, але яны працуюць на раздражненне рэжыма і неяк ускосна, але так вось па-малому, але ціснуць, гэта таксама карысна. Я не ведаю, наколькі суадносяцца затраты на іх існаванне ў грошах і іх вынікі, але гэта таксама карысна. Таму, калі вы мне запыталіся, што я лічу карысным, я адказаў на тое, што я лічу карысным. Добра, то бок зразумела. Вы яшчэ раз, крута, што ёсць рэчы, якія вы лічыце карыснымі, але калі мы кажам пра стратэгічнае пытанне, маё пытанне хутчэй было пра гэта. Давай. Што, ну, вы як, давайте так, публічны інтэлектуал, так, чалавек, які выказвае сваё меркаванне наконт шмат якіх рэчаў, датычных Беларусі, не толькі, публічна, і да вас прыслухоўваюцца людзі, разважаюць, выкарыстоўваючы вашы тэрміны, тэмы, якія вы даеце, і гэтак далей. То бок, з таго адказа, якой я пачула, я так і не пачула ніякага стратэгічнага, так, вось бачання таго, што правільна ці няправільна рабіць. І ў мяне, як бы, моя вось гэтая прад'ява да вас асабіста застаецца, што быццам бы вы, ну, канешне, як бы, я нікаму не хачу замінаць, там, крытыкаваць кагосьці ці нешта такое, господі, на здароўе, так? Але вы, як чалавек, які ўсё ж такі, ну, маеце заяўку на такой публічны інтэлектуалізм, так, хочацца ад вас пачуць... Мне вельмі прыемна, калі вы гэта кажаце. Хочацца ад вас пачуць хоць нешта канкрэтнае. Вось. Ну, слушайте, мне падаецца, што я распавёў, падтрымліваць СМІ, падтрымліваць беларусаў в эміграцыі, рыхтаваць нейкі пакет рэформ, ну, сапраўдных рэформ, а не канстытуцыю ці закон. І, конечно, мы разумеем, што не будуць канстытуцыі ці закон прыняты. Думаць аб тым, як мы прыйдзем з тэхналогіямі ў Беларусь і не разлічваць на то, што мы пераможам у палітычным сэнсе. Мы не пераможам. Гэта вельмі, мне падаецца, што я вельмі дакладна кажу. Ну, добра, я не згодная з тым, што вы вельмі дакладна кажаце, на жаль. Прабачце, у мяне тут сабака прачнуўся, ён вельмі хоча маёй увагі. Вось, я не згодная, што гэта вельмі канкрэтна, то бок для мяне гэта гучыць усё яшчэ. Іван, мы бачым твой ноутбук, падаецца. Я не ўпэўнена, што я менавіта бачу, заблюрана, але што. Так, я прабачце.
Ну ўсё. Дык вось, я ўсё яшчэ чакаю, што вы скажаце нешта канкрэтнае, але я зразумела, што я гэтага ўсё роўна не дачакаюся, таму я нават перастану Ну, я не разумею, перастану слухайте, приведите приклад, калі гэта гучала б канкрэтна, каб я мог на нешта арыентавацца. Ну, давайте, я не ведаю, які больш канкрэтны прыклад можна прывесці. Давайте так, напрыклад, ці мусяць зараз О, незалежныя- слухайте, Так. нас просят поболтать про иллюстрацию. Добра, зараз, толькі дайце мне Дайте адказ мне, на гэта Лиза, пытанне. я буду вас слышать, дайте я просто все-таки перемещусь, чтобы было лучше свет, Да, чтобы на меня здароўе, было на лучше. здароўе. Я, значыць, хачу, вось, напрыклад, там некаторыя лічаць, вось вы мяне запытваліся, наконт там круглага стала стратэгіі, ці наконт, нешта, Іван з'явіўся. Да, я вернулся. Зараз Александр нас чуе, калі што, или его просто не бачна. Вы, напрыклад, вось скажыце, ці варта прасоўваць круглы стол, ці варта прасоўваць ідэю там, не ведаю, эканамічнай рэформы Беларусі. Варта вось гэтую падтрымліваць стратэгію Алісы Рыжычэнка наконт там эканамічных рэформаў, альбо вам больш падабаюцца, не ведаю, нейкія іншыя рэформы. У вас так лепей, так? Так. Першае пытанне, ці падтрымліваю я круглы стол? Ну, напрыклад, гэта прыклад, просто каб нешта Не, просто канкрэтнае. добра праз гэтае пытанне размаўляць, таму што яны ў вас в галаве існуюць як канкрэтнае пытанне. Для таго, каб мы аказаліся за круглым столом, мы павінны быць сілай. Мгм. Сіла гэта калі вы не сядзеце з намі за круглы стол, то адбудуцца страйкі, ці адбудзецца нешта іншае і так далей. Сёння мы не з'яўляемся сілай. І таму размова аб круглым столе зараз яна імітацыйная, на жаль. Таму саму ідэю я, конечно, падтрымліваць, я жадаў бы пабачыць такі 89-й год польскі ў нас, ці некія перамовы на прыкладзе Іспаніі, ці нейкіх іншых. Но я лічу бессэнсоўным выказвацца з гэтай нагоды, таму што няма перспектываў пакуль. Давайте другое пытанне. Наконт рэформаў эканамічных ці рэформаў Алісы Рыжычэнка. У паважанай спадарні Алісы пакуль ёсць толькі некаторыя часткі, і я не знаёміўся з німі дакладна. Я бачыў толькі прэзентацыю, я Алісе выказваў свае заўвагі, што можна было бы зрабіць па-іншаму. Я вельмі спадзяюся, што я буду мець магчымасць неяк паўплываць і папрацаваць з Алісай над тым, што будзе менавіта ў гэтым больш шырокам такім пакеце рэформ, таму што там ёсць рэчы, з якімі я згодзін, але ёсць рэчы, якія пакуль недакладныя, і мне падаецца, што можна было б зрабіць іх лепш. Але тое, што такі дакумент патрэбен не ў сэнсе закона о чымсьці, ни в коем разе, но ў сэнсе канцэпцыі, как должно быть, ён патрэбен, безумоўна. Што яшчэ было ў пытаннях? Ну, зразумела, я просто, глядзіце, вы так кажаце пра страйкі, я не ведаю, ну, просто вы быццам бы пра круглы стол там польскі разважаеце якраз у тэрмінах 80-81 году, так? Ну, 88... Ну, в 89-м году таксама былі. Ну, уже ввогуле не тое, як бы, агулам не тое, уже ўсё было ў падполлі, уже не было, ну, як бы, ўсё яшчэ вельмі масавы рух, але наколькі там людзі былі гатовыя да страйку ў гэты момант, калі пачыналіся перамовы у Магдаленцы, напрыклад, ну, гэта вялікае пытанне. Зараз Іван нешта знікае, падключае. Ось. Я могу помыляться. Да. Давайте про иллюстрацию. Про иллюстрацию у нас был заказ от кого? Спочатку от слушательницы из Тамбова. Ага. Добра. Пачакайце. Іван, ты пачуў нешта, што ты хацеў бы пачуць ад Александра, ці не? Просто ты адключаўся, ты, напэўна, не чуў шмат чаго, правильно? Я не знаю. Сейчас я пофикшу. У меня просто трафик закончился. Давай, Всё, ладно. думаю, будет работать. Добра. Такое... Мы можам паразмаўляць пра стратэгію, але давайте я вас умаляю, зробім перапынак на 3 хвіліны. Іван, а мы зробім перапынак на 3 хвіліны, добра? Так а што я павінен рабіць? Не, вы нічога, я пераключу просто на... Вас не будзе бачна і не будзе чуваць, калі што, але вы можете чуць аднаго. Так што просто 3 хвіліны. Пакуль за гэтыя 3 хвіліны я бачу, што нас як мінімум 19 чалавек глядзіць. Вы ўсе мусіце паставіць лайк, напісаць каментар, задаць пытанне. І калі у вас ёсць магчымасць скінуць што-то Лізе на данаты, Вось.
Дайте ей денег, пожалуйста. Так, А то это бесплатная работа невыносима. так, Понятно? так. Просто тут як клоуніха скачу, каб вас усіх разважаць. Калі Ну. ласка, шануйце гэта. Всё, 3 хвіліны, і мы вернемся. Дзякую. Так, мы вернулись. Получилось? Да, сори. Вырублю. Всякое происходит, поэтому... Фух, добра. Да, не говори. Гэта было інтэнсіўна. Зараз. Меня прасілі пачытаць каментары. Я хачу, каб вы былі сведкамі таго, што я іх чытаю. Давай. Значыцца, да вас пытанняў, калі што не шмат, акрамя таго, што гей-вайбс моцная, гэта некалькі разоў заўважалі. Так што ведайце, што, магчыма, хутка з'явяцца фанфікі на ваш конт. Але не пераймайцеся, гэта не так страшна. Вось. Што яшчэ? Усе вельмі хвалююцца, што цяпер Александр Кныровіч прыйдзе да іх дадому з пакетам рэформаў. Гэта ўсіх моцна непакоіць, і людзі не ведаюць, што з гэтым рабіць. І мяне паклікалі бухаць.
Але глядзіце, я пакуль занятая, не магу адарвацца. Таму ўсё ж такі сёння нядзеля, заўтра панядзельнік, ніякага У меня алкаголю. есть, у меня есть претензия к этому комментарию. Якая? Ну, Якая? невозможно. Из вот 3 человека в эфире нельзя позвать одного бухать, а на 2 остальных не Ну, обратить внимания. глядзіце, просто напэўна, вы не настолькі прыемныя, як я. Іван, а ты яшчэ з аднаго устройства далучаешся? Это как бы, это ни разу не оправдывает приглашающего. Как Ну, бы, вообще, судя по тому, как вы относитесь, Лиза, к политике, не должно быть приятно, понимаете? Так не, я не хачу, я агулам не чакаю, што мне нехта будзе рабіць прыемна. Разумееце. Я вам раю таксама карыстацца гэтай стратэгіяй па жыцці. Мне пришел в личку еще один вопрос. Добра. Ну, мы можам паразмаўляць пра ілюстрацыю. А што менавіта вас цікавіць у ілюстрацыях? Меня? Так, ну, і ці чалавека, які хоча, каб мы пра гэта паразмаўлялі, то бок, які Ну, базовы... я думаю, что у этого человека есть личные причины, которые мы не можем озвучивать. Поэтому я как бы... Гэта Жыгар? Пісаў Жыгар? Жыгар хоча, каб мы паразважалі пра Слушайте, ілюстрацыю. ну, Владимир, который смотрит наш с вами стрим, это было бы, ну, постмодернизм тот еще, понимаете? Не, я думаю, што глядзіць, так плача і глядзіць, і кажа, блин, а чаму мяне Да, любяць? здрасте. Так. Слушайте, я такой, знаешь, прекрасный там на потемневшем фоне. Ой-ё, как Во, много стало Иванов. наконец-то, Зараз я одного господи, выключу. боже мой, наконец-то. Ну. Просто... У тебя там Ну, что-то четвертый давайте про иллюстрацию. Ладно, 5 слушайте, минут. ну долго уже это занудство, все там демократические силы там Не, делают. все, и Иван, всё мы про такое. иллюстрации Ну. вырашили Мы про размовлять. иллюстрацию. Ой, ёпта. блин, а еще про иллюстрации. Тогда послушай меня. Так, а нормальные темы есть? Есть Э, нормальные Есть. темы? Вторая будет нормальная тема. У меня 2 заказа. Можно я поговорю? Давайте давай. хутка. Давайте хутка, добра. Только не про иллюстрации, пожалуйста. Давай сразу давай со про второй, ну, иллюстрации. честно. Ну, Мы давайте сейчас иллюстрации. потеряем, у нас 18 было слушателей, станет Зараз 8. Наспор не потеряем. уже 20, все нормально. Смотрите, Иван, вернулись. Значит, первое. Я с большим недоверием отношусь к слову иллюстрация, потому что я считаю, что как только мы в публичном поле произносим слово иллюстрация, то сразу падает количество просмотров. Иван совершенно прав. Если мы сегодня проведем опрос на улицах Минска, вы хотите иллюстрации, там будет 99% вопросов, что это такое, нахрена это надо. Это не существует в виде запроса у белорусов на иллюстрацию. Но та концепция, которая была разработана офисом Светланы Тихановской под руководством, насколько я помню, Левона Морозова, да? Она плоха только одним. В ней есть только одно плохое обстоятельство. Это название. Название надо менять. Потому что все остальное, что там написано совершенно корректно. Я ее прочитал, 60 страниц. Там приведены примеры иностранные, и там предложен способ отношения к людям в Беларуси после того, как будут демократические перемены. И там совершенно добровольно. Есть список должностей, на которые как бы применяется добровольное заявление, да, и человек должен добровольно заявить о том, что да, в период правления Лукашенко я принимал участие вот в следующих действиях, типа фальсификации выборов, который и по сегодняшнему законодательству является незаконным. Это все, что там написано. Там нет ничего другого. Там нет расстрелов, там нет троек, там нет ничего того, что мы себе представляем. Там когда специальная вот комиссия есть. Поэтому- Ну, Саша, я тоже читал. Там Там хорошая всякой ерунды концепция. написано. Я тебе скажу, что вот тоже ты странно. Вот есть же у нас эксперты по трансграничному законодательству. Есть там Катя Дайкала, еще т.д. Да. и так далее. Но плевали все этот документ. Я его мне тоже понравился. читал. Ну, ты сейчас расскажешь, ой, хороший документ. Да, Да, херня хороший этот документ. Там, слышишь, там, во-первых, какая-то специальная комиссия. Во-вторых, там типа доносы пишут сами на себя. Вот, бля, механизм. Давайте не Мы, будем типа, называть всем это скажем, доносами. а потом мы найдем. Но опять же, вот ты же что делаешь? Ты втягиваешь нас в обсуждение какого-то виртуального документа. Ну, как бы, типа, вот Морозов сделал проект. Сделал еще, между прочим, на этом свою магистерскую диссертацию. Ну, Я его поздравляю. Зайцев. Зашибись, как бы. Из своей диссертации сделал еще и работу. Ну, Что-то написал, изучил, поездил на конференции. Ну, я рад за, так сказать, самообразование Морозова. Что мне с Ну. этим документом делать и вообще куда он кому понадобится? продавать. Я вообще не понимаю. Потому Вань, что продавать. Конечно. любой процесс восстановления справедливости – это прежде всего механика
То есть механика будет происходить в натуре. Это будет зависеть от того, кто там у власти, какие расклады, политические силы, что там выгодно, невыгодно. Морозов себя сделал специалистом вот изучил исторические кейсы. Все, Мне что я все могу равно, сказать. слушай, мне все равно, что себя сделал Морозов. Любые подобного рода концепции имеют одну цель сегодня. Рассказать Какую? людям внутри Беларуси о том, что, ребят, мы придем к власти, будет вот так. Так, Это Александр, вы ж единственная не верите цель. в то, что мы придем до Господи, ну власти. это же полностью бредовый посыл. Какие мы придем к власти? Ты себе представляешь? Ну, то есть это, ну ты же разбираешься в публичных коммуникациях. Ну, ты же вот, Спасибо. у тебя сейчас шизофрения. Ты мне говоришь, Без я не иллюзий заявляю о своих уже. политических амбициях, потому что глупо в Да, 26-м году говорить, что я конечно, политик и я приду к власти. А сейчас ты говоришь, конечно, ой, как хорошо, мы этим заявляем, что когда мы придем к конечно. власти, понимаешь, что самое. Ну, шизофрения. То есть тут, Нет, не шизофрения, все на своих местах. ну, Вань, где на все своих вообще на местах? своих местах. Александр, ну вы меня просто... Можно я объясню? Ну давайте. Не, так серьезно, ну странно, когда Я мы, тебе кто объясню. придет к власти? Я тебе Только что объясню. час говорили про то, что это бред, что ноль шансов прийти к Конечно власти, же. что как бы это самое... Сейчас говорим, мы придем к власти, мы это одну цель преследуем. Когда мы придем к власти, у вас будет возможность. То есть мы сидим за границей, для любого Да. читателя открывает, не знаю, вот Брухан работал в отделе культуры Брестского облсполкома. Открывает, вот тут вместо Брухана, понимаешь, сейчас. Ну, и думает, когда мы придем к власти, они там написали. Они, сидя в Варшаве, в Вильнюсе, Да. написали, как они будут нас судить. Понимаешь? Ну, ты Сделать продолжай говорить, я комиссию. попробую себя Там, подсветить. там в этой концепции даже есть форма, разработана форма, понимаешь, доноса. Ну, Как донос типа на о самого себе сябе писать. толькі. Але мне просто блин, а мне гэта новае, мне здавалася, што гэта даволі старае нешта, не? Што гэта там паўгады, год назад нешта было. Ці можа у мяне проста ментальныя ўспаміны. Але мне сама проста Александр зацізерыў, што не будзе ніякіх расстрэлаў, як мы пра гэта думаем. Но я ніколі не думала пра ілюстрацыю як пра расстрэл. То есть, то бок, мне падаецца, што мала хто пра гэта думаў. О, так трохи лепей. Да. Можно теперь скажу два слова? Ну, давайте. Какие сегодня тезисы существуют в публичном поле от демократических сил? Я назову два. Санкции. Давайте. Ну, санкции существуют, больше Так. санкций. И Лукашенко в Гаагу. Существует? Допустим. Существуют ли хоть какие-то тезисы относительно того, что демократические перемены в Беларуси приведут вот к таким последствиям? Их не существует, и в этом большая проблема. Точка. Окей, але у меня пытанне, што вы самі кажаце пра тое, што вы не верыце, што там дэмакратычныя сілы прыйдуць да ўлады бліжэйшыя 10 гадоў, не 5, так? Вы кажаце пра 2030 год, правильно? Да, 5. Ваня, вырубі мікрафон, калі ты адышоў ад кампа. Да, Когда ты пошел в туалет, выключай микрофон. Так. Так, і пры гэтым вы кажаце, што вось добрая канцэпцыя, Да. ну, хоць бы па вашай жа логіцы гэта мусіць быць проста зробленая праца ў стол, бо ўсё роўна яна не будзе яна не патрэбная, яна проста Ну, почему я говорю Марго? Лиза, Так. Сегодня демократические силы должны предлагать понимание будущего. Это не значит, что оно будет реализовано обязательно в таком виде. Более того, скорее всего, мы говорим про номенклатурную передачу власти, и, скорее всего, тогда будет возможность реализовать 1/10 из этих концепций. Но это не означает, что политические акторы, политические партии не должны говорить о том, как будет, если они придут к власти. Это вообще необходимая функция любой политической силы, в том числе и наступа. Говорить о том, что если мы придем к власти, будет вот так. Это не означает, что наступ обязательно придет к власти. Могу я второй вопрос от зрителя написать? Добра. Іван, ты рады, што мы скончылі тэму абмеркавання ілюстрацыі? Просто Іван, мікрафон. Что-то как бы я значительно старше Ивана, а почему-то бодрее Іван, выгляжу сейчас. вруби мікрафон. Да, сорян. Все супер.
Ты рады ці не? Просто можна Не, коротко. так, слушайте, ну опять просто переходим на вот интереснее было гораздо на самом извините, я немножко возьму тут это руководство. Без Ну, праблем. слушай, у меня есть еще один вопрос, я бы хотел его озвучить, а потом дать тебе слово. Можно? Ну, але ён датычны ілюстрацыі, вы ж сказалі, што ён не. Не датычна Ну всё, иллюстрации. давайте тады Іван зараз па ілюстрацыях, типа там па чым, і мы перайдзем да вашага пытання. Добро. Не, я же все сказал про иллюстрации. Я просто считаю, что это, Всё. ну, еще раз Не пережевывать цікава. одно и то Так. же. Сейчас как бы Саша пошел, понятно, по тезисам, они проработаны. Я эти тезисы как бы знаю хорошо, там, предлагать альтернативу, объяснить там людям, вот это все. Ну, то есть, ну, было гораздо интереснее, когда вот Саша рассказал про себя, как он затаился к 29 году. И это хотя бы Это было какая-то новая, интереснее только свежая тебе. информация. Иван, это было интересно только тебе. Добра, Так добра. я же здесь, так я здесь, вот на подкасте, вот я Давайте хочу еще один разговаривать о вопрос, том, который у нас есть, что мне озвучим, а потом интересно. Всё. перейдем ко мне. Все Да? размаўляюць пра тое, што цікава ім, ніхто не размаўляе пра тое, што цікава мне. Давайте, Александр. Отлично, сразу. Задавайте Второй свое вопрос был пытанне. такой, он звучит так. Оцените просто красоту нормального русского языка. Вот как бы горжусь своими зрителями. И вашими, Лиза, тоже. Считаете ли вы, запятая, что текущая стратегия демсил и позиционирования относительно белбизнеса в Беларуси, который сейчас в Беларуси, повторил нам комментатор, чтобы мы не могли как бы по-другому это понять, в Беларуси, который сейчас в Беларуси, актуально и отзывается к стейкхолдерам внутри? Ну, здесь, кажется, все-таки как бы «к» лишнее. Ладно. Значит, сегодняшние белорусские демократические силы что-то предлагают. Это как-то влияет на белорусский бизнес внутри Беларуси. И вопрос такой у нашего зрителя считаем ли мы, что это позитивное какое-то влияние, и как это отзывается внутри Беларуси? Я скажу от себя. А можна Давным-давно... пытанне? Можна я удакладню просто? Ці правільна, каб мы як бы па тэрмінах сышліся, каб мы ўсе на адно і тое ж Да. пытанне адказвалі. То бок сённяшняя бягучая вось гэтая праблема демсілаў, так, ці тое, што прапіхваць, гэта маецца на ўвазе санкцыі ці нешта іншае? Я лічу, что не только санкции, еще и Мгм. визы. Но я, ведаеце, калі я толькі з'ехал, і праз некалькі месяцаў я тады яшчэ мог патэлефанаваць у Беларусь сваім сябрам, і патэлефанаваў аднаму такому сярэдняму бізнесмену і запытаў: слухай, вось, а калі б дэмакратычныя сілы маглі нешта зрабіць, яны што павінны былі б зрабіць для цябе, каб ты быў удзячны? Адказ быў такі: визовый коридор. Визовый коридор для виз для белорусского бизнеса в Европу. Второй отказ был, конечно, про санкции нахер. Ну и третий отказ, я зараз могу помыляться, но все-таки некое вещание на Беларусь про то, какие есть можливости, магчымасці для бизнеса с Беларусі у Европе. Мне падаецца, что это было так, или я могу помыляться. Вось три рэчы, якія хацеў нармальны беларускі прадпрымальнік у Беларусі, які ў 2020 годзе падтрымліваў дэмакратычны рух, які ідэйна наш. А мы, як дэмакратычныя колы, там, як любыя, па-першае, гэта вельмі такі небяспечны тэзіс, а давайте не будем обкладать санкциями белорусский бизнес. Я уже прописан, у меня здесь прописано, где-то есть масти на спине, Машинский. Да, я як быццам как бы отмазываю олигарха, так? Але ж не отмазываю олигарха, я кажу аб тым, што ўсё ж таки трэба быць по закону працаваць, а не мазаць усіх адной краскай. Но, конечно, у вачах беларускага бізнесу ў Беларусі сегодня беларускія дэмакратычныя сілы гэта вялікія шкоднікі, таму што, ну вот я прапанаваў тэзіс аб тым, што под санкцыямі должны быць все дзяржаўныя прадпрыемствы, и только выключныя прадпрыемства прыватнага бізнеса, дзе ёсць доказаныя падставы казаць, што яны неяк завязаны на Лукашенко ці на вайну. Вось гэта быў мой тэзіс. Яго не існуе, таму што у нас санкцыі, ведаеце, калі я апошні раз чытаў дакумент пра санкцыі, то там напісана, каб не падтрымліваць производственную базу Беларусі, мы абкладаем санкцыямі вось гэтыя тавары. Ну як да гэтага можа ставіцца нармальны прадпрымальнік? Як да зла, як да шкоднічества. І таму у беларускіх дэмакратычных колаў сёння няма ніякай прапановы для беларускага бізнесу ўнутры, і на жаль, таму што беларускі бізнес ўнутры гэта 400 000 чалавек. Гэта цэлы клас, які, ну,
аб'ектыўна, натуральна за тое, каб была нармальная краіна, каб іх не сажалі самых у тюрьмах. Так Добра. ты же хвалил доклады Белпола. Так, Вот ты Я мне хвалил изначально доклады стримил, Белпола, конечно. хвалил доклад так, Белпола. А сейчас ты говоришь, что Да. там написана ерунда, что там что надо обкласть такие-то Вань, ну группы слушайте меня до товаров. конца. Я ж говорил о том, что я карыстаюся докладами Белпола, бо там докладная информация. Але я Мгм. не хвалил позицию Белпола по санкциях. Я Окей. ніколі не Добра. хвалил позицию Белпола по санкциях. Але у мяне тут просто у мяне адно адчуванне. Ну, мне падаецца, што мы просто тут у трох сходзімся ў пазіцыі. І я думаю, Я што так думаю, что так, конечно. але трэба было ее Нас проговорить. нас просяць праматаць Александра Кныровіча, але, на жаль, гэта немагчыма, як і Пишут не паставіць на только, 2х, не только санкции, не только визы. таму што гэта прамы эфір. На жаль, мы не можам нічога... Я могу сам себя Э, промотать. так, давайте, Не, Александр, праматуйте. не, тогда, так, ну просто чтобы уже как-то закрепить тезисы, ну, как говорят, есть правило такое, что надо как-то повторение мать учения. То есть мне кажется, что с 21 еще года там есть определенный консенсус у нас там в части комьюнити, и оно, кстати, пересекается, в принципе, с теми, кто руками работал на земле в каком-то бизнесе там или что-то. Мгм. И подтверждается, кстати, эмпирическими исследованиями про смену режимов, транзит власти. Вот там у нас Саша Автушко-Сикорский любит там статистику эмпирическую. Да и у чата GPT можно спросить. Что в целом шансы на демократизацию, они как бы выше в мягкой среде. Да? То есть, что вот эта изоляция, она как бы часто приводит к консолидации авторитарных режимов. Это Мгм. первое. И второе, я тут как бы всегда говорю, что удивительно, мы совпадаем с Зеноном Поздняком в этом отношении, что, в принципе, стратегическая задача для любого политика Республики Беларусь должно быть укрепление суверенитета и независимости государства, на которое работаешь. Потому что если ты, Вебера вспомним, да, у него политика существует только в рамках политической системы. Политическая система – это государство Республика Беларусь, международного права. И даже если мы находимся за пределами Беларуси, мы интересны вообще западникам только постольку, что мы имеем отношение к этому субъекту международного права. Да? Мы не интересны Западу как там активисты прав человека в вакууме, да, как там какие-то хорошие люди, с которыми поболтать. Мы им интересны именно как активисты Беларуси, а имеется в виду государство Республика Беларусь. Потому что они видят наш потенциал, политический потенциал, что мы как-то там, да, будем потом влиять или сейчас влиять. И укрепление суверенитета и независимости – это для любого политика, патриота своей страны, главная вообще стратегическая задача. И более того, она позитивно работает на демократизацию, потому что там, чем у нас зависимость увеличивается от России, понятно, никому от этого не хорошо. Здесь мы парадоксально совпадаем с режимом Лукашенко. Да, то Да, есть как бы совпадаем. ему от этого... Мы Да, еще во ему многих, тут... вообще во многих вещах совпадаем. Конечно. Да, еще, опять же, там для Евросоюза, если уже там конспирологически эти все про Бзежинского вспоминать, там и раздробленность, не дать объединиться, опять же, Евросоюз заинтересован в том, чтобы было больше независимых субъектов, чтобы, скажем так, играть там в диалог, чтобы было, потому что, это та система, которая таким образом строится, это европейская семья, да, через там вовлечение в делиберацию на уровне субъекта международного права, да. То есть и у американцев то же самое, потому что для них, опять же, вот игра на этих различиях, возможность вести разговор параллельно, они обладают самой большой дипломатической мощностью в мире, самой большой военной мощностью в мире. И поэтому это их преимущество. Они могут выделять ресурсы на дипломатию, неконвенциональную дипломатию в любых точках планеты. И для них тоже выгодно поддержание суверенитета и независимости Республики Беларусь. Потому что у них есть Россия как там соперник, они этим как бы тоже туда это пихают в противовес. Да? Есть Китай как стратегический соперник. И им как бы в целом выгодно поддерживать разные там национальные независимые государства. Вот это должно быть главным. И здесь то, что Саша говорит, оно же ложится абсолютно. Что мы как бы забываем, что наши вот этот 20-й год и протесты, это все сделано на ресурсах общества, накопленного за там 10 лет оттепели, либерализации, развития частного сектора. Вот Паша Данейко всегда эти цифры занятости в частном секторе приводил. Да? Он говорил, что там 37% было занято в 2016 году, да, стал Да, 51. да. Да, частный сектор рос,
появился средний класс, доходы росли, визовый режим, почти пришли к упрощенному визовому режиму с Евросоюзом, как бы проникновение европейских ценностей увеличивалось, люди европезировались, менялись поколения, накапливался предпринимательский дух и все далее, и так далее. Вот это и есть тот как бы чернозем, на котором потом прорастают и мы с Кныровичем, вот эти Конечно. балаболы в Ютубе, и, Ну, понимаешь, и политики, которые вот там что-то за страну переживают, и все ага. остальные. Понимаешь, как бы база, она как бы вот, она база в межлюдских отношениях и в устройстве общества, даже вне в рамках института. И вот мы про это как бы говорим с 21 года, но, понимаешь, ну тут же как, Отстол. ну, говорить, ну, как бы одно, но, как я говорю, надо смотреть на личную мотивацию каждого конкретного политика или человека. Понимаешь? Поэтому, ну, я понимаю, что людям, которые не были в частном секторе, ну, им сложно проникнуться этой эмпатией. Ну, наверное, там Павел Латушко, как бывшему министру культуры, тоже сложно Ему посмотреть тяжко, на ему этот тяжко. процесс как предпринимательский, да, он привык на него смотреть как на идеологически административно-командный. Но в этом тоже есть преимущества свои, как бы, да, там, ну, что-то он зато умеет организовывать как-то там вертикальный процесс. Там Светлана Тихановская, ну, вообще никак на этот процесс не может посмотреть. Франк Вечерко всю жизнь боролся с режимом. Он революционер. Он, на самом деле, Франк Вечерко не политик, он революционер. Да, то есть он, ну, Ну, Да? вырос не, уже как не, уже революционер. не. Для него это антология борьбы. А антология борьбы отличается от антологии политики, и тем более отличается от антологии развития, от антологии, скажем, nurturing, вот это вскармливание, понимаешь, вскармливание, аккуратного вскармливания вот общества, бизнеса, частного сектора. Это все Конечно. ростки, которые должны, понимаешь, накапливаться и все. Да-да-да-да-да-да-да. Ну вот, и вот про это же на самом деле речь. И вот эти бизнесмены, которые там внутри Беларуси прямо сейчас платят зарплаты людям, обеспечивают налоговую базу для госрасходов и соцзащиты, там, медицины и дорог, там, ну пусть каких, ну неплохих дорог за те деньги, которые у бюджета белорусского есть, я так скажу. Получше, чем в некоторых странах, где бюджеты больше. Не буду как-то, посмотрите на восток, да. И что? И вот они это каждый день это обеспечивают. А мы начинаем говорить: "Ай, что нам там это белорусский бизнес, похер, давайте там, больше санкций, больше что". Начинаются эти россказни там про то, что мы не даем, России таким образом вооружаться. Ну черти что. Мы там вот на Еврокомиссии много раз говорили. Да весь объем, военного импорта в Россию основной идет через Китай. Ну, через Китай и Турцию. Ну, Турция А страна ей под НАТО. Вы санкцыі займитесь не. у себя во Чаму дворе чаму на іх не приберитесь. накладуць? Что? Чаму на іх не накладаюць санкцыі? Так я же Давай. говорю, конечно. То есть, как бы, ну, тут, понимаешь, появляются наши эти воинствующие братья-акробатья из отделов, так сказать, милиции, вот, поддавшись, так сказать, То есть мы так и дошли до них, идеологической да? работе старых ОГПшников, членов Объединенной гражданской партии, а у них сеть развитая, понимаешь, Кабанов ОГПшник, Мамаева ОГПшница, Рубин с Лебедько дружит и далее, так далее. У них там все организовано. И Кабанов им мозги промыл, а они под козырку и почесали. И уже, Ну, слушай, и у тебя, когда ты, Кабанов когда им ты мозги молоток, у промыл. тебя вокруг гвозди. И, конечно, я тебе вось кажется: о, бля, он, значит, с режимом не борется, значит, это, ну, как любой этот оперативный сотрудник мыслит. Вот я и вось все. Вот и дрэнна я получаются вось потом какие-то, понимаешь, проблемы. Ну вот, да. А мы ж вообще про другое. Понимаешь? А мы ж вообще про другое. Про яблоки и апельсины. Понимаешь? Мгм. Они борются, а мы говорим: слушайте, бля, посмотрите, как бы, куда страна идет. Ну, это ж как бы вообще, знаешь, это разные книги. Мы читаем разные книги, понимаешь? И пишем разные книги. Поэтому вот и получается, э, как бы вот такая катавасия. А потом, как бы, вот, я поэтому и не говорю про институты, говорить тут не имеет смысла. Есть смысл говорить про картины мира, про мышление, про какие-то, понимаешь, базовые вещи, возвращаться к фундаментальным истинам, потому что, как я уже говорил, весь контент сейчас сгенерированный, надо читать список литературы Бродского. Понимаешь, мифы, в мифах вся структура субъекта записана, как субъект организован там и так далее, и общество.
Ну, как бы все, вот начать с базы, а потом Да, ну, посмотреть, как бы ну, не читать почему. Ацимаглу, Знал, Робинсона, как бы посмотреть знал, что-то с чатом знал это. GPT поговорить, вообще понять, что вообще происходит, понимаешь? А не как бы цепляться за какие-то простые ответы. Потому что ситуация непростая. Простые ответы не помогут, простые ответы не А помогут. когда была простая ситуация в мире? У Так 19 году никогда, было так я про это не блин, а говорю. вы бачылі тиктокі? Это мои любимые тиктокі пра палітыку ў 2019 годзе, дзе там все вельмі давольныя ходзяць, жмуць рукі, там, Лукашенко з Зеленскім сядзяць на адной сцэне, там гэты форум беларуска-украінскага суседства, і ўсё, і так радасна, і каву разам п'юць, і ой, ну просто, ну самыя шчаслівыя часы. Што вы? Не Давайте Ну, на пераможаце. смотри, заканчэнне Саша, паразмаўляем мне, пра мне от шчаслівыя тебя часы. единственное нужен Зараз. комментарий сюда, да? Так. Давай. Что раз ты у нас отвечаешь за мораль и совесть, Да, да, и вину, да. то обычно ж мне вот на такую как бы розовую картину, там, ну, знаешь, ну, там, глобальные процессы, там, развитие экономики, мне говорят, Мгм. так, ну, там же преступники, то есть они людей били, Да, убивали, репрессировали. Как да. мы можем сейчас так спокойно рассуждать, что там вот, как будто мы все забыли, понимаешь? Потому что действительно из-за таких рассуждений философских, социологических, экономических, как бы не видно горе отдельных людей, да, то есть я сам вот как, ну, как из семьи репрессирован дважды, то есть моего отца репрессировали, и потом меня репрессировали, он уже как бы сам. То есть я как бы знаю, насколько личное отличается от такого, знаешь, helicopter view, взгляда с вот тут самого. Вот как ты на Очень этот вопрос простой, отвечаешь? очень Как простой вот это? взгляд. Очень простой взгляд. Объясню. Я выступаю за отмену смертной казни, например, да? И когда я пишу об этом, на меня накидываются, да, со словами: «А вот если бы вашу дочь изнасиловали, а если бы вот это вот вы бы как себя повели?» Но мой ответ: как бы я себя повел? Взял бы в руки топор и захерячил бы этого человека. Но я со своим подходом не имею права, ну, как бы, строить законы, потому что общество должно вести себя по-другому. Не так, как я лично эмоционально чувствую этот момент. И в этой ситуации мы имеем ровно такую же ситуацию. Да, у нас есть масса репрессированных, масса пострадавших. Да? И да, у нас есть несколько тысяч человек, впрямую принимавших участие в расправах над людьми. И я бы очень хотел, чтобы эти люди были наказаны. Я бы очень этого хотел. Но у нас есть огромный чиновничий аппарат, который будет работать и при новой власти. Чиновничий аппарат фашистской Германии нормально встроился как бы в работу в новой ФРГ, насколько я понимаю, без больших каких-то особенных потерь. Ну, мы ж не И будем мерить себя по фашистской Германии, правильно? не будем мерить, у нас ситуация значительно легче и легче, ну как бы и проще, да? Поэтому рассчитывать на на расплату я бы вообще не рассчитывал. Более того, у нас в стране 30% искренних людей, которые верят в русско-советский путь в той или иной мере. И то, что они улетят все на Марс, я бы тоже не рассчитывал. И этим людям тоже нужно место, и нам нужно с ними согласие. Поэтому предполагать, что жесткая позиция, давайте не будем вообще вступать в контакт, давайте попробуем угробить страну ради того, чтобы наказать несколько тысяч человек, она непроходная вообще, я никогда ее не поддерживал. Да? И поэтому с точки зрения морали и этики, во-первых, нам надо наказать только несколько тысяч человек, которые принимали непосредственное участие в репрессии, и не более того. А во-вторых, судьба государства и судьба нации значительно важнее, чем расплата. Значительно важнее, чем расплата. Я бы хотел увидеть Нюрнбергский процесс над Лукашенко и его приспешниками, но я готов жить с тем, что я его не увижу, и что перемены будут очень постепенны, и мы будем очень мало на них влиять, но как бы судьба страны и нации целиком значительно важнее, чем оскорбленные чувства, в том числе и мои, потому что, и пусть не по впрямую политическим мотивам, я не могу назвать себя политзаключенным, как бы я свой приговор отношу к политически мотивированным. Если бы не было политической составляющей, я бы не получил 6 лет и не получил бы такие штрафы. Я бы получил значительно меньше и значительно быстрее бы вышел, и, возможно, не имел бы таких долгов миллионных, да? Не имел бы таких претензий. Да? Но я тоже как бы прожил как бы политически мотивированный приговор. И тем не менее я готов этих людей не то чтобы простить, а ради какого-то будущего я готов на компромисс с ним. Вот моя морально-этическая оценка. Ну, да, знаешь, я вот
Я просто думал много над этим после 2020 года, там, про как бы этические, моральные вопросы, как с этим быть. И вот я как-то год назад для себя открыл французского философа Мануэля Левинаса, да. И там с ним какая история, что, в принципе, он, как бы, его идея, он там постулирует, что вот личные переживания и горе, да, оно в целом недоступно пониманию другого человека, потому что оно экзистенциально лично. Да. И более того, к сожалению, там моральные дилеммы, у него есть понятие встречи, он немножко из Бубера это берет, да, то есть моральные вот эти дилеммы, переживания экзистенциальные, они происходят в встрече индивида с другим, да, с другим, с маленькой буквы, то, что называется, то есть с другим таким же человеком. И это все как бы очень личное, эм, сложно описываемая история. Про это как бы пишут стихи, про это пишут, ну, всю историю человечества про это пишут, про вот этот личный опыт. И проблема в том, что любая система, а особенно государство, и я в этом смысле, ну, довольно такой анархичный, ну, либертарианец скорее. Я в целом то есть и вот эта личность, она всегда существует в конфликте с государством, потому что государство в этом смысле, любые институты, они уничтожают вот это личное, они пытаются найти какую-то систему, они видят цифры, они рационализируют, они пытаются построить систему общую за всех, они уравнивают, да, то есть принцип равенства, он конфликтует с принципом личных свобод, ну, это такая база, да, политологическая. И вот Левинас, он пытался к концу жизни попытаться соединить как-то вообще политическое и концепцию государства с вот этой вот индивидуальной встречей. То есть как создать такую систему государства, чтобы вот этот человек с его личным переживанием, он не терялся. Потому что каждый раз он теряется. Личное горе, оно теряется, да. И всегда будут компромиссы, к сожалению, и всегда кто-то страдает, и всегда вот есть эта проблема несправедливости. Левинаса не получилось, понимаешь? И не получилось, к сожалению, потому что, ну, потому что этот конфликт, он содержится в природе человека, к сожалению. Мы все время строим какие-то системы, мы строим какие-то космические корабли, да, но наши проекты, вот эти визионерские, они Мгм. всегда вступают в конфликт с чувствами, с нашей любовью, с нашими эмоциями, с нашим отношением к другим. И вот это и есть жизнь. Да, это постоянный выбор в каждой конкретной ситуации, как ты поступаешь. Ты в этой ситуации ставишь на первое место человека, или в другой ситуации ты ставишь там на первое место систему, государство. Ну, это про то, что Арен писала про банальное зла, да, там. И, наверное, у любого человека, который делает репрессии, у него тоже там есть любимые дети, любимая жена и так далее, и так далее, и так далее. Вот как бы вот, и вот этот вот такой, ну, несовместимый. То есть правда же в том, что ответа на это нет. Что нет ответа, что надеяться на правосудие можно только в какой-то справедливой системе, да, которая будет построена. Но, скорее всего, не будет этой справедливой системы. Ее нет даже в тех странах, которые мы считаем идеалом, там, демократии, идеалом свобод. То есть, ну, можно к этому стремиться на индивидуальном уровне. И вот я считаю, что можно делать. Ой, ну вот тема покаяния, ну ты что говорил, да, про покаяние. Я вот в Про чем как бы покаяние, блядь, согласен. Вань, я про покаяние никогда не говорил. Ну ты говорил про покаяние, и я считаю, что вот Александр, индивидуальное вы казали наконт, этой говорил концепции, Левона, вины, у что тебя ты вины. А так, вот, но вот у меня Вины. проблема в том, что Вины, ты да. переносишь сугубо индивидуальные вопросы, отношения как бы с реальным и, невозможностью осознать свою экзистенцию на вот и ты говоришь: "Мы все должны вот это, понимаешь, вины, прохождение через Нет. вину и покаяние — это не Не, Вань, коллективный процесс. можно, Это не коллектив это процесс индивидуальный сугубо, я бы хотел понимаешь? сказать две вещи. Можно вот в этом месте. давайте. Понимаешь, пока что-то не проговорено и не названо, оно не имеет размера. Я говорю про то, что были вещи, которые сделаны в 2020 году, которые привели к некоторым последствиям. Ты в этот момент сразу начинаешь искрить и говорить, Кнарович призывает к покаянию, к чувству вины и так далее.
Я написал текст, большое количество слов вместе с Егоровым, где мы год назад, я для себя закрыл тему, потому что мы расписали, ну, дай договорить, Лиз, пожалуйста, мы расписали все, что там происходило, и как бы и вынесли некоторые суждения из этого. И если мы, понимаешь, если мы проделываем эту работу, то мы произошедшему придаем реальный размер, и в этом реальном размере можно сказать, вот здесь я поступил правильно, а вот здесь у меня не было данных, у меня не было оснований, я не знаю никакого будущего, но я мог поступить по-другому. И на этом закрываем разговор навсегда, да? А можно открещиваться и говорить, и это будет висеть долго, и это будет все время возникать в пространстве. Понимаешь? Я только об этом. Я не за то, чтобы кого-то распять, расстрелять, сделать виноватым, сказать, вот, сука, вот если бы Иван был другим, поступил по-другому, давайте его сейчас распнем. Да ни в коем разе. Ни в коем разе. И я не жду даже публичного покаяния. Ни в коем разе. Но названная беда имеет размер и имеет срок. Ты с этим можешь что-то сделать. Не названное, не разобранное висит облаком сзади. Вот что я имею в виду. И одна еще вещь, которую я хотел сказать, понимаешь, когда ты говорил про личное и общественное, да? Вот не знаю, поймете ли вы метафору, у меня сейчас просто она возникла. Я когда-то не ел мясо, не по идеологическим установкам, просто, я ел рыбу и все. Но когда мне говорили, ты не ешь мясо, потому что ты не хочешь убивать животных, я говорил, нет, животных я готов убивать. Ну как же так, они живые существа. Я говорю, слушайте, вот я взрослый мужчина, там какого-то возраста. Я готов нести ответственность за то, что вот эта курица умерла, чтобы я ее съел. Я готов. Все, я больше не люблю наступ. С такими комментариями. Пробачте, але Івана так само троллила, ви просто не зауважили. Слушай, нормально, но я не вот понимаешь, вот я бы не согласен я с механикой, которую ты предлагаешь. То есть, понимаешь, проблема в чем? Что мне кажется, что работает классическая защита от травм и рационализация, понимаешь? Что вот как будто бы можно где-то посмотреть, там какие-то ошибки учесть на будущее и так далее, и так далее. Да как бы, да вот нет, понимаешь? То есть это все уже вот рационально, уже давно как бы обсуждено. Эксперты статьи написали и так далее. А что-то держит другое. И вот мы же, когда говорим про то, чтобы вот почему появляются на стриме люди, которые требуют крови, которые вспоминают об ужасах, Они не отпустили. которые... Слушай, я написал год назад статью вот на бесконечное количество... Но это не отпускается путем того, что ты... Я Я отпустил. вырашыў адпусціць. Вы адпусцілі, але большасць людзей, хутчэй за ўсё, ніколі не адпусціць гэта. Но у них проблема, это не у них, как бы, что значит у них проблемы? Я не знаю, у них проблемы или нет, да. Но вот как бы проблема, как бы, я думаю, что... Ой, как это сказать? Что... Давайте в выходить общем, на фінальную мысль нашего стрима. Просто, Давайте. Іван, ты уже казаў пра тое, што ў палітыцы заўсёды губляецца вось гэтае персанальнае страджанне чалавека, так, быццам бы. Гэта, магчыма, іх праблема. Немагчыма улічыць меркаванне і незгоды кожнага. Понимаете, тут есть одна штука. Проживание травмы развода, если был серьезный брак долго, да, не поверхностное что-то, а серьезная глубокая связь, да, она, в принципе, обычно длится 1,5 года. Плюс-минус. То есть это травма, это тяжело. Из этого трудно выползти из-под этого, да. И можно было бы сказать, что вот в массовом порядке, да, события 2020 года люди должны были прожить года за 1,5, но они были вынуждены эмигрировать, поэтому нужно к этому что-то еще добавить, тот срок, который они привыкают к эмиграции, но через какое-то количество лет они должны почувствовать себя хорошо, да? Если бы не одно «но». Мне в этот момент, когда я так рассуждаю, мне говорят, понимаешь, травма длится. То есть для какого-то количества людей травма еще длится. Вот, я если сказал, да. Да, если бы не было вот этой травмирующей, то мы могли бы сказать, что здоровое состояние психики человека – это когда он прожил и отпустил, когда это его не триггерит. Политика может быть его работой, но он не находится постоянно в стрессе и в тревоге, и не действует из своего стресса и тревоги, и не бежит, понимаете? Я регулярно вижу людей,
у которых ощущение, что вот мы сейчас еще что-то сделаем, и, не знаю, возьмем Малориту, да, или задушим Беларусь санкциями. Условий никаких нету, а у них как бы просто тревожность, и они эту тревожность компенсируют через вот такое поведение. И это, конечно, не здоровье. Доктор Кнырович с вами поработал. Клас, гэта добрая думка, каб скончыць. Не Да. хапае толькі Шабуцкага, напэўна, каб ён нам усім дыягназы яшчэ паставіў, таму што без дыягназу, як мы ведаем, жыць складана. Щегельского, Щегельскага, так, а як а не яго назваць? Шабуцкого. Шабуцкого нам не хватает, да? Шабуцкага таксама можна паклікаць. Шабуцкого там есть там, трактат о том, как так, делать так, революцию его на трэба 4000 страниц. Так, Ну, там трэба пачытаць. Лиза, Её ну патологическое ты адчуваеш через вайб? графоманство, так Вайб сказать. адчуваю. Тут уже пісалі, дзед з бацькам сабраліся кожную нядзелю адно і тое ж. Вось такі вайб. Так, слухайте, ну, быццам бы мы на чымся сашліся. Я спадзяюся, што я пасадзейнічала таму, каб прымярыць Івана Краўцова і Александра Кныровіча. Я спадзяюся, што вы, ну, всё, мы спынілі лік пасылання нахуй на 1-1, так, і больш гэтага не адбудзецца. Это у тебя была такая задача, господи. Не было, але я пытаюся знайсці нешта пазітыўнае, што мы гэтым Слушайте, но было прекрасное Обязательно. утро. Слушайте, а зачем искать позитивное? Вот, Сереж, что это за такая установка? Я помню, в детстве прочитал интервью с Киану Ривзом в каком-то журнале голливудском, или там, не знаю, в Космополитен, я не помню где. И он говорил, слушайте, вот это вот погоня все время за счастьем, говорит, а я вот люблю в жизни быть грустным. Я вот грустный, для меня нормально как бы. Это самое, чего без Лизы? Что позитивное? Что Ну, не ведаю, ну, позитивное? бачыш, людзі хочуць пазітыву, я гатовая ім гэты пазітыў даваць. Мне не складана. Нет, так позитив в том, что мы все живем эту удивительную жизнь. И как я говорил, что каждый день это некий выбор между тем, чтобы жить свою жизнь и жить чужую. И вот это самый важный выбор. И как бы вот вопрос на миллион, как говорится, что значит жить свою жизнь, а что значит жить чужую. И поэтому вот я говорю, как это, не живите чужие жизни, живите свои. А свои это значит постоянно сталкиваться с неопределенностью, со сложностью, с конфликтом, с конфликтом принципов по отношению к проектам. И вот это, если вы чувствуете, что вы не понимаете, что происходит, что впереди неопределенность, и вам сложно, скажем, навигировать, узнайте, что тогда вы как бы приближаетесь вот к какому-то сюжету, который пишется. А если вы чувствуете, что все ответы есть, выложены картами, и что все очень просто и складно, и что нужно сделать 5 шагов до победы, то знайте, что вы живете чужую, скорее всего, жизнь, которую кто-то в эти 5 пунктов вложил. Поэтому вот я всем просто желаю на окончании стрима, чтобы за этими 5-10 пунктами, которые вы читаете, была большая глубина еще того, где можно посомневаться, где можно подумать, где можно прислушаться к себе, увидеть другого, самое главное, увидеть каждого. И самое главное, увидеть как бы кусочек себя в каждом и мир в кусочке себя. Потому что, в принципе, мы же все, так сказать, непонятно, где граница-то между конкретным человеком и миром, который вокруг. Мы же его отражаем. Вот этого и желаю глубины всем и глубины экзистенциального проживания собственной жизни. Собственной Спадзяюся, жизни, усе а не усе чужих налілі. сюжетов. Все налілі, гэта быў добры тост. Я з вами вось чокнуся. Александр, у вас есть тост? Конечно. Застолье, давайте. Вы знаете, я благодаря некоторым событиям своей собственной личной жизни уже 3 месяца начинаю утро с прослушивания неких упражнений, прослушивания буддийских лекций. Прикольно в том, что часть из них читает сам БГ, и для меня это, конечно, большая была новость и большой прикол Гребенщиков, который, как бы, собственно, рассказывает про взгляды. И поэтому, как бы, собственно, буддийский взгляд на вещи, он состоит в том, что нет позитивного либо негативного, как бы все само по себе нейтрально, и как бы все, что вам нужно, у вас уже есть. Вот. А еще про то, что думание, оно не помогает. Помогает чувствование, и это гораздо важнее в жизни, чем опыт мыслительных процессов. Поэтому я, конечно, могу пожелать
гораздо больше чувствовать и хоть иногда останавливать бег, вот этот бесконечный бег мысли. Поверьте, это замечательное чувство. Блин, а я вам БГ всім шарит. так, а я вам всім зычу паставіць лайк на гэтым канале, И напісаць заплатить каментар, Лизе деньги. Этот донатить поезд мне в грошы. огне, и нам нечего Это больше худшая песня. терять. Вань, ты как бы сейчас сделал плохо, О потому что это Боже, худшая песня гэта БГ. тэма наступнага стрыму. Мы будзем абмяркоўваць творчасць Барыса Эта земля была Гребеншчыкова. нашей. Ура, ура! Отвратительно. Дзякуй усім, хто быў. Мяне сабака кліча моцна яму надаць увагі. Вам я ўжо ўвагу всю сваю аддала. Дзякуй усім, што былі з намі. Як кажа Роман Кісляк, дзякуй, жыве